Як і в минулым годзе, так? Як у мінулым годзе там же. І там так стрелачкі сёння прылеплены, што ўжо міма не пройдзеш. Трэба ісці па стрэлачках, ад уваходу і па стрэлачках. Шановні сябры, шановне панства, пачынаем другі дзень фестывалю інтэлектуальнай кнігі «Прадмова» ў Познані. І ад імя арганізацыйнага камітэта дазвольце падзякаваць усім, хто дапамагаў зрабіць гэтую пляцоўку. І для нас вельмі важна, што ўжо другі год запар «Прадмова» як фестываль прыязджае у гэты горад, і гэта адбываецца ўжо каторы раз дзякуючы вашай уласнай актыўнасці, таму што вы актыўна галасуеце за тое, каб «Прадмова» прыехала ў Познань, і дзеля гэтага мы тут. Таму вялікі дзякуй усім, хто наведвае нашы фестывалі. Нагадаю, што фестываль «Прадмова» гэта пляцоўка, якая аб'ядноўвае усіх, хто мае датычнасць да стварэння кніг і да іх далейшай прамоцыі. Гэта і аўтары, гэта і ілюстратары, гэта і выдаўцы, гэта і тыя, хто карыстаюцца кнігай як натхненнем для стварэння сваіх музычных, тэатральных ці кінатвораў. То бок кніжнае слова, якое жыве ў самых розных фарматах. На пачатку гэтага мерапрыемства я хочу з удзячнасцю зачытаць вітальнае слова пана дэкана выдзела неофілалогіі пана Анджея Норлаха. То будзе встęp. Шановні панство, дrodzy goście, przyjaciele kultury. W imieniu Wydziału Neofilologii mam zaszczyt i ogromną przyjemność powitać Państwa na otwarciu poznańskiej odsłony Białoruskiego Festiwalu Książki Intelektualnej. Pradmowa to nie tylko wydarzenie literackie, to święto kultury, myśli i wolności. To przestrzeń, w której spotykają się autorzy, wydawcy, tłumacze i czytelnicy, by wspólnie celebrować bogactwo białoruskiej literatury intelektualnej.
Od esejów i literatury filozoficznej, przez fantastykę naukową po przykłady światowych dzieł. To festiwal, który pokazuje, że kultura białoruska żyje, rozwija się i inspiruje, także poza granicami swojej ojczyzny. Dzisiejsze spotkanie jest również wyrazem wdzięczności dla wszystkich, którzy wspierają naród białoruski w jego dążeniu do zachowania tożsamości, wolności słowa i niezależnej kultury. Państwa obecność tutaj jest dowodem na to, że solidarność i wspólnota wartości mają realne znaczenie. Jak powiedział wybitny białoruski pisarz Władimir Orlow w wywiadzie dla Polskiego Radia, ojczysta mowa wraz z pamięcią historyczną mogą obronić granice państwa lepiej niż jakakolwiek armia. To zdanie przypomina nam, że kultura i język są nie tylko dziedzictwem, ale też siłą, która jednoczy i chroni. Festiwal Pradmowa to także próba diagnozy stanu rynku książki na Białorusi oraz refleksja nad jego przyszłością. Chcą Państwo budować mosty między twórcami, wydawcami, czytelnikami i instytucjami, by wspólnie wzmacniać białoruską przestrzeń intelektualną, która jest fundamentem społeczeństwa obywatelskiego. W tym roku festiwal odbywa się w 4 miastach: Wilnie, Pradze, Warszawie i Poznaniu. To dowód na to, że kultura nie zna granic, a książka może być początkiem dialogu, porozumienia i zmiany. Gratuluję organizatorom festiwalu oraz życzę bogatych wydarzeń kulturalnych. Jednocześnie zachęcam do rozmów, spotkań i wspólnego odkrywania literatury, która prowokuje do myślenia i otwiera nowe perspektywy. Niech Pradmowa będzie dla nas wszystkich inspirującym wstępem do rozmowy, do refleksji, do działania. Dziękuję i życzę owocnego festiwalu. Z wyrazami szacunku, Andrzej Norloch. А цяпер я тады запрашаю сюды куратарку фестывалю Прадмова ў Познані, спадарню Святлану Лясовіч, каб яна таксама сказала некалькі уступных словаў. Добрый дзень, шановныя сябры. Мне вельмі прыемна ўсіх вітаць і прыемна, што другі год запар Прадмова прыязджае ў Познань. Мне здаецца, што гэта не выпадкова, гэта праз прагу беларусаў Познані да новых кніжак, да яднання, бо ў гэтым годзе яшчэ больш пляцовак займае Прадмова. 6 партнёраў, гэта універсітэт, факультэт неафілалогіі, які нас падтрымаў ужо другі год, і за гэта мы вельмі ўдзячны. Pani Weronika i pan Maciej bardzo wdzięczny za techniczne wsparcie. To tak samo wielmi ważne dla nas. Wielmi wdzięczny tak samo my pod sceną, to nowa placówka, jaka dzisiaj wieczór was sustrzegnie, сачыце, калі ласка, за програмой. Барак культуры таксама другі год з намі супрацоўнічае сёння ў дзень, а другой гадзіне таксама паспрабуйце завітаць, раздваіцца, растраіцца і завітаць на пастаноўку тэатральную. Тэатр 8-го дня учора паказаў спектакль, які таксама ёсць частка кантэксту Прадмовы, бо сёння будзе сустрэча, размова з Мікітам Ілінчыкам, рэжысёрам, прабачце, драматургам гэтага спектакля. І гэта цудоўна, калі... А яшчэ самае галоўнае забылася. Ужо зараз пачалася праца пляцоўкі дзіцячай. У гэтым годзе, мінулы год, мы ўсё не думалі, як гэта разарвацца бацькам і дзецям, бо ў суботу школка, і як прапусціць школку беларускую. І вось у гэтым годзе мы змаглі знайсці гэты кампраміс, і гэтаму усе шчаслівыя, таму што зараз там адбываецца прэзентацыя дзіцячых кніжак і размова пра дзіцячую літаратуру, і дзеці знаходзяцца на занятках, і бацькі знаходзяцца на занятках. І гэта таксама вельмі цешыць, што гэта зноў Прадмова, гэта кропка аб'яднання, кропка еднасці. І
разам з тым мне хочацца сказаць, што хоць і чуецца нараканне, што немагчыма патрапіць на ўсе пляцоўкі адразу, ну вось па магчымасці штосьці фіксуецца, робіцца відэафіксацыя і стрыміцца вось гэта пляцоўка, напрыклад. І мне здаецца, самае галоўнае, што гэта абмен уражаннямі пасля прадмовы, тое, што застаецца, і тое, чым беларусы будуць яшчэ, я спадзяюся, не адзін месяц пасля жыць. І за гэта дзякую вам вялікі, што вы частка ўсёй гэтай цудоўнай прасторы, беларускай прасторы. І яшчэ невялічкая інфармацыя для тых, хто не хоча, каб яго фатаграфавалі. На ўваходзе побач з налепкамі там ёсць налепачкі з такім перакрэсленым фотоапаратам. Ці можна падысці, вось гаспадарыні Лілі, яна ў кішэні заўсёды мае. Вось калі вы успомніце, вось яна хоць зараз можа вам даць, калі маеце такую патрэбу, то прыляпіць, і вас не будуць фатаграфаваць, калі вы для сябе бачыце ў чымсьці небяспеку патрапіць на фота. Дзякуй вам вялікі, і я думаю, што мы можам пачынаць лічыць адкрыццё здзейсненым і пачынаць нашу сённяшнюю праграму. І першая імпрэза, якая адкрывае сённяшні фестываль, гэта імпрэза, на першы погляд вам можа падацца, што яна вельмі вузка спецыялізаваная, але насамрэч гэта не так. Таму што нашым госцем з'яўляецца Міраслаў Янковек, філолаг, польскі філолаг, беларусіст, і дыялектолаг з вялікім вопытам працы. І не так даўно выйшла адна з апошніх яго кніжак пра беларускія гаворкі беларусаў Літвы. Так, і вось сёння Міраслаў не толькі пакажа гэту кніжку, але мы пагаворым пра прыгоды, якія сустракае чалавек, калі адпраўляецца ў экспедыцыю. То я запрашаю, калі ласка. Добрый дзень, шановное гаспадарства. Вялікі дзякуй за магчымасць удзельнічаць у так важнай і цікавай сустрэчы, мерапрыемстве. Я вельмі рады, што можна таксама трошки расказаць пра гэта, як выглядае праца дыялектолага. Вось я, можа, толькі яшчэ скажу, там будуць ісці фатаграфіі, яны з розных гадоў, з розных рэгіёнаў, таму што гэта Беларусь, Польшча, Літва, Латвія і таксама некалькі здымкаў з тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, дзе да сёння таксама ёсць беларускія гаворкі. Усе асобы, якія знаходзяцца на здымках падчас палявых даследаванняў, яны пагадзіліся, щоб выкарыстаць матэрыялы для навуковых мэтаў. Так якби тут, калі ідзе пытанне пра RODO, GDPR, так якби тут усё ў парадку. Можна я пачну не з гэтага, не адразу з месца ў кар'ер. Мне хочацца пачаць здалёк. Насамрэч, я ўспрымаю Міраслава як трошку беларуса. Таму што калі чалавек пачынае даследаваць, мне здаецца, беларускую мову, ён так ці інакш у гэту культуру заглыбляецца, і мне здаецца, што штосьці у ім з'яўляецца ад гэтай культуры. І вось, Міраслаў, як вы ўвогуле прыйшлі да таго, што гэта стала часткай, вялікай часткай вашага жыцця, і ці адчуваеце вы сябе хоць трошачкі беларусам? No, kto wie, może u minulym życiu ja gdzieś był tak na terytorium Białorusi, ci Białorusam, ale tak больше серьезно mnie zawsze ciekawiła ta terytoria Wielkiego Kniastwa Litowskiego, gdzie mają szmat narodów, kultur, mow, wierowyznania i tak dalej. To Wielkie Kniastwo i Rzeczpospolita od mora do mora do mora, to było bardzo ciekawe. Kolorowe, różne i ja po prostu поступил na kilka fakultetów, ale trzeba сказать, że tu jeszcze to byli troszkę rozkazywania mojego dziaduli. Choć jakby oddał częstkę swojego serca białoruskiej tematyce, Białorusi, białoruskim gaworkam, ja nigdy nie znajшов swojej białoruskiej koreni. Але вось гэта, што магу сказаць, мой дзядуля, ці больш бацькі майго дзядулі, яны проста ў міжваенны перыяд паехалі
і працавалі на тэрыторыі Палесся, і трошкі гэтых расказванняў майго дзядулі было на гэтую тэматыку. Так трошкі нейкая там інфармацыя была, і перад усім вельмі добрыя ўспаміны, таму што дзядуля вельмі добра ўспамінаў вось мясцовых людзей, якія яму і дапамаглі, і накармілі, і напоілі. Так вось гэта былі і пазітыўныя такія расказванні пра беларусаў. Дзякуй. Вось Міраслаў прывез цудоўныя кніжкі свае, і, дарэчы, калі у вас будзе жаданне набыць, то, напэўна, Міраслаў мае колькі асобнікаў, так? Пасля імпрэзы можна будзе падысці, паглядзець і набыць, калі вы жадаеце бліжэй пазнаёміцца з беларускай дыялекталогіяй. Але кніжка паўстае не адразу. Гэта даволі такі доўгі працэс. І для даследчыка я б сказала, што ён складаецца не з аднаго этапу сесці і напісаць, а для дыялектолага тым больш. Вось якія трэба прайсці колы пекла, каб паўстала, бо гэта сапраўды цяжкая праца, каб паўстала кніжка. Вось для сябе вы у якіх стадыях вы працэс гэты для сябе уяўляеце, і кожны раз па якіх стадыях вы праходзіце гэты шлях? Ну, трэба сказаць, што гэта не просты шлях, таму што калі я, напрыклад, размаўляю са знаёмымі, яны проста пытаюцца, як выглядае праца дыялектолага, вельмі часта проста такое пачуццё, што гэта чалавек проста паехаў, запісаў і напісаў нейкую кніжку ці артыкул. І вельмі часта таксама здаецца, што проста нейкі артыкул, асабліва пра фанетыку, гаворак ці флексію, ну, лексіка можа трошкі цікавейшая, так, слоўнік, але гэта, ну, штосьці такое не надта цікавае, вельмі вузкае тэматычна, але, ну, да гэтага моманту, калі выходзіць гэты прадукт, адбываецца шмат вельмі цікавых рэчаў. Гэта як бы цэлае жыццё адбываецца да напісання гэтай кніжкі. Калі мы кажам пра этапы паўставання ці кніжкі, ці артыкула, ці слоўніка, таму што дыялектолаг можа робіць розныя рэчы, так? Можа гэта быць манаграфія тэматычная, можа гэта быць слоўнік дыялектны, які прысвечаны канкрэтнай тэрыторыі. Гэта можа быць атлас, напрыклад, так, дыялекталагічны, які паказвае розныя формы фанетычныя, марфалагічныя, щоб мы проста маглі пабачыць, які абшар. Я ведаю, што тут мае знаёмыя беларусы, яны проста вельмі часта глядзяць на атлас беларускіх дыялектаў. О, вось, моя бабуля так кажа, вось, і гэта ў атласе знайшоў, так, вось, гэта моя тэрыторыя, так? Але ёсць некалькі этапаў. Першы этап — гэта трэба вырашыць, чым я буду займацца, якой канкрэтна тэматыкай, таму што дыялекты гэта таксама вельмі шырокае. Ці я буду займацца ці вымаўленнем, фанетыкай, націскам, ці лексікай, ці буду спалучаць дыялекталогію з рознымі іншымі галінамі, таму што дыялекталогія, яна таксама развіваецца. Вось, і гэта, што цікава, можна сказаць, што вялікае развіццё, ну, мы можам вярнуцца да 19-го стагоддзя, таму што этнографы, якія бадалі фальклор, яны таксама рабілі нататкі, якія датычылі гаворак, і вельмі часта былі гэта вельмі такія дакладныя нататкі, нават там з націскам усе формы. Але самае вялікае развіццё дыялекталогіі гэта пасля Другой сусветнай вайны. І здавалася б, што гэтыя часы яны ўжо прайшлі, гэта ўжо не цікава. Таму што дыялектолаг проста бярэ дыктафон, паехаў да нейкай бабулі, а што гэта? Гэта стол, а няма чаго. Ну як няма, як он ёсць? Ну, але я хачу гэты генетыв, так, атрымаць. Ну, чаго няма? Ну, няма стола. А я прыглядаюся, чаму столу, так? Ну, і фактычна дыялектолагі так раней працавалі, таму што трэба было апісаць структуру мовы. Так, спачатку трэба выбраць і падумаць, што мы будзем апісваць. Далей трэба падрыхтавацца да такой экспедыцыі, а пазней яшчэ трошкі пра гэта раскажу. Як трэба падрыхтавацца, я кажу пра мэрытум, так, навукова, як падрыхтавацца да экспедыцыі, таму што не то, што проста ўзяў дыктафон і паехаў. Трэці этап — гэта ўжо самая падрыхтоўка перад гэтым днём дыялектолага, так што я проста з сабой бяру на гэтую вёску. Чарговы этап — гэта ўжо еду ў гэтую вёску, щоб правесці даследаванні, і далей вось пачынаюцца гэтыя этапы, якія больш, можа, вядомыя, так, звычайнаму чалавеку, што проста дыялектолаг сядзіць, расшыфроўвае, аналізуе і пазней дае гэты прадукт у постаці кніжкі, слоўніка ці атласу. А ёсць якія-небудзь
такія фізічныя этапы падрыхтоўкі да экспедыцыі. То бок калі турыст збіраецца ў горы, ён там у яго ёсць спіс, які абавязковы для збірання ў заплечнік, ці ёсць штосьці таксама такога важнага для дыялектолага, і ці можа, як кажуць, увайсці ў гэтую экспедыцыю чалавек непадрыхтаваны. Ну вось, напрыклад, хтосьці са студэнтаў пажадае далучыцца, і ну, як бы, ці ёсць у вас спіс, які вы можете даслаць і сказаць, вось па гэтым спісе трэба ўсё ўзяць, ці там зрабіць, не ведаю, пэўныя прыгатаванні. Абавязкова трэба зрабіць, таму што наша праца гэта не праца ў кабінеце ці ў бібліятэцы. І трэба сказаць, што ёсць шмат вельмі пазітыўных, добрых момантаў, але таксама можа быць шмат такіх момантаў не заўсёды пазітыўных. Мы ж працуем з людзьмі, кожны чалавек іншы, і не толькі гэтая бабуля, якую запісваем, але і адміністрацыя, і нейкія там прадстаўнікі ўлады, пагранічнікі і так далей, ці там ксёндз, батюшка, гэта як бы цэлая група людзей, з якімі мы проста будзем супрацоўнічаць і будзем кантактавацца. Але я бы яшчэ проста сказаў, трошкі пару сказаў пра яшчэ ранейшы этап. Значыць, калі мы ўжо выбралі сваю тэматыку, выбралі нейкі арэал, трэба падрыхтавацца прафесіянальна, значыць, трэба пазнаёміцца з гісторыяй гэтага рэгіёну, таму што адтуль мы бярем таксама пытанні, якія можам задаваць людзям. Далей трэба паглядзець, якая дэмаграфія, моўная сітуацыя, хто што напісаў па гэтай тэматыцы, па гэтай тэрыторыі раней. Ну, нам трэба проста падрыхтавацца, як найбольш даведацца пра гэтую тэрыторыю. Я яшчэ можа скажу, што дыялектолаг гэта не толькі такі звер, які проста там трошкі займаецца структурай, так? Дыялектолаг гэта чалавек, які з'яўляецца і лінгвістам, і этнографам, этнолагам, я бы сказаў таксама і псіхолагам, таму што мы размаўляем з людзьмі. Так як бы дыялектолаг гэта чалавек, які мусіць спалучыць многа элементаў, ведаў, так, сваёй асобай, таму што мы пытаемся абсалютна пра розныя рэчы. Я не толькі пытаюся, ну давайце там, якое скланенне гэтага назоўніка, так, ну бабуля, ну яна не разумее, так, такую мову. Я памятаю, моя там сяброўка там, добрый дзень, а можаце там праскланяць нейкае слова. Ну і бабуля проста сядзіць і глядзіць, што гэта цётка ад мяне хоча, так? Так як бы тут трэба проста вельмі канкрэтна падрыхтавацца. Трэба падрыхтаваць анкету і фармуляр, анкету з пытаннямі. І трэба таксама сказаць, што яна змяняецца. Як бы калі мы едзем на вёску, жыццё нам мадыфікуе гэтую анкету. І ўвогуле праца на вёсцы нам шмат рэчаў мадыфікуе, трэба ўвесь час дастасоўвацца. Так гэта першы этап. І калі тут спадарня Святлана спыталася, што ўжо трэба як бы ўзяць з сабой. Гэта не так, што я проста ўзяў нейкую торбачку, дыктафон і паехаў. Гэта залежыць ад надвор'я, ці гэта летам, вясной, зімой, восенню. Я працаваў у розных парах года. Самае лепшае гэта зразумела, ці позняя вясна, ці ранняя восень, ну і лета. Але трэба ж памятаць, што, напрыклад, летам таксама ёсць праца на раллі, так? І калі ўсе ідуць у поле, цяжка за імі бегчы і запісваць на дыктафон, хоць я, напрыклад, меў сітуацыю, тут таксама быў здымак, жанчына, дзе козы былі. Так, гэта якраз з Расіі, яна проста ішла пасці козы, а я за гэтай жанчына ішоў з дыктафонам і размаўляў, так? Таму што іншай магчымасці не было. Але вось трэба пачаць з фармальных рэчаў. Я працую на памежжах. У мяне была магчымасць працаваць на памежжы польска-беларускім, літоўска-беларускім, латвійска-беларускім і расійска-беларуска-латвійскім. Так як вы ведаеце, калі чалавек працуе на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, на мяжы з НАТО і Еўрасаюзам, гэта таксама патрабуе канкрэтнай падрыхтоўкі. Гэта трэба ўзяць з сабой дакументы ад Акадэміі навук, напрыклад. Так што гэта навуковая экспедыцыя, а не нейкі проста дзіўны чалавек, які бегае з дыктафонам. Трэба таксама звярнуцца да пагранічнікаў. Калі гэта пагранічная зона, гэта вельмі важна, таму што пагранічнікі, я ўжо таксама меў прыгоды, што браў знаёмых з сабой, пагранічнікі спачатку казалі, толькі не ідзіце там бліжэй, чым там столькі метраў, там вы пабачыце там стаўбы. Ну і што, прыязджае пагранічнік на накладзе, пад'язджае да мяне, я кажу, я нічога не зрабіў. А вашыя калегі то што зрабілі? Мы іх на самай мяжы. Атрымалася, што проста бабуля ім расказала, а вы ведаеце, там ёсць нейкі помнік, я вам пакажу, вельмі цікавы. Яна правіла праз лес, поле, яны ўвайшлі проста ў пагранзону, рэальную такую, дзе там прааранае поле.
Так гэта таксама прыклад так, трэба мець дакументы, пропуск на гэтую пагранзону і што мы бярем з сабой, у залежнасці ад надвор'я. Калі мы едзем, ну цяпер мы ўжо у нас выгадна, таму што едзем на машыне, гэта Яўхім Карскі больш за 100 гадоў таму назад там сеў на цягнік, выйшаў на базар, паслухаў, зрабіў нататкі і далей сеў на цягнік. Мы цяпер на шчасце можам пад'ехаць на машыне, можам вяртацца да гэтага матэрыялу. Так, калі мы едзем на машыне, ну ж, калі гэта восенню трэба мець зімнія калёсы. Я так у Латвіі меў сітуацыю, што у мяне ўжо былі летнія калёсы, таму што ў Польшы было ўжо вельмі цёпла. Паехаў, у Латвіі пайшоў снег і мінус. Так? Я проста сяджу, запісваю бабулю і гляджу за акно, што як я пазней проста вярнуся на машыне. Так, трэба ўзяць, напрыклад, лапату ў гэтай машыне ў багажніку, дыктафон, батарэйкі патрэбныя. Трэба, таму што трэба ўвесь час кантраляваць. Я націснуў рэк ці плей. Паўза, гэта таксама вельмі важна. Трэба заўсёды з сабой мець так званую ці сабойку, ці паёк, таму што гэта залежыць ад вёскі, ад рэгіёна. Ёсць вёскі, дзе проста адно інтэрв'ю, адзін абед, штосьці паставяць на стол, а ёсць і вёскі, дзе, я не кажу, што яны не культурныя, гэта асоба, але там проста не прынята. Гэта залежыць ад рэгіёна, ці гэта вёска сялянская, ці шляхецкая, ці там некая аколіца так званая. Тут якби шмат рэакцый людзей, так штосьці, што было паесці. Таму што можа атрымацца, што вы працуеце 80 гадзін, і вы проста галодныя. Так? Запас вады трэба таксама ўзяць з сабой, абсалютна дакументы. Вось гэта рэчы, анкету з пытаннямі. Гэта такія рэчы, якія трэба проста з сабой заўсёды мець. Яны проста патрэбныя, і гэта можа проста кепска закончыцца. Калі у нас няма дакументаў пропуска, ну тады пагранічнікі, ну можа быць ўжо не да канца сімпатычная сітуацыя. Вось у мяне пытанне наконт таго, які, можа быць, вы маеце нейкія прыёмы, каб атрымаць давер людзей, скажем так, як вы пачынаеце размову, каб людзі з вамі захацелі размаўляць? Ці здаралася у вас такое, каб вы, можа быць, уключаліся ў працу? Вось вы сказалі, што вы пайшлі за жанчынай, якая пасвіла козаў, так? Але, можа быць, вы уключаліся ў нейкую працу, ў нейкую дапамогу. Вось, я памятаю, што ў маім жыцці быў выпадак, калі мы пайшлі у Грузію ў горы, і мы спыніліся ў грузінскай вёсцы, і там была старая жанчына, якая трохі размаўляла па-руску. І яна нам, для таго, каб яна нам шмат панарасказвала цікавых этнаграфічных рэчаў, мы селі з ёй чысціць фундук. І мы паўдні чысцілі фундук толькі для таго, каб яна нам распавядала розныя цікавосткі з грузінскай культуры. Вось, ці здаралася нешта падобнае ў вас? Ну, зразумела, я таксама розныя рэчы рабіў падчас палевых даследаванняў, хоць трэба сказаць, яшчэ не навучыўся, як даіць карову. Ведаю толькі, што трэба з правага боку. Прамы адказ не атрымаў, чаму, але гэта так проста прынята. Але фактычна, калі я пачынаю, можа так, яшчэ там 15-20 гадоў таму назад, гэта яшчэ не было такой праблемай. У прынцыпе, можна было пайсці з дыктафонам у любую вёску, зайсці як не ў першую хату, то другую ці ў трэцюю, і можна было запісаць людзей. Цяпер гэта ўжо праблематычна, таму што ёсць такі прынцып, чым больш, так скажам, глобалізацыі, багацтва, развіцця, і чым бліжэй да вялікага горада, і чым лепшая адукацыя патэнцыяльных маіх суразмоўцаў, тым цяжэй пачаць размову з гэтым чалавекам. Так, карацей, найлягчэй размаўляць з чалавекам, які жыве далёка ад цэнтра, без адукацыі, і таксама не надта багаты, таму што калі чалавек багаты, калі я заязджаю ў вёску, ёсць некалькі спосабаў. Так, я заўсёды так праедуся па вёсцы і проста гляджу па хатах. Калі ёсць такая хата трошкі занядбаная, але там хтосьці жыве, хутчэй за ўсё будзе, напрыклад, нейкая бабуля, з якой можна спакойна паразмаўляць. Калі, напрыклад, ёсць і машына, і талерка, і нейкія там забаўкі для дзяцей, гэта зразумела, што ёсць дзеці, ёсць унукі, гэтае месца вельмі часта не надта добрае для размовы, таму што ў мяне за многа людзей будзе. І, напрыклад, калі ёсць бабуля з сынам, сын хутчэй за ўсё дапусціць да сваёй маці і пазволіць на размову. Калі сынавая, шансы на гэта мінімальныя. Я скажу, на 10 спробаў, можа, адзін раз атрымалася, заўсёды пачынаецца там ці зяць, ці маці, ці бацька, не, там хворае сэрца, ён кепска сябе адчувае і ўвогуле так.
Так якби тут треба бути так само вельми таким психологом, якби ведаць. Я, наприклад, уже коли еду праз вёску, я просто гляджу по хатах, я уже ведаю, уже інтуїційно ведаю, ці тут ёсць шансы штосьці якби атрымаць, тому што хтось іншы ідзе прадаваць зубную пасту там за 40, 90, 99 так на вуліцы. А моя задача таксама трошки падобная, толькі моя задача выцягнуць гэтыя расказванні, гэта што мне цікава. Так якби я атрымоўваю час і расказванні, а не прадаю там зубную пасту за 50 злотых. Добрым способам гэта зразумела, калі там нейкая ўжо суседку мы запісалі і падказвае, а там цёця Галя, напрыклад, жыве, так, і там яшчэ пазвоніць. Спосабаў вельмі многа. Самае важнае гэта першыя сказы. У залежнасці ад рэгіёна, тут якби рэчы, як я цяпер вам кажу, іх няма ў падручніках і ў кніжках. Гэта вопыт. Слова інтэрв'ю звычайна аўтаматычна 90 некалькі процентаў можна забыць ужо пра размову. Но калі быў маладзейшы, я проста казаў, што я пішу дыпломную працу, так? Ну, панекуль гэта была і праўда. Ну і тады, ну, заўсёды там нейкая бабуля мае унука, які там піша нейкую дыпломную працу, так якби трэба выкарыстоўваць такія словы, якія зразумелыя для гэтых людзей. Но калі я скажу: «Добрый дзень, мяне завуць так, я з Акадэміі навук, я буду займацца фанетыкай, там, з галоснымі вашага вымаўлення». Ну, гэта не спрацуе, так? Гэта надта абстрактна для гэтай жанчыны. Так, вельмі важна першыя сказы. Трэба або так, слова інтэрв'ю можна забыць. Праблема таксама, як мы пачынаем, на якой мове. Напрыклад, у Латвіі праблем няма, у Беларусі праблем нам няма. Калі я пачынаю, а на Віленшчыне, а вы адкуль? Я з Варшавы, аўтаматычна пераходзіць на польскую мову. І трэба ўжо канкрэтна круціць, што проста раскруціць гэтую бабулю, што яна перайшла з польскай мовы на беларускую, хоць я адчуваю, напрыклад, што гэта польская не прымарная, не першая, яна мучыцца з гэтай польскай мовай, ну але ж прыехаў паляк з Польшчы яшчэ, з Варшавы, ну як я буду размаўляць папросту? Так якби тут трэба раскруціць гэтую асобу, ну і часам я таксама, напрыклад, на Віленшчыне, я машыну заўсёды пакідаў дзесьці трошкі па-за вёскай, там па-першае, ідзе цень, таму што сонца, і высокая тэмпература, ну а па-другое, там дзесьці там за нейкімі кустамі, што проста мясцовыя людзі надта не бачылі, што гэта прыехаў паляк на польскіх нумарах яшчэ, так? Так якби тут шмат спосабаў такія, якія, можа, трошкі якби на мяжы этыкі. Я бы не скажу, што яны не этычныя, так? Але таму што я заўсёды пачынаю, што я тут займаюся навукай, што я з Акадэміі навук, што я тут буду вас запісваць, якби гэта рэчы, якія абавязкова трэба сказаць. Я не магу запісваць і не спытаць, ці магу гэта зрабіць. Гэта яшчэ там гадоў 15 таму назад можна было так. Іншым спосабам гэта можна пайсці, напрыклад, у нядзелю на імшу у касцёл. Таму што вось пазней гэтыя бабулі, ага, гэты чалавек быў на імшы, значыць, ён добры, парадачны, веруючы чалавек. Так як вы ведаеце, гэтых спосабаў насамрэч вельмі многа. Гэта можа быць, што добра працуе. Калі ёсць медпункт, можна падайсці ў медпункт, таму што ў медпункце вось гэтая там доктарка, яна звычайна ўсіх ведае. Некепскае месца гэта падпытацца ў мясцовай адміністрацыі. Горшае месца гэта падпытацца ў бібліятэцы. Таму што ў бібліятэцы яны звычайна кіруюць да асоб адукаваных. І гэта звычайна 90% ці 80% гэта будзе нейкая пані, якая раней працавала ў школе. Но калі чалавек працаваў у школе, ён будзе пераключацца на стандартную літаратурную мову, таму што прыехаў чужы чалавек. Так як бы гэтых спосабаў вельмі многа. І крама таксама, тут яшчэ, дзякуй вялікі, крама добрае месца, таму што можна падайсці і паслухаць, і пазней следзіць гэтую бабулю, і пайсці за яе. І таксама вось аўталаўка, гэта таксама добрае. Толькі трэба пачакаць, не можна перашкаджаць раней. Трэба пачакаць, няхай гэтая бабуля купіць у гэтай аўталаўцы, таму што яны перажываюць гэтую аўталаўку вельмі часта. Яна прыязджае там 2 разы ў тыдзень, і абсалютна гэта такі працэс, які не можна збіваць гэтага чалавека. Трэба пачакаць, я проста пастаю там са стараны, паслухаю, могу паслухаць, тут вось гэта добра захаваная беларуская гаворка. Так, ну пазней магу там паціхоньку, там яшчэ там даю некалькі хвілін, чтоб не было пачуццё, што хачу абакрасці, напрыклад, так, гэтую бабулю, так. Момантаў, я думаю, што вось гэта прадукт чыста навуковы, але я таксама думаў, чтоб напісаць пра такую кніжку пра прыгоды.
Так, гэта дыялектолага, добрая ідэя. таму Я што, пачытала. як бы вось гэта, што вы бачыце гэты прадукт, гэта такі ну, мовазнаўчы прадукт, так? Але часам што трэба пражыць. Я, напрыклад, на Віленшчыне, ўжо цяжка было запісваць людзей, я проста паехаў на машыне ў хутар. Трэба было проста дабрацца праз пясчаную дарогу, праз лес, нейкія там дюны і так далей. Я проста закапаўся. І тады, ну, ведаў, што гэтая лапата мне дапамагла. Так? Я проста набраў нейкія там галінкі і так далей, падлажыў пад кола, далі лапату адкапацца, як бы, ведаеце. Тут усе камары на мяне ляцяць, таму што гэта лета, там нешта там парк, нейкае там балота, ці ройсты, як там называецца на Віленшчыне. І гэта чалавек, гэта таксама ёсць шмат пазітыўных момантаў і негатыўных, але пра гэта, напэўна, яшчэ паразмаўляем. Так? Так. Сябры, калі вось у вас ёсць нейкія пытанні па ходу размовы, то вы, калі ласка, падымайце руку, я да вас дайду. Можа быць, не варта чакаць самага канца, яны будуць дарэчы і таксама будуць як бы арганічна ўпісвацца. То не саромцеся, калі ласка, удзельнічайце ў гутарцы з вялікім задавальненнем. Вось ўсё пра тое, як да сябе павярнуць чалавека. Ці выкарыстоўвалі вы калі-небудзь кампліменты, напрыклад? І ці працавала гэта? Ці гэта на вёсцы не зусім карэктна і камунікацыя на вёсцы будзе адрознівацца ад такіх паводзін, як мы прывыклі, калі, напрыклад, там вы знаёміцеся з кімсьці і кажаце камплімент, то гэта можа спрацаваць у ваш бок. Ці ўсё ж такі варта канцэнтравацца на тым, што на асаблівасцях жыцця гэтых людзей, на тым, што іх цікавіць. Я думаю, што першы сказ гэта хутчэй за ўсё не камплімент, а проста што паказаць, з якой мэтай я прыйшоў, што гэты чалавек адчуваў сябе больш камфортна. Нейкая форма кампліментаў далей. Таму калі я хачу штосьці расказаць, напрыклад, у вас тут на ложку там вельмі прыхожая падушка, напрыклад, ці штосьці. І пазней яна можа мне расказаць, як яна шыла, ткала, прала, вязала і так далей. А у вас тут вельмі прыхожа ў агародзе, у садзіку. Так, а раскажыце, што у вас там расце, так? Таму што я хачу праверыць, як там нейкія там розныя агародніна, напрыклад, называецца. Так, як бы, ну, у такім значэнні гэта ёсць такія трошкі кампліменты. Але яшчэ адна рэч, калі чалавек уваходзіць на тэрыторыю, на гэтую зону свайго суразмоўцы, рэспандэнтаў, тут мы выкарыстоўваем розныя словы. Гэта вельмі самая важная рэч, гэта пашана, што проста адносіцца з вялікай пашанай да гэтых асоб. І гэта, што гэта прынцып, якога абсалютна трэба атрымацца, значыць, калі мы заходзім у вёску, заходзім да чалавека, мы ідзем вывучаць яго свет. Гэта не можа быць так, яна мне скажа, наш прэзідэнт цудоўны, таму што там атрымала там пенсію ці штосьці. Не, моя задача не навучаць гэтага чалавека, а вы дрэнна робіце, а вы прадайце гэта, а вы зрабіце гэта, а вы так. Не, абсалютна не. Я прыходжу таму, што навучыцца і пазнаёміцца з жыццём гэтага чалавека і пазнаёміцца з жыццём гэтага чалавека. Так абсалютна нельга проста выпраўляць гэтага чалавека, што ён неправільна думае, ці гэта палітычныя аспекты, ці нейкія там ідэалагічныя, ці якія датычаць, як кіраваць ці весці гаспадаркай, напрыклад. Такіх рэчах абсалютна не робім. Пра палітыку не размаўляеце з вяскоўцамі? Якіх тэм вы пазбягаеце? Ну, я заўсёды стараюся пазбегчы палітычных тэмаў, таму што тут нашыя пункты погляду вельмі часта разыходзяцца. І гэта яшчэ таксама важная рэч. Ёсць тэмы, якія можна прайсці з мужиком, напрыклад, а ёсць тэмы, якія з жанчынай. Но калі мы пакажам, напрыклад, нейкія там зёлкі, загаворшчыкі, шаптух і так далей, гэта хутчэй за ўсё гэта жанчыны расказваюць. І хутчэй за ўсё сярод шаптух жанчыны. Вельмі рэдка мужчына, але жанчыны. Я таксама некалькі асоб запісаў, у тым ліку і такую шаптуху, напрыклад, у Латвіі. Гэта таксама вельмі цікавая тэматыка, можа бы адну кніжку напісаць пра шаптух толькі. У фае прадаецца адна з Сергей Ліскаці шэпт, так? Пашукайце, хто яшчэ не бачыў. З шаптухамі таксама цікава, таму што гэта залежыць рэальна, таму што інфлянт, Латгалія, латвійская Латгалія, там каталіцызм, але сярод латгальцаў вельмі многа было такі шаптух, і таксама беларусы ці беларускамоўныя і палякі там жывуць, там таксама шмат, у кожнай вёсцы ёсць ці была такая шаптуха, і ў прынцыпе няма сям'і, каб хтосьці з гэтай сям'і не карыстаўся дапамогай шаптухі.
Na Wileńszczynie, gdzie katolicyzm wielmi mocny, тут z szaptuchami już troszkę gorsz. Ale na Podlasie, wśród prawosławnych, гуляйте, коли ласка, без проблем. Я так само на Полесье, белорусским Полесье под Пинском, так само пришел до одной шаптухи, что просто не тому, что хотел скористаться, а якби, ну, это была одиная махчимость просто пойти до шаптухи i jakby no, просто побачить, jak to usie odbywaється. To tak samo wielmi ciekawa tematyka. Ale jest takie temy, ja lubię na przykład pytać, odkąd biorą dzieci, потому что одно со слов, jakie mnie ciekawi, to busiel, u różnych mamy busiel, aist, bocian albo bocian. Właśnie na mojej terytorii wielmi często bocian i bocian. I no, kiedy ja spytaję się, a jak po waszemu nazywają bociana? No ja nam nie odkażę bocian. No, jak называется бусла? Я нам не откажу бусел. Так як коли ми питаємося, хочемо отримати якесь конкретне слово, то ми не можемо використати це слово у питанні. Це, видать, якби сам процес розмови, це не тільки, що я так свободно розмовляю, як з вами тепер, але треба вельми моцно контролюватися. І, у принципі, я, наприклад, можу провести максимально 3 інтерв'ю у день, тому що пізніше вже моя голова не працює. Треба контролювати. Так, диктофон, батарейки не сели, докладна гатарек, а не плей. Так, далее мне треба глядеть вельми аккуратно по хаcie, по огороdzie, потому что оттуда берутся так само мои pytania. Когда я бачу католицкий крыш, я ж не буду пытаться про православные święty и наоборот. Ale czasem bywa, że jest i taki, to znaczy, no, zmieszana семья. Tak można swobodno można pytać, a jak u zmieszanej семьи wygląda, a syn, daczka na przykład, tak? Ci syn jak katolik, a daczka jak prawosławna na przykład. Jakby właśnie ta prostora nam daje szmat pytania, jakie możemy zadawać. Jeszcze taka jedna wielmi ciekawa rzecz, taki troszkę jak żart. Jest miejsce, na przykład bania. Лазня. Это место, где люди вельми открываются, меня так само, особливо у Латвии, вельми часто запрошали у лазню. Это, на жаль, место, где с диктофоном не можно увойти. Znaczy, no, można, no, ale dyktofon nie przeżyje to. I wiecie, тут był taki żart, ja jego rozkażу na ruskiej mowie, ale jakby chcę сказать, że ja prowadził dośledowanie takich городок Kraslowa, to już tam bliżej do namierze, tam bliżej do Braslawszczyny. No i jakby raka Dwina. I po tej race Dwinie tam jest takie tam горody Daugavpils, Salaspils, Jekabpils i tak dalej. No i teraz, no ja tam, jak to u lazni, nie tylko tam ziolki, herbatka, tak, ziolak, ale tam czasem coś bardziej mocne trzeba wypić. To jeszcze jedna rzecz. Dialektolog to nie może być wegan, czy wegetarianiec. Ja proszę przebaczenia, a wtedy wielmi ciężko pracować, потому что ludzie po prostu ugoszczają różnymi rzeczami. Сало, наприклад. Sala na przykład. Tak jakby wegetariańcom wielmi ciężko u tej profesji. Trzeba być człowiekiem. Dialektolog to taki zwier, jaki musi usie wytrzymać, usie umowy i Усё есть и усё jest пить. absolutnie i usie pić. Tak, потому что to może być samogon, to może być kawa. Гарбата не угощают кавой. Гарбата надто звичайна. Кава більш така елегантна. Для гостей. Для гостей. Але вертаючися у гэтую лазню, ну я так спитався до свого господара, може там некий там час прийшов. No i takie pytanie, no расскажите, пожалуйста, no kto to latyszy? No a latyszy to latgalcy, nie dobieżawszy do Bałtyckiego Morza. To ja dalej pytaję się, no a kto to latgalcy? A Mirosław, a latgalcy? Это белорусы, не добежавшие до Риги. А почему? А потому что долго пили. В Даугав пили, в Екав пили, в Салас пили, потому и не дошли. No. Tak, można i takie rzeczy poczuć. I wiecie, kiedy człowiek już troszkę, głowa już inaczej pracuje, to że człowiek troszkę, jak tam кажуть, jak to pamiętam, był wypiwszy. Ale trzeba, człowiek wracaється, to jeszcze jeden ważny aspekt. Kiedy ja zapisał na dyktafon, to nie zakończył dzień pracy. Ja wracаю się domov i trzeba usią notatnik, тому що завжди notatnik. Треба записувати обов'язково усі такі дані і речі, які не мають звуку. Тому ми на диктофоні маємо звук тільки. А тут треба так само відати різні деталі, простори. Ці ми, наприклад, бачимо, а яку газету ви читаєте? Я тільки по-білоруськи, я там гляжу, там Поліська правда. А там тільки названня по-білоруськи, а все почне по-русски. Треба занотувати, так? Усі такі деталі. I usie takie słowa, różne rzeczy, jakich my nie zmogli zapisać na dyktafon, trzeba zanotować. Tak jakby praca nie zakończyła jest na wiosce. Ja jeszcze pracować, kiedy my wracamy się tam u hotel, tam gdzie my żyjemy.
Але тут наконт яшчэ пачакайце вяртацца. У мяне ёсць пытанне. Міраслаў працуе яшчэ ў варшаўскім універсітэце са студэнтамі. І калі я вучылася, у нас дыялекталагічная практыка была абавязковы этап, адна з практык. Вось ці ёсць гэта абавязковым этапам у навучанні студэнтаў беларускай філалогіі ў Варшаве? І калі так, то вось вы расказваеце пра сябе, калі вы едзеце разам са студэнтамі. Гэта выглядае так жа, ці не, і вы дзесьці ночыце, напрыклад, і студэнты неяк яшчэ у іх ёсць нейкія функцыі, там хто за што адказвае. То бок як гэта ажыццяўляецца, калі гэта не такая адзіночная паездка, а калі гэта разам са студэнтамі? Гэта вельмі добрае пытанне. Насамрэч, калі мы кажам пра кафедру беларусістыкі Варшаўскага універсітэта, там была вельмі доўгая традыцыя праводзіць такія палявыя даследаванні і практыкі. Таму што на тэрыторыі Польшчы былі дзве адзінкі: кафедра беларусістыкі і інстытут славяназнаўства. Гэта дзве адзінкі, адкуль проста даследчыкі ездзілі і праводзілі такога тыпу даследаванні. Цяпер, калі я пачаў таксама супрацоўнічаць з кафедрай, у мяне таксама заняткі па беларускай дыялекталогіі. І я проста падумаў, што немагчыма комплексна паказаць студэнтам дыялекталогію, но без такіх практык дыялекталагічных. Так, у нас былі ўжо такая паездка была і на Саколшчыне, апошняя была тут трошкі больш на поўдзень, на тэрыторыі, якая тут з'яўляецца трошкі такой канфліктная паміж беларусамі і украінцамі, пераходная зона. Там яшчэ некаторыя называюць гэта ўжо падляшскай мовай. І калі мы едзем, заўсёды, студэнты атрымоўваюць інфармацыю, такую уводную інфармацыю. Ёсць такія, можна сказаць, урокі ці мой даклад, як гэта выглядае. Як гэта выглядае, калі мы кажам пра мерытум, як гэта выглядае арганізацыйна і тэхнічна. Но цяпер ёсць трошкі інакш, таму што вось гэтая маладая генерацыя, яна ўжо трошкі інакш функцыянуе, чым мая генерацыя, напрыклад, але я падтрымоўваю гэтую добрую традыцыю, што мы усе, кожны з нас штосьці робіць. Мы не едзем у рэстаран, але мы разам рыхтуем, напрыклад, там сняданак ці вечару. Абед мы проста бярем штосьці з сабой, таму што мы на вёсцы, і часам хтосьці можа там угасціць або не угасціць. Так ёсць таксама раніцай сядаем, сняданак мы вырашаем, які план працы. Далей мы едзем па вёсках, робім тут дэсант, там дэсант, можа там у залежнасці колькі студэнтаў, можам іх там раскінуць па розных вёсках ці розных месцах. І звычайна я стараюся рабіць так, щоб я мог працаваць з рознымі студэнтамі, што яны не толькі студэнт са студэнтам хадзіў, а щоб таксама студэнт быў з выкладчыкам ці, напрыклад, са мной, щоб паказаць яму, як выглядае такая праца. Таму што гэта немагчыма, пару элементаў я напісаў у гэтай кніжцы, такой агульнай, але гэта рэч, які трэба навучыць людзей. І калі я быў з аспірантам, я бабулю, мы сели на лавачцы драўлянай ля вуліцы. Я спецыяльна зрабіў так, што бабуля была ў сярэдзіне. Дактарант яшчэ, аспірант яшчэ не ведаў, чаму я так сеў, але я ўжо ведаў, чаму так сеў. Таму што вецер дуў у маю спіну. Дыктафон усё збірае. Шум. Я ўжо ведаю, ці сабака лае, ці штосьці іншае. Вось тут ёсць дзесяткі рэчаў, які проста чалавек з вопытам ужо аўтаматычна робіць, а студэнт гэта не прачытае ў кніжцы. Яму трэба гэтаму навучыцца. Гэта увесь працэс, яны вучацца ад нас, якія ўжо маюць вопыт, досвед. Но я стараюся, щоб гэта было штосьці комплекснае, і гэты этычны бок, і арганізацыйны, лагістычны, што разам вечару робім. Заўсёды ўвечары таксама я раблю так, што кожны расказвае, каго запісаў, што было цікава для гэтага студэнта. Такое трошкі падсумаванне, што я не чакаю суперпрафесіянальныя адказы, але на што канкрэтна, напрыклад, студэнт звярнуў увагу, нейкія аспекты. А жывуць студэнты дзесьці па хатах, ці як яны ўладкоўваюць? Ці яны мусяць ездзіць кудысьці на месца пражывання з гэтай вёскі штодзень?
No цяпер, калі трошкі больш вялікая група, то ўжо так цяжкавата па хатах. Па-першае, ўжо гэтых бабуляў няма столькі так шмат. Но на шчасце мы цяпер у чэрвені мелі фінансавую падтрымку невялікую, так якраз яна хапала на гэта, чтоб проста ўзяць агратурыстыку, так і быць проста самастойнымі і no ja tak samo вырашыў, што у гэтым годзе паехалі толькі студэнты, якія хадзілі са мной на дыялекталогію. Таму калі я браў удзел больш людзей, трэба было б або ім за гэта плаціць, або мне заплаціць, так ну тут пытанне фінансавае, на жаль, но у сацыялістычныя часы такіх пытанняў не было. Так. А цяпер трэба неяк шукаць гэтае фінансаванне. Але ну спадзяюся, што на наступным годзе таксама ёсць шансы, што будзе такія практыкі адбудуцца. Я запытала, таму што калі студэнты звычайна на дыялекталагічную практыку селяцца ў хатах, то гэта даследаванне можа працягвацца бясконца падчас камунікацыі з той бабуляй, у якой ты жывеш, і шмат цікавых дэталяў яны з'яўляюцца якраз такім чынам. Яшчэ хацела, так? Я можа дадам, гэта вельмі важна, калі я сам падарожнічаў у Латвіі, збіраў для сваёй кандыдацкай працы. Я там жыў па хатах, і гэта фактычна самы лепшы спосаб, таму што чалавек комплексны. Калі мы прыходзім толькі на 1,5 гадзіны, мы бачым кавалачак жыцця. Так я тут згодны, але тут яшчэ адзін аспект, гэта таксама трошкі пытанне генерацыі. Таму што ёсць так, што калі мы ўваходзім у хату, таксама можам там сустрэцца розныя рэчы. І запахі, і выгляд, і розныя рэчы. Гэта не толькі, што там усё вельмі чыстенька, акуратненька. Тут ад чорнага па белае. Вельмі розныя умовы. Гэта можа быць і хворы чалавек, які там, напрыклад, вельмі смярдзіць, напрыклад, так, ці без зубоў, і ён вельмі невыразна расказвае. Тут дзесяткі розных сітуацый. Так, калі жыць у хаце, трэба таксама ўжо мець нейкага чалавека, які знойдзе гэтую хату, такую, так сказаць, правераную. Загадзя, можа быць, ужо ведаць, куды прыехаць. Яшчэ вось апошняя кніжка прысвечана гаворкам беларуса ў Латвіі, і ў сувязі з гэтым у мяне такое пытанне, ці гэта людзі, якія гавораць па-беларуску, ці маюць яны нейкую сувязь са стараверамі, таму што калісьці, калі яшчэ я працавала ў Полацкім дзяржаўным універсітэце і мы супрацоўнічалі плённа з Даўгапілскім універсітэтам, то яны якраз нам расказвалі, што у ваколіцах Даўгапілса тыя, хто прадстаўляюць, скажем так, беларускую частку, яны многія з'яўляюцца стараверамі. Ці не заўважалі вы гэтага? Можа быць, нейкім чынам гэта падчас вашых экспедыцый выяўлялася? І, можа быць, таксама вы заўважалі нейкія побытавыя адрозненні беларусаў ад іншых вяскоўцаў? Таму што зноў-такі, вось я ўсё ўспамінаю нашу гутарку з калегамі латышскімі, і яны казалі, ведаеце, як лёгка пазнаць беларуса, дом беларуса, які тут жыве. Ён фарбуе яго ў блакітны колер. Ці лавы фарбуе ў блакітны колер. Вось гэта колер, які беларусы, яны сваю жыццёвую прастору часта маркіруюць, напрыклад. І гэта цікава, і штосьці, можа быць, вы такога сустракалі? Я думаю, што такіх элементаў вельмі многа. Тут найлепш бы этнолагі расказалі на гэтую тэматыку. Я пачну, можна, але фактычна там ці колер дому, у які спосаб пабудаваная гэтая хата. Але тут трэба ўжо насамрэч сказаць, што гэта ўжо цяжэй, таму што людзі купляюць новыя хаты, адкупляюць, прадаюць. Гэта ўжо пачынае размывацца. Гэта можа там яшчэ 20-30 гадоў таму назад, ці гэты дом, ці гэтая хата, ці мае веранду, ганак, іншага тыпу уваход, ці фронтам, ці неяк там бокам стаіць да галоўнай вуліцы. Тут ёсць шмат такіх элементаў, якія паказваюць. Гэта таксама пачуццё тоеснасці, падыход да мовы, ідэнтычнасці. Гэта тамарака. Насамрэч, мы, на жаль, тут не маем часу, але у мяне яшчэ ёсць ідэя, щоб напісаць такую кніжку пра штодзеннае жыццё беларускамоўных жыхароў Латгаліі. Таму што, так як я сказаў, яшчэ так на хвілінку, дыялектолаг гэта не толькі лінгвіста.
Kiedy my chcemy sprawdzić leksyku, my pytamy się różne rzeczy. Tak, pytamy się, jak piekli chleb, z czego piekli chleb, jak pracowali na rali, jak było u kolchozie, śluby, pochowanie, po prostu dziesiątki różnych rzeczy. Тому nam trzeba tak samo pytać pro różne aspekty życia, u jakich tak samo skrywa się no, odkaz na wasze pytanie, Tak. jak tu dowiedzieć się, to Białorusy, ci Polaki na przykład, tak i no, u Białorusów na przykład больше taka pływucza identyczność na tych pomierzach, tak? Polaki na przykład one konkretne, ja prosto Polak i ja nie staram się po polsku od razu tak rozmawiać. Kiedy jeszcze сказать про староверов, это zrozumiale залежить od terytorii, od arealu, потому что есть такие регионы, где их больше, и у Латгалии как раз у Красловском районе так само есть староверы. Так, так. У них есть были это так званая паганская лыжка, как это так стереотипно называется. Я сам арендовал, так сказать, ну, хату, покой от староверки. Так, я приходил у них на некую вечеру, я просто видел, что докладно возят эта талерка и так далее, и они просто были для гостей. Я на этом ну, не користались. Так, как бы тут были так само их свои принципы. Особи білоруськомовні я не мають контакт і сув'язь со староверами так на території Ладохалі, так це ясно. На Віленщині, в принципі, амаль не, тому що там, в принципі, амаль нема староверів на цій території, де є білоруські говорки. Значить, ну, більш на півночі, Ігналіна, там трошки є староверських, ну, Польща це так само північ, так, но на Подляші, ближче між з Білорусю, з Україною, там так само староверів нема. Не, я вось Але- про Латвію, Але там ёсць, яны ёсць у свядомасці. Я нават напісаў такі артыкул пра розныя клічкі, прозвішчы розных нацыянальнасцяў, як называюць так, ну там што палякаў, што пшэкі, беларусаў бульбашы, ганерыкі, напрыклад, там таксама называюць беларусаў. Маскалі гэта было не на рускіх, а маскалі гэта было якраз на старавераў на гэтай тэрыторыі. І мне здаецца, што не толькі на гэтай Ну, таксама. гэта шырэйшае, так, но барадатыя маскалі тут. Але барадатыя маскалі, яны нашыя. Угу. Яны тут, яны ўжо нашыя аўтахтонныя, мясцовыя, нашы, які тут жыві. А іншыя рускія праваслаўныя, это панаехавшыя. Это просто водка, піва і семачкі. А стараверы нашыя. Так, это таксама мясцовае насельніцтва, яно раздзяляе на катэгорыі, таму што прынцып свой чужы, ён вельмі моцна функцыянуе на розных пагранічнях, там, дзе ў нас шмат культур, моў, веравызнанняў, ідэнтычнасцяў, так. Яшчэ мне хацелася б пра мову пытанне задаць па той прычыне, што як бы вы ўсё ж такі польскі даследчык, так, і некаторыя ці сустракаліся вы з такімі моўнымі залацінкамі, якія вы першы раз сустрэлі, і гэта настолькі вам спадабалася, ці нейкі выраз, фразеалагізм, які стаў вашым, і вы яго ўжываеце праз усё жыццё. Ну вось, можа, нейкія любімыя выразы вы маеце беларускія, якія да вас вось приліплі і полюбіліся? Ой, видите, это тяжко сказать, потому что, по-перше, я поляк. Я готов бы сказать по-русски чистый, настоящий поляк с-под Варшавы. Не с помежжа, без каранioł, наприклад, кresовых, як поляки так називають. Так якби у вогулі початок моєї праці був ну, тяжейший. Хоч перший крок я robił z profesor Elżbietą Smolkową, to był taki wielki projekt pro pamierzy Białorusi i ja tak samo szmat mógł uczyć i ja osobliwie lubił pracować z etnologami. Najgorsze było pracować z historykami. Najlepsze etnologi i tak samo mowoznawcy to zrozumiela i byli ciężkości, тому что człowiek dostosowywać do waszej mowy. I kiedy ja zaczynаю, no teraz ja już mogę rozmawiać na białoruskiej gaworce Latgalii, tak, na przykład tym północno-wschodnim dialektem, tak możemy сказать, ale na początku u was taki kawierkany ruski język, tak, jakby no było baczne, że ja nie miejscowy, a wy już rozmawiacie po naszemu, tak, jakby no to tak samo pokazuje, a słow ведаеце, слоў вельмі много. Тут просто десяткі слоў, якія мне падабаюцца. Я не могу вам сказаць одно такое слово. Рэч, якую вельмі шкадую, але вельмі цяжка запісаць на дыктафон, гэта фразеалагізмы. Таму што ёсць чалавек, які просто імі карыстаецца або не карыстаецца. Звычайна людзі імі... Ну, я не кажу пра «не дай Бог». Гэта вельмі звычайнае, стандартнае, папулярнае, але
Але, наприклад, на Віленшчині, ось з чим я зустрівся і у білоруськомовних, і польськомовних, це, ну, наприклад, наговорити повну бочку арештантів. Ви вже йдіть, я вже вам наговорила повну бочку арештантів. До побачення, так? І так це мені сподобалося, тому що, якби, ну, арештант, бочка, якби, як щось Як супольного, воно так? Але видите, якби я сам для себе так само відкриваю деякі слова, так? Наприклад, ці хтось відає, що це дирван. Так. Это одно со значением, потому что залежить от региона. Потому что в литературной мове у нас может быть там облога, например, так? Але на вёсце человек, так как у эскимосов, у них там некие там десятки назваў снегу, лёду и так далее. И на вёсце так само человек, и он мусит вельми конкретно описать. И мне здавалось, я вычуў некие новое слово. А позднее я дотримуюся так: дирван, облога, пар, папар. Я просто починаю вивчати, що це, ну, для мене це, ну, більш-менш синоніми, але ні, це тільки максимально до 1 года. А коли вже більш ніж 1 год, це вже інакше називається. А коли там вже ростуть які кусти, це ще інакше називається. Так якби я сам відкриваю, якби для себе, по-перше, це не моя родна мова, так якби треба вивчити шмат речей. Ну, а по-друге, якби кожен регіон має свою, ну, специфіку, так. Дякую. У нас зосталося некалькі хвілін і час на пытанні. Зараз. Мирослав, дякую велике за виступ. У мене одно таке незручне питання, але, ну, я думаю, было 1,5 питання, але вы все одно не признались, что вы белорус, не белорус, но не будем про это, добра. Да, вы ведаете, белорусами не нараджаюцца, становятся, але не про это питання. Питання про то, так само одно з тему, якую ви закраналися, Ані, так само ви казали, так звана падляшская мова, калі можна до гэтага рэгіёна вярнуцца. І як мовазнаўца, як дыялектолог, цікава ваша думка, вы адзін з такіх слынных дыялектолагаў-беларусістаў у свеце, і таму важна і цікава ваша пазіцыя. Што вы думаеце вот з гэтым феноменам, што адбываецца, не феномен, з'ява цікавая падляшская ідэнтычнасць. Як дыялектолаг і мовазнаўца вы лічыце гэта, правда, ёсць аўтары, ствараюць граматыку падляшскай мовы. Што вы думаеце, гэта мова, дыялект? Як бы вы вызначылі як навуковец і дыялектолаг? No, kali про pierwsze te pytanie, to jest, Nastia, jak сказал, no, oddał частку swojego serca białoruskiej tematyce i Białorusi, ale u mnie nie było korzeni białoruskich, ja Poliaki, i przynajmniej пока что nie planuję тут поменять свою тоесть. Моя польская тоесть вельми мощная, и тут не будет зменаў хутчэй за ўсё. Калі ідзе пра падляшскую мову, вось гэта такая трошкі скользкая тэматыка, так бы сказаў, таму што тут ёсць розныя падыходы, ёсць розныя школы. Можам казаць і пра Люблін, дзе тут, ну, перад усім прафесор Саевіч вызначае вельмі такую канкрэтную мяжу, там нараўка, так, на поўнач беларуская, на поўдзень украінская, так, вельмі так спрошчана цяпер кажу. Іншая школа, ну, так сказаць, варшаўская, я з варшаўскай школы прафесор Альжбеты Смулковай і прафесор Ніны Баршчэўскай, якая, ну, традыцыйна вызначала такую пераходную зону, так. Я пакуль што трымаюся, персанальна як я, пакуль што яшчэ трымаюся вось гэтай традыцыйнай школы, што ёсць проста нейкая, гэта ёсць вельмі моцныя дыскусіі, гэта датычыць і беларуска-расійскага памежжа, беларуска-украінскага, дзе вельмі часта цяпер, напрыклад, пра Падляшша украінцы вельмі часта кажуць, што гэта проста украінская і кропка. Я ўсё ж так як бы вызначаю, што ёсць гэтыя такія пераходныя ці змешаныя зоны, дзе вельмі цяжка проста адназначна вызначыць, дзе гэтая мяжа бяжыць, таму што, ну, я прошу прабачэння, літаратурную мову мы можам вельмі канкрэтна раздзяліць, але дыялекты, гаворкі, колькі трэба нам фанетычных рысаў, што вызначыць, што гэта беларуская, а не беларуская? 5, 8, 12, 15, колькі флексійных? 8 хопіць ці не хопіць? 12 хопіць? Ну, гэта вельмі такое цяжкае пытанне, і таму я думаю, што тут якби гэтая варшаўская школа, якая кажа пра пераходныя ці змешаныя гаворкі, яна мне бліжэйшая, але зразумела, я таксама з вялікай цікавасцю гляджу на гэтыя працэсы, якія цяпер адбываюцца, так, то значыць, я яшчэ, прошу прощення, закончу, што якби
powstaje literatura, tam niekie spektakli u miastowym teatrze, słownik i tak dalej. To jakby pytanie, kali my już przyznajemy, że to już nie dialekt, a mowa, tak? No, kali już literatura i presa i tak dalej. Tak by ja zrozumiała saczu za tym procesem, тут Spadar Maksymiuk wielmi pracuje tak u tym napramku, tak, no jak lingwistu wielmi ciekawa prosto za tym nazirać, no ja by jeszcze nie nazywał to mową, ale no prosto no, saczu za usim procesem, czym on zakończy, to tak samo dla mnie ciekawe. Jeszcze jedno krótkie pytanie, krótki odkaz, bo my już wyczerpali czas. Это не питание, это якби підтримка вашого міркування, тому що я якісь 15 років тому з жінкою був у Сем'яновці. І якраз я у студентських практиках роблю діалектологічні там дослідження. І там було зауважено, що там тяжко сказати, чи це більш білоруська, чи більш українська. Це була така ось вельми змішана мова. Хоча ж вони самі казали, що вони на межі північ-південь. Але ось так. Ми говорили по-білоруську, але вони відказували по-своєму, і там були і риси білоруської, і я не діалектолог, я їх не здольний полічити, скільки їх було, але були риси і білоруської, і української мови. No, ja jeszcze może dodam na koniec, że to nie tak prosto, потому что это pytanie, czy ta mowa tak dalej, no nie tylko czysto lingwistyczne, ale tak samo, co liczyć miejscowe ludzie, jakie korzystają z tej mowy. To pytanie troszkę polityczne, troszkę ideologiczne i ono szmat powierchowe, na sam rzecz. To nie czysto lingwistyczne. Tak, mowa naradzaється u różnych umowach, tak, kiedy zjawica kraina, dzierżawa niezależna, kiedy zjawica literatura i jakby tu szmat jakby czynników i to ja mierza tak samo ciężko wielmi tak konkretno zlawić, ten moment, no to jakby uwieść proces, jaki odbywa się. No, białoruska mowa jeszcze bardzo 100 lat temu tak samo kazali, że to no, niekie tam kawierkany ruski język, czy połamana polska mowa, tak. No, przychodzi nieki taki moment, kiedy już przyznajesz, że to niezależna, samostojna mowa. No i tu my nazieramy taki proces. Ja nie każę, że tak nie będzie, a może tak będzie raz nieki czas. My tak samo, że będziemy kazać, że jest usie czynniki, faktory, żeby my mogli już jakby świadomo zupełnie nas to nazywać niezależnej, samostojnej mową. Дякую, сябры, падзякую Міраславу за цудоўны аповед. Калі ласка, пакуль будзе рыхтавацца наступная імпрэза, не разыходзьцеся, прадстаўленне навуковай супольнасці памылка ЗІН, наступныя нашы суразмоўцы, але вы можете падысці да Міраслава, запытацца яго кніжкі, калі у вас ёсць зацікаўленасць, то калі ласка, можна вось хоць на першым шэрагу, калі ласка.
ён уже працуе? Працуе. Адразу пры ўсіх, бо гэта важна. Дзякую, што мы зноў маем магчымасць выступаць на прадмове. Калі хтосьці першы раз, калі хто мала чуў пра памылку, нягледзячы на тое, што дзякуючы прадмове мы можам выступаць у розных гарадах, на кожнай прадмове ў кожным горадзе адбываецца ўсё-ткі штосьці іншае, бо прыходзяць розныя ўдзельнікі. Прыходзяць не толькі сустваральніцы, я цяпер маю на ўвазе беспасярэдня каманду, якая робіць ЗІН. Я раскажу, чаму ЗІН, калі гэта важна, калі хтосьці не знаёмы з нашым праектам і канцэпцыяй, чаму мы падкрэсліваем, што гэта ЗІН. І кожны раз, нават у тым жа годзе, калі на прадмове выступаюць розныя асобы ад памылкі, мне здаецца, гэта кожны раз розная прэзентацыя. І дзякуючы такой магчымасці мы таксама рэалізоўваем сваю адну з каштоўнасцяў. Гэта адкрытасць. Гэта калі кожны ўдзельнік нашай справы, нашага ЗІНу можа сказаць ад свайго імя, як ён бачыць, што для яго памылка, бо удзельнікі гэта аўтары, гэта мастакі, гэта рэдактары, ўжо можна сказаць, некалькі асобаў, якія хочуць далучацца да гэтага праекту. Адкрытасць — гэта адна з нашых каштоўнасцяў. Чаму мы падкрэсліваем, што мы ЗІН? У нас у пэўным сэнсе, мабыць, аўтарская інтэрпрэтацыя гэтага панятку, гэтай з'явы, але нам вельмі адпавядае такое самавызначэнне, якое падкрэслівае, што справаю займаюцца непрафесіяналы, у тым сэнсе займаюцца энтузіясты. Гэта праект, які вельмі, ён не рэгулюецца нікім. Калі ёсць энергія, калі ёсць матэрыялы, калі ёсць жаданне, то гэта ствараецца, гэта адбываецца. Гэта што да самога вызначэння, чаму гэта ЗІН. За апошні год ад мінулай прадмовы мінуў амаль год, у нас выйшлі 2 нумары. Фізычна 3, бо на момант леташняй прадмовы ў Познані, у прыватнасці, не быў надрукаваны 6 нумар. Але за гэты 2025 год выйшлі 2 новыя нумары. Шмат гэта ці мала? Зноў жа, калі ўлічыць, што за кожным такім часопісам стаіць, праўда, вялікая праца ў тым сэнсе, што гэта каардынацыя розных асобаў, якія не займаюцца прафесійна. Гэта не журналісты, якія пішуць артыкулы. Гэта або папулярызатары навук, або навукоўцы, схільныя папулярызаваць навуку, для якіх таксама каштоўнасць развіваць навуку па-беларуску, уласна беларуская мова. Гэта таксама адна з каштоўнасцяў, безумоўная, гэтага часопісу. Адна з каштоўнасцяў памылкі. У 7-м нумары мы падвялі вынікі такой з'явы унікальнай, я думаю, як першая прэмія беларуская навуковая «Бізон Гікс». Я з задавальненнем потым адкажу на любыя пытанні, проста мне здаецца, што чаму
там розныя, я падазрую, што шмат можа быць пытанняў, то на ўсё адкажу, але магчыма проста не для ўсіх актуальныя мае тлумачэнні, можа тут аўдыторыя, якая ўсё ведае. Калі я падавала заяўку, тут напісана, што гэта самапрэзентацыя беларускай супольнасці, і мне нашмат прасцей расказваць, што робяць іншыя, а не што раблю я. Але дачыненне маёй дзейнасці, што я раблю як стыль-рэдактарка ў часопісе, таксама з задаваленнем адкажу на пытанні. Дык вось, да самапрэзентацыі навуковай супольнасці. За гэты год адна з вялікіх справаў, гэта, як я ўжо сказала, навуковая прэмія народная, калі людзі, беларусы, ведаючы, што ёсць пэўны беларускі навуковец, які займаецца пэўнаю справаю, ён заслугоўвае ўвагі, ён заслугоўвае таго, каб яго проста пра яго ведалі самі беларусы. Бо мы таксама падымаем такую тэму, што беларускія навукоўцы яны нябачныя, і уласна на пляцоўцы памылкі можна ўсё. Можна рэалізоўваць розныя праекты, і галоўнае, мне здаецца, гэта падтрыманне вось у межах гэтай супольнасці. Але як вось развівацца і падтрымліваць адно аднаго, калі мы нябачныя? Я цяпер пра беларускую навуку, беларускіх навукоўцаў. То бок беларусы падсвятлілі беларускіх навукоўцаў, яны сказалі, вось ёсць той, той і той, былі некалькі намінацыяў, сабралі грошы на прэмію і выбралі галасаваннем, выбралі пераможцу. Гэта важна, я думаю, і гэта добрае пачынанне. І зноў жа важна сказаць, што гэта ўсё адбываецца на энтузіязме. Гэта адбываецца, і гэтая прэмія адбылася выключна таму, што быў чалавек, які адчуў запал, энергію, што ён можа гэта зарганізаваць, што ён можа скаардынаваць людзей. Каардынаваць людзей складана. Толькі дзякуючы фактычна ініцыятыве аднаго чалавека, які з камандаю, які здолеў развіць сваю ідэю, запаліць вакол асобаў, якія далучыліся да яго, які каардынаваў працу, бо гэта, вядома, не праект аднаго чалавека, тут далучалася шмат людзей, але дзякуючы ініцыятыве аднаго чалавека і працы шмат якіх асобаў гэта адбылося. І пытанне, ці адбудзецца яшчэ раз. Гэта зноў жа такое пытанне, ці знойдзецца яшчэ адзін іншы чалавек, які змог бы зрабіць падобную працу. Не абавязкова гэтым можа і хоча займацца адзін чалавек. І гэта пытанне да ўсіх, ці калі прэмія гэтая працягнецца, яшчэ раз адбудзецца, гэта будзе значыць, што ёсць патрэба. Што гэта трэба не вузкаму колу навукоўцаў, не вузкаму колу супольнасці, якая гуртуецца вакол памылкі. І скажу пра апошні нумар, які у шмат чым... Так. Я просто зверну увагу нумар 8. І зараз буду расказваць, чаму гэта не 8, а аказалася знак бясконцасці. З 8 нумарам адбылася такая гісторыя, што ў працэсе яго збірання я пасля гісторыі з 8 нумарам раскажу, як мы працуем над кожным з іх. Адбылася гісторыя, звязаная з тым, што
наша каманда паменшылася на аднаго чалавека, на дызайнерку. У нас не стала чалавека, які б адказваў цалкам за збор, за дызайн, за афармленне цэлага нумару. І мы думалі, што рабіць. Гэта вось тое, што тут прагучала, ці увогуле працягваць далей працу. Але дзякуючы таму, што супольнасць адгукнулася ў тым сэнсе, паказаўшы, што варта працягваць, што людзі чакаюць працягу, бо гэта таксама важна не тое, каб мы не адчувалі падтрымання, мы адчуваем падтрыманне, толькі дзякуючы гэтаму праект працягваецца. Але у пераломны момант менавіта увага людзей, якія не адзін сказаў, што варта працягваць, уласна ёсць 8-й нумар. Над гэтым нумарам, чаму ён унікальны, працавала вельмі шмат людзей. Нашмат больш, як з папярэднімі нумарамі, бо мы падышлі да гэтай праблемы падышлі з думкаю, што мы выкарыстаем вось гэтую сітуацыю і дамо яшчэ большай колькасці магчымасць праявіцца. І я кажу пра асобаў, якія шахтуюць або вярстаюць тэксты, ствараюць іх, афармляюць іх у часопіс. І практычна над кожным тэкстам, над кожным артыкулам у гэтым нумары працаваў асобны чалавек. Ставіў тэкст, афармляў на старонку, не падбіраў, а расстаўляў ілюстрацыі і так далей. Тое, што вы бачыце, як гэта выглядае на старонках часопісу. Займаліся над кожным артыкулам, працаваў іншы чалавек. Таму што калі мы напісалі пра неабходнасць такой асобы, удзелу асобы, якая ўмее шахтаваць, адгукнулася шмат людзей, і адгукнуліся зноў жа не прафесіяналы, адгукнуліся асобы, якія хацелі б паспрабаваць. І такая магчымасць у іх была. Мы не ацэньвалі якасць у тым сэнсе, што калі чалавек узяўся за справу, і гэта датычыць розных роляў у стварэнні часопісу, што калі чалавек узяўся за справу і калі ён даў вынік, які ён уважае, што годны ўжо быць узяты ў часопіс, ну, значыць, так і ёсць. Значыць, гэта гатовая праца. Бясконцасць тады ў гэтым кантэксце гэта доўгі працэс, бо каардынаваць, ну вось уявім, так, каардынаваць аўтараў, каб яны напісалі тэксты да пэўнага часу, каардынаваць мастакоў, кожны артыкул сам па сабе, гэта як мастацкі твор, бо да кожнага артыкулу ёсць загалоўная выява, якую робяць мастакі, якія адгукаюцца, і у нас ёсць база сталых мастакоў, ёсць асобы, якія далучаюцца паступова, якія хочуць паспрабаваць сябе, хочуць праілюстраваць артыкулы навуковыя. І вось кожны артыкул гэта ўжо як пэўны асобны твор. Каардынаваць трэба было яшчэ вычытванне тэкстаў. З гэтым звязаны яшчэ адзін праект як рэдактарская школка, пра яе трошкі пазней. І вось калі раней у нас за тое, як выглядае часопіс, за дызайн яго, за гатовасць, як вось ён ужо сабраны будзе выглядаць, у нас раней адказвала адна асоба, а цяпер фактычна гэта былі
8 асобаў, якія вярсталі артыкулы. То бок трэба было каардынаваць не аднаго чалавека, а яшчэ плюс 8. І гэта складана, бо зноў жа у нас няма строгіх акрэсленых межаў, тэрмінаў, калі мы мусім гэта зрабіць. Калі зробім, так і зробім, але расцягваць гэта ў часе таксама немэтазгодна. Таму тут было вось і вялікае пытанне, вялікая праца каардынацыі ўсіх асобаў, якія працавалі гэтым разам над часопісам. Вось гэта яшчэ адзін бок гэтай бясконцасці, што праца над гэтым нумарам заняла больш часу, як папярэдняя. Таксама ўзнікла праз тое, што кожны артыкул вярстаўся асобным чалавекам, і асобы карысталіся у сваёй працы інструментамі, кожны сваім, у якім яму было зручна. У выніку ўзніклі пэўныя складанасці з гатовым часопісам, які ўжо можна было друкаваць, аддаць у друк. На жаль, узніклі праблемы, якія былі невідавочныя, толькі выпрабоўваючы розныя друкарні, была зразуметая памылка, што было не так у гатовым файле на друк. Памылка гэтая была выпраўленая, нарэшце часопіс надрукаваны цалкам нядаўна. Гэтая гісторыя сапраўды была доўгая, цяжкая, і я засяродзілася цяпер на цяжкасцях, але гэта не галоўнае. Галоўнае, што над гэтым часопісам папрацавала ажно столькі людзей, ажно столькі асобаў далучыліся да гэтай справы і атрымалі свой досвед. У гэтым хтосьці рабіў звычайна для сябе справу, калі хтосьці рабіў гэта ўпершыню, то вось гэта першая пляцоўка для рэалізацыі. Вось. І тады яшчэ у кантэксце тэмы самапрэзентацыя беларускай навуковай супольнасці варта сказаць і пра такі праект, як рэдактарская школка, які ўзнік натуральна, у прынцыпе, як усё ўзнікае, усе ідэі звязаныя з памылкаю. Гэта і моўныя розныя канцэпцыі, якія рэалізуюцца ў часопісе, яны ўзнікаюць і рэалізуюцца часам спантанна, і ўсё гэта як бы з патрэбы, а не таму, што хтосьці хоча навязаць пэўны погляд. Напрыклад, я як рэдактарка магла б на штосьці уплываць сваёй воляй, але насамрэч і моўныя розныя пытанні, аспекты, яны ўсе вынікаюць натуральна з патрэбы. Адсюль два правапісы, адсюль ёсць тэксты лацінкаю. Ёсць у 3-м нумары тэкст пра вялікі палескі калайдер па палеску, і ёсць, то бок, так, надрукаваны адзін варыянт, але ў нас мы таксама далі магчымасць, у нас ёсць збор перакладаў гэтага тэксту на розныя гаворкі. Таксама гэта захацелі людзі, якія жывуць на Палессі, і вось гэты праект, ім было цікава, каб ён загучаў па-іхнаму. Вось. Гэта ўсё адбываецца натуральна. Рэдактарская школка ўзнікла, каб таксама даць магчымасць паглядзець на працы ЗІНу, на тэкстах ЗІНу, на тэкстах навукова-папулярных, даць магчымасць паглядзець, як можна рэалізаваць гэтыя ўсе моўныя пытанні, што
як працаваць з рознымі правапісамі ў межах вось аднаго праекту, з рознымі графікамі. І ёсць на гэта таксама водгук. Я не скажу, што гэта рабілася з пэўнай канкрэтнай мэтай, напрыклад, каб, не ведаю, падрыхтаваць замену сабе, сабе як рэдактарцы. Гэта было з памкненнем распаўсюдзіць веды. І ўсё, што робіцца вакол памылкі, гэта робіцца з мэтаю распаўсюджваць, рабіць веды адкрытымі. Ззаду мы у кожным нумары ззаду на вокладцы пішам, што пад якімі ліцэнзіямі распаўсюджваецца часопіс. Гэта значыць, так ці іначай, то бок там падрабязна напісана, што мы за цыркуляцыю, мы ствараем свабодныя веды і робім усё, што ад нас залежыць, каб яны і далей былі свабоднымі, каб калі далей распаўсюджваюцца. Мы заклікаем распаўсюджваць наш часопіс любымі даступнымі метадамі, і мы ведаем, што далей яны таксама будуць адкрытыя, гэтыя веды. Вось, так што гэта ўзнікла яшчэ такая з'ява, як рэдактарская школа. У апошніх 2 нумарах ёсць артыкулы, якія вучні рэдактарскай школы рэдагавалі самі. Ужо такіх артыкулаў 4 і будзем працягваць. Гэта таксама ў пэўным сэнсе забяспечваюць гэтую бясконцасць, што будуць ці далей падобныя праекты ўзнікаць, і ўжо будуць асобы, якія знаёмыя з такім падыходам. Вось, можа быць, ужо ёсць якіясьці пытанні, бо я магу паўтарацца, можа быць, пра штосьці, а ёсць тое, што вы хочаце пачуць. Калі ласка, ці ёсць? Увогуле, на які ўзрост больш за ўсё разлічаны? Пішуць дарослыя людзі, і пішуць яны як для сябе, то бок для свайго ўзросту. Гэта, я думаю, гэта дакладна не для малодшага школьнага ўзросту, так? Але калі ўжо гэта асобы, якія вывучаюць натуральны навук, фізіку, хімію, матэматыку і цікавяцца, то ім гэта можа быць цікава, бо зноў жа у нас няма строгіх падыходаў, якая мусіць быць стылістыка гэтых артыкулаў, то бок чалавек, які папулярызуе навуку, калі ён думае, што ён здольны патлумачыць так, каб яго зразумелі асобы, якія не займаюцца ягонай галіною, то мы бяром такі артыкул, так? Таму вось я думаю, што гэта могуць быць асобы, якія ўжо знаёмыя з гэтымі, пачынаюць вывучаць гэтыя навукі, якія імі цікавяцца, так. Калі ласка, яшчэ пытанне. Як вы распаўсюджваеце? Добра. Як мы распаўсюджваем? Калі выходзіць нумар, спачатку, калі ён гатовы, спачатку з'яўляецца PDF-версія. Не проста так. Каб сабраць водгукі, каб калі першыя чытачы заўважылі памылкі, каб мы іх выправілі. Каб мы іх выправілі, і далей увесь час і PDF-версія, і потым друкаваны файл для друку, так, ці мы самі раздрукуем і вам вышлем, або вы самі можаце сабе сцягнуць гэты файл і самі сабе раздрукаваць. Гэтыя файлы удасканальваюцца, то бок калі хтосьці заўважыў з першых чытачоў памылкі, мы іх выпраўляем, абнаўляем файл, і такім чынам так, той, хто
сцягвае файл, ён большая імавернасць, што ён як бы больш дасканалы. Мы распаўсюджваем гэта на старонцы на сайце Buy Me a Coffee і на гітхабе. Яны з'яўляюцца паступова. Спачатку PDF-версія і потым друкаваная версія. Мы гэтыя файлы распаўсюджваем, спачатку прадаём. Усё, што прадаецца, гэта узнагарода удзельнікам, кожнаму, хто ахвяраваў свой час і зрабіў гэты часопіс. Ніякім іншым чынам справа не фінансуецца, так? То бок гэта не толькі забеспячэнне працягласці, то бок, што будзе працягвацца гэтая справа, але таксама нам важна, калі часопіс набываецца, то гэта таксама пэўнае прызнанне. Гэта значыць, што гэта камусьці трэба, што, па-першае, мы таксама цэнім сваю працу. Гэта не самае... Беларускае не павінна быць танным. Так, калі справа робіцца добра, то яе трэба цаніць. Але ёсць такі момант, што абсалютна ўсё, і PDF-версія, і файл для друку, калі можна самому сабе раздрукаваць, праз месяц пасля рэалізацыі, пасля рэлізу, гэта ўсё робіцца бескаштоўным. То бок можна сабе проста гэта спампаваць сабе і PDF-версію, і версію для друку, нічога не заплаціўшы. Гэтак мы рэалізуем сваю каштоўнасць адкрытасці ведаў. Вось. І можна замаўляць праз Buy Me Coffee. Так, ззаду на вокладцы часопісаў ёсць QR-коды. Можна зайсці на старонку памылкі ў Інстаграме, усе навіны з'яўляюцца там. Ёсць спасылкі таксама. У мяне некалькі пытанняў. Першае, ці можна набыць ужо мінулыя нумары, напрыклад, за леташні год, мінулы год? І другое пытанне, як вы правяраеце, ці ёсць памылкі ў памылцы накшталт навуковых, вось гэтых усіх навуковай інфармацыі, таму што аўтары могуць памыляцца? Дзякуй. Не памыляецца той, хто не робіць. Можна замовіць нумары ўсе, леташнія, любыя, то бок уся камунікацыя у нас адбываецца праз Інстаграм звычайна. Можна сабе, то бок нават там напісаць, які вы хочаце нумары, адрас, куды даслаць, і ўсё так адбываецца. Можна ў любы момант, любы нумар, любую колькасць. Кошты. PDF-версія 10 еўраў, друкаваная версія 25 еўраў. Аўтары беларускія навукоўцы, абсалютна кожны, хто адчувае, што можа напісаць так, каб зацікавіць іншых, можа напісаць зразумела. Мы пэўны час сказалі, так, калі вы пішаце рэфераты, вы здольныя напісаць і артыкул у часопіс. Гэта папулярызатары навукі. Гэта не абавязкова. То бок той, хто нам пішуць аматары фізікі, то бок не фізікі з прафесіі, не навукоўцы, але якія цікавяцца, напрыклад, а як зрабіць сонечную батарэю, як зрабіць водную батарэю, як гэта працуе, гэта асобы, якія штосьці там маюць цікаўнасць, яны штосьці падаследавалі, у тым сэнсе, што пацікавіліся сваёй тэмаю. Ясна, з артыкулу мае быць зразумелым, адкуль інфармацыя, падаюцца крыніцы інфармацыі, то бок той, хто адчувае патрэбу і здольнасць расказаць, каб зацікавіць іншых, каб гэта было зразумела іншым. Яшчэ не адказала на пытанне пра памылкі ў памылцы.
У нас ёсць сетка рэцэнзентаў. Яна вядома, гэтая база, мы хочам, каб яна папаўнялася. Вось добры гэты момант, дзякуй за пытанне, калі каб гэта прагучала. Мы шукаем рэцэнзентаў, і калі у нас ёсць артыкул, мы глядзім тэму і даем яе, калі у нас ёсць рэцэнзент на гэтую тэму, каб чалавек прачытаў і крытычна і даў водгук, папрацаваў з аўтарам, калі трэба, то бок ужо беспасярэдне з ім. А калі такога няма, усе тэксты папярэдне чытаюцца, збольшага не на навуковую дакладнасць, не пад гэтым кутом, то бок, калі, напрыклад, Святлана, сустваральніца ЗІНу, чытае, яна фізыца, калі яна чытае тэкст пра фізіку, яна больш разумее, так? Яна сама можа выступаць рэцэнзентам. Вось, калі ж такога у нас няма рэцэнзента на гэтую тэму, мы бяром артыкулы, і зноў жа гэта пляцоўка, якая, калі чытачы заўважылі штосьці, можна ствараць дыялог, можна нам пісаць, мы гэта апублікуем, і такім чынам ствараць і развіваць крытычнае мысленне, развіваць культуру дыялогу як мінімум. Спадарыня Настасья, я упадабаў слоган «Беларускае не мусіць быць танным», так? А хто аўтар? Не ведаю. Можа, вы? А разбаўце, калі ласка, сваёй думкай гэты слоган. Беларускае не мусіць быць танным. Беларусы, звычайна, калі штосьці робяць і гатовыя гэта паказаць, я думаю, яны значыць, што гэта зрабілі якасна. Можа быць, не заўсёды, але мне так здаецца. У нашым выпадку, мне здаецца, мы можам сабе дазволіць гэтую сваю думку. Я яе, можа быць, аформіла такім чынам, але мы, асвятляючы сваю дзейнасць, гэта ўсё-такі не раз падкрэсліваем, што праца, мы як бы самі, мы сваю працу ацэньваем высока. І такім чынам і кошт як бы паказвае, што мы ацэньваем высока, але насамрэч тое, што адбываецца далей, тое, што гэтыя файлы кожны чалавек, дарэчы, кожны чалавек у Беларусі можа нам напісаць і атрымае PDF-версію бескаштоўна, і атрымае таксама магчымасць раздрукаваць сабе, калі захоча. Супярэчнасці з адкрытасцю ведаў гэта не стварае, а вось гэта непапулярны падыход, што праца мае цаніцца, і мы самі паказваем, мы сваю працу цэнім. Калі можна, тут яшчэ дадам да таго, што гэта, напэўна, выказванне у апазіцыю таго, што беларусы сціплыя і заўсёды саромяцца прасіць грошы за сваю працу, і часам многія ініцыятывы яны паміраюць, таму што няма за што існаваць. І у гэтым выпадку думка, напэўна, якраз такі сцвярджае ідэю пра тое, што для таго, каб беларуская супольнасць існавала і развівалася, то мусіць быць нейкая фінансавая падтрымка. Гэта пра гэта ў першую чаргу. Я маю пытанне якраз пра навуковую супольнасць вось тых людзей, якія пішуць артыкулы. Ці сустракаюцца гэтыя людзі ў фізічнай прасторы, і ці сапраўды гэта пераўтварылася ўжо, можа быць, за колькі год вашай працы ў такую фізічную суполку, ці, можа, хоць калі-небудзь вы сустракаецеся. І ці, вось, акрамя гэтага часопіса, ці маюць гэтыя людзі якую-небудзь, нейкія агульныя праекты, звязаныя з тым, што яны пішуць у часопісе? Дзякую. Ці сустракаемся?
мы вельмі за тое, за камунікацыю, за тое, каб былі сувязі паміж навукоўцамі, паміж усімі удзельнікамі супольнасці. І усімі магчымымі спосабамі гэта адбываецца. Калі хтосьці, кожны аўтар, кожны удзельнік часопісу, ён ужо робіць унёсак у развіццё супольнасці, атрымлівае часопіс, напрыклад, натуральна, над якім працаваў. Святлана вельмі намагаецца, каб перадаваць, калі гэта асоба з Варшавы, і яна з Варшавы, каб убачыцца, каб пагаварыць, каб быў кантакт з гэтым чалавекам. То бок гэта не робіцца наўмысна, але кожная магчымасць убачыцца, яна падтрымваецца, і мы хочам яе рэалізоўваць. Тут варта сказаць, што, і гэта ёсць у 8-м нумары апошнім, год таму быў першы злёт беларускіх навукоўцаў у межах супольнасці памылкі. Тады сустрэліся аўтары і мастакі зінаў, колькі на той момант выйшла, хто мог, прыехалі і сустрэліся на ўзбярэжжы Балтыйскага мора у Эстоніі. Гэта быў такі першы злёт. І вельмі файна, што ён атрымаў працяг, і фактычна гэта можна лічыць ужо і нават асобным праектам, яшчэ адным навуковым. І гэта вялікі воз, звярніце ўвагу, асобы, якія сярод іх натуральна ёсць і аўтары, удзельнікі памылкі, але аформіліся ў трошкі штосьці іншае сваё, з фокусам на штосьці іншае. І вось такім чынам стварылася штосьці яшчэ новае. Сустрэчы адбываліся, вось дзве вялікія сустрэчы у межах гэтых злётаў вялікага воза. Першы быў уласна з аўтараў і мастакоў зіну, а другі больш шырока былі запрошаныя іншыя беларускія навукоўцы, якія ў нас не друкаваліся, напрыклад. Ну і вось гэта ўжо аформілася ў штосьці іншае, то бок развілося. Дзякуй вялікі. Ці будуць яшчэ пытанні? Сталкиваетесь вы с ситуацией такой натуральной для супольнасці, што вы досыць такі ўжо працяглы час існуеце, вельмі клёва, што некія людзі сыходзяць, а новыя не прыходзяць. І вось ёсць у вас новая кроў рэдактароў, навукоўцаў, якія пішуць, так, можа, мастакоў, ці ёсць нейкі недахоп зараз этого? Дзякую, выдатна. А з мастакамі файна, няма недахопу зусім. У нас мы заўжды даём спачатку голас новым, калі у нас ёсць сталыя і аўтары, і мастакі, але калі ёсць гатовасць ад асобы, якая першы раз хоча ці намаляваць, ці напісаць, перавага даецца гэтым асобам. З мастакамі няма недахопу, гэта радасна. Мы шукаем аўтараў. І, безумоўна, зноў жа ёсць аўтары, якія гатовыя пісаць у кожны нумар. Гэта здорава, гэта ўжо пазнавальна, гэта ўжо, можна сказаць, што гэтыя аўтары маюць свой стыль, сваіх прыхільнікаў і развіваюцца. Роўна тое, што з мастакамі калі аўтар упершыню гатовы напісаць тэкст у памылку, мы бяром ягоны тэкст адразу. Але аўтараў такім чынам меней як мастакоў, і мы шукаем аўтараў. Таму расказвайце пра памылку, мы заклікаем, вось вы маеце сяброў, якія цікавяцца навукаю, расказвайце. Напісаць можа кожны, хто адчувае, што можа зацікавіць іншых.
Дзякуй вялікі. Я выбачаюся, мы ўжо мусім скончыць імпрэзу. Усе пытанні да Настасі тады ўжо ў кулуарах. Падзякуем яшчэ раз Настасі Я дзякую Кохан за працу, за цуд, які яны робяць. Дзякуй вялікі. І пытанні тады паміж імпрэзамі. А я запрашаю наступную нашу да наступнай нашай імпрэзы. Часопісы, так, калі ласка, вярніце Настасі часопісы. Прэзентацыя выдавецтва «Розум Медыа». Вельмі цешыць, што з'яўляюцца не толькі новыя кнігі, але і новыя выдавецтвы. І вашай увазе зараз якраз адно з іх. То перадаю слова, калі ласка. Добрый день. Трошки поговорим, поразважаем. Часу не шмат на такие агульные темы. Пачнем с беларускай літаратуры. Што з ёй зараз адбываецца? Дзе наша беларуская літаратура на мапе Европы ці свету? На самой справе можна сказаць, што зараз ёсць адзіная вялікая белая пляма на карце беларускай літаратуры, і, на жаль, гэта і ёсць наша родная Беларусь, таму што не то што амаль усе, а усе незалежныя сапраўдныя беларускія выдавецтвы былі проста знішчаны. Хтосьці з'ехаў, кагосьці закрылі, хтосьці паспеў уцячы, але зараз на Беларусі засталася толькі прапаганда. Ніводнага беларускага выдавецтва не засталося. На самой справе, як ні на жаль, беларускай літаратуры на Беларусі амаль няма. У свеце зараз працуе больш за 15 беларускіх выдавецтваў. Некаторыя з іх тыя, каму пашанцавала адкрыцца нанова, некаторыя новыя. Толькі ў 25-м годзе з'явілася, мусіць, 3 новых беларускіх выдавецтва, у тым ліку і наша «Розум Медыа». Чаму столькі выдавецтваў і навошта, ці трэба гэта навогул? Ну от ёсць у некага чалавека ідэя. Ён хоча яе данесці да другіх людзей, да сусвету. Што рабіць? Ну, зараз все даволі проста, так? Мы робім якую-нибудь красивую картиночку, здымак, націскаем одну кнопочку, і яна ляціць у Інстаграм. І тысячы, мільёны, і лайкаў, і хейтаў мы атрымаем. Просто данесці сваю нейкую ідэю да свету. Калі ж мы пішам тэкст, добра, але і для гэтага ёсць платформа, вялікія тэксты любяць чытаць у Фейсбуку. І нават некаторыя чытаюць Фейсбук заместа кніжак, і так і гавораць, што ўсё, што я хочу знайсці, знаходжу ў Фейсбуку. Гэта так. Але калі напісаў чалавек нешта сапраўды аб'ёмнае, калі ёсць рукапіс, ці ёсць у тэлефоне такая кнопка, каб яе можна было націснуць, і, як любое жаданне пісьменніка, ваша кніга з'явілася на кніжнай палічкі у чытача. На жаль, такой кнопкі няма. Так як карцінку ў Інстаграм ці проста які-небудзь артыкул у Фейсбук запіхнуць кнігу ў інтэрнэт немагчыма. Гэта больш складаны працэс, і ён выглядае прыкладна таким родам. Распавяду караценька. Па-першае, добра, ёсць рукапіс, гэта многа літар, многа словаў, але пісьменнік заўжды даносіць некую сваю ідэю, але яна не заўсёды выглядае добра з літаратурнага погляду. Ніводная кніжка не выходзіць без удзела рэдактара, які і спраўдзіць свежым вокам, так сказаць, увесь тэкст, удакладніць нейкія недарэчнасці, згладзіць нейкія моўныя асаблівасці і зробіць тэкст такім, каб ён лёгка, не заўсёды лёгка, але камфортна чытаўся для таго, хто будзе гэту кнігу чытаць. Але ніводны рэдактар не з'яўляецца на 100% знаўцай артаграфіі, правапісу.
Таму заўсёды ў кнігі яшчэ працуе карэктар, які выпраўляе ўсе памылкі. А калі мы кажам пра кнігі на беларускай мове, якая зараз, як ужо многа год, узраждаецца толькі, прычым не на радзіме, а таксама за мяжой, то тут правілы беларускай артаграфіі, напрыклад, класічнага правапіса, яны патрабуюць асаблівай увагі. Ну добра, ёсць у нас удакладнёны шыкоўны тэкст, але ж гэта яшчэ не кніга, гэта толькі добры тэкст. Трэба, каб кніжка была агарнута ў вокладку, і нейкі мастак намаляваў нейкі малюнак для гэтага. Ёсць малюнак, што з гэтым рабіць? Вось карцінка, вось словы. З'яўляецца яшчэ адна адзінка ў гэтым працэсе, з'яўляецца які-небудзь дызайнер, который афармляе ўсё гэта адпаведным чынам. Далей і на гэтым яшчэ мы не маем кніжкі. Далей з'яўляецца такая працэдура, як вёрстка, бо трэба спалучыць усё і падрыхтаваць да таго, каб і тэкст, і карцінкі, і дызайн той вокладкі ператварыліся ў кнігу. І на гэтым этапе ўжо можна выдаць, ну, як мінімум, кніжку электронную, якія зараз становяцца папулярнымі ўжо колькі год у свеце, але дасюль яшчэ не здолелі пераважыць класічныя папяровыя кніжкі на літаратурным рынку. Ну і пасля гэтага ўжо можна адправіць кнігу ў друкарню, каб яна сапраўды з'явілася і каб і аўтары, чытачы маглі яе трымаць у сваіх руках. І толькі тады ўжо яна там праз маркетинг, праз кніжныя крамы з'явіцца на кніжных палічках. Такім чынам у вытворчасці кнігі задзейснена мінімум 5-7 чалавек. Вось такая цікавая рэч, это калі хто не ведаў. Ну добра, гэта мы разабралі. А як выбраць выдавецтва? Як я сказаў, толькі беларускіх, іх можа 15 ці ўжо 17 працуе. Тут все проста. Для аўтара можна браць і адсылаць свой твор адначасова ва ўсе выдавецтвы. І тое, якое зацікавіцца, з якім аўтар захоча працаваць, тое і будзе рабіць яго кнігу. А аўтары часам апасаюцца, што адправіў рукапіс і нехта яе выдадзе, адбярэ аўтарскія правы, і як потым што з гэтым рабіць. Ну, гэта нават проста вырашаецца, таму што аўтар заўсёды застаецца аўтарам свайго тэксту. І ніхто ніякія аўтарскія правы яго адабраць не можа. Не буду казаць пра ўсіх, трошкі раскажу, а чым наша новае выдавецтва можа адрозніваецца, можа падобнае да іншых. Ну, па-першае, мы сапраўды заяўляем, што мы вольныя і незалежныя. Чаму? Это не толькі адчуванне, што вось я з'ехаў нарэшце ў міграцыю і пачуў сябе такім вольным і незалежным. Да? Мы на сённяшні дзень не залежым ні ад спонсараў, ні ад якой дзяржавы, не гледзячы на тое, што ў Польшы знаходзімся, залежнасці ад польскай дзяржавы не адчуваецца. Да? Таму мы можам сапраўды рабіць, што хочам, і працуем амаль без цэнзуры. Гэта не значыць, што мы нецэнзурную лексіку ў кнігах ужываем. Гэта значыць, што мы не закладаем туды аніякай дадатковай ідэалогіі ці не ўбіраем яе наадварот, акрамя той, якую хацелі сказаць нашы аўтары. Другое адрозненне так. Усе нашы аўтары беларусы, так, жывучыя ў розных краінах свету, некалі з'ехаўшыя з Беларусі, хтосьці можа яшчэ не з'ехаў. І ўсе нашы супрацоўнікі, так сказать, партнёры, якія працуюць, і мастакі, і рэдактары, і перакладчыкі, усе таксама беларусы. То есть мы выдаем кніжкі беларусаў, па-першае, для саміх беларусаў і рукамі тых самых беларусаў. То есть мы на 100% беларускі прадукт, як любяць казаць у нас на радзіме. Тэма наших кніг таксама асабістая, то есть, як я уже сказал, мы займаемся там перакладамі важнай справы вядомых твораў, вядомых пісьменнікаў. Мы выдаем кнігі на складаныя тэмы. Вот сёння падыходзіў чалавек, мы пагутарылі, ён кажа: а якую з вашых кніжак я магу ўзяць і ў Беларусь адвезці?
что-то мы памеркавалі, я кажу, ну можа гэткую танюткую, тут пра каханне нічога такога няма, там толькі трошки пра эміграцыю. Вот, а астатняе кажу, ну калі сильно захаваеце там як цыгареты в одном багажніку, тады так. Так, это не тому, что так склалось, это, можно сказать, такі выбор свядомы, тому что ёсць тэмы, пра якія ну нельга маўчаць, і зараз я трохі раскажу, калі пра кніжкі зразумееце. Працуем мы актыўна 6 месяцаў з мая, і за гэтыя 6 месяцаў здолелі выдаць 6 кніг, 4 з которых ужо перакладзеныя на беларускую мову. Так, адбываецца, што аўтары, хоць усе беларусы, но усе ведаюць, што у нас там якая сітуацыя з мовай у краіне, таму многія ўсё жыццё размаўлялі па-руску, і не люблю казаць па-расейску, заўсёды кажу па-руску. І толькі выехаўшы ў эміграцыю, сталі зноў вяртаць свае карані, вяртаць сваю мову. Таму кніга арыгіналу, так сказаць, мова арыгіналу нашых кніг заўсёды пакуль што руская, але мы перакладаем тое, што лічым вартым перакласці. Выдаем кнігі в электронным фармаце, хто любіць чытаць электронныя кніжкі. Усе кніжкі робім print on demand, так званы фармат замовы па патрабаванню, і друкуем наклады тутака ў Польшчы, і яны ўжо пачынаюць з'яўляцца ў польскіх крамах. Трошкі пра нашыя кнігі. Першая, якая вот у маі і выйшла, это такі жанр, які адраджаецца, можна сказаць. Зараз некалі ўсе чыталі кнігі расійскіх дысідэнтаў, савецкіх дысідэнтаў. Зараз, на жаль, наша краіна адраджае зноў гэты турэмны жанр. Это аўтафікшн, напісаны былым палітвязням, хаця я лічу, што былых не бывае. Кніга, якая гаворыць о том, што ніхто не перагарнуў ніякую старонку, у якой успамінаецца непасрэдна 20-й год, як людзі выходзілі на працесты, што тады адчувалі, як супраць іх потым запускалі крымінальныя працэсы. І ўсе гэтыя ўспаміны ўжо з вуст аўтара мы чуем, калі ён успамінае гэта за кратамі. Не проста так карцінка на вокладцы, гэта там, як кажуць, там від з акна. Вось. І затым кніга пераходзіць у фармат расповеду, гісторыяў і самого аўтара, і тых, хто з ім сядзіць, караценькія такія споведы розных герояў, але большасць которых апынуліся ў гэтых нежаданых месцах па артыкуле крымінальным 342, который, собственно, і лёг у назву гэтай кнігі. Ну і каб трошки зразумець, зараз тут гук павінен быць, пару радкоў з кнігі. Беларусы не кажуць правы чалавека, свабода выбару, свабода меркаванняў. Беларусы кажуць не для волі панскія двары, не для шчасця турэмныя муры. А ў кнізе знойдзем такія радкі. У цішыні і адзіноце замкнёнай прасторы, калі ніхто і нішто не адцягвае ўвагу, абвастраюцца усе органы пачуццяў. Асобнай увагі заслугоўвае пах, дакладней смурод. Пры першым заходзе ў камеру, калі за мной за ляскам металёвых замкоў зачыніліся дзверы, шчыльны, тугі, густы і цяжкі смурод разануў па носе і вачах. Прытхлы водар мачы, поту, страху, болі, ненавісці, і Бог ведае, чаго яшчэ наваліўся і практычна збіваў з ног. Здавалася, што ў гэтай газавай камеры немагчыма пратрымацца і 15 хвілін. Проста няма чым дыхаць. Але ж усё адносна. І наколькі моцныя здольнасці да адаптацыі ў чалавечай істоты. Да канца другога дня знаходжання тут проста перастаеш заўважаць, што замест кіслароду дыхаеш нейкай смярдзючай сумесю.
Ну і сапраўды мэта гэтай кнігі, каб, што называецца, не забывалі, каб помнілі, як яно адбывалася, як яно, на жаль, працягвае адбывацца, таму што не спыніўся пераслед па гэтых справах. Другая наша кніга таксама на турэмную тему, але яна трошкі іншая. Гэта дакументальная публіцыстыка, дзе сабраныя факты аб усіх вядомых фактах пераследу беларускіх відных бізнесменаў падрабязна за апошнія 10 гадоў у храналагічнай паслядоўнасці. Люди никогда не вспомнят наши звонкие смешные имена. Теперь их помнит только тишина. Ну, калі мы заглянем у змест гэтай кнігі, яна по-руску написана, тому што дакументалістыкай, перакладам мы не займаліся, пакуль такого запыта не было, то нечакана знойдзем многа імён і прозвішчаў, якія, можа, і не ведалі, што ў гэтым спісе ёсць. Калі раз, два, тры там, на год попадаецца якая-нибудь навіна на порталах інфармацыйных, это адно ўспрыяцце. А калі ты гартаеш гэтыя старонкі і глядзіш цалкам на карціну, на гэтыя чорныя страніцы беларускага бізнеса, вот калісьці там у 90-х былі жоўтыя страніцы, старонкі беларускага бізнеса, цяпер ёсць толькі чорныя старонкі, то ўсе гэтыя прозвішчы, ну, робяць уражанне. То есть сапраўды гэта гісторыя беларускага рэкету, які працягвае адбывацца, і кніжку эту можна не пераставаць было пісаць, і можна рабіць другое выданне, уже амаль 5 цікавых крымінальных спраў з'явілася, і там на днях яшчэ новыя. Да? Это, на жаль, бесканечная гісторыя, якую таксама патрэбна захаваць. Незвыклая кніга для беларускай літаратуры, таму што жанравыя кнігі сталі з'яўляцца ў нас толькі нядаўна. Это навуковая фантастыка, навукова-фантастычная повесть. Як я сам это называю, это Кір Булычоў для дарослых. Таму што гэта сапраўды кніга месціць у сабе ўсё. Тут ёсць і касмічныя героі, тут ёсць і падарожжы праз прастранства і час. Тут ёсць і паралельная рэальнасць. Тут ёсць і будучыня. Дарэчы, дзеянне ў кнігі адбываецца недзе пасля 2065 года, то есть такое недалёкая будучыня. Але Беларусь там не толькі вольная, свабодная ад дыктатуры краіна, але і краіна номер 1 в свеце у тэхнічным прагрэсе, у гуманітарным прагрэсе. І это такая пазітыўная кніжка. На жаль, яе тоже нельга весці ў Беларусь, то толькі за адную фразу, што там якімсьці годзе беларускае грамадства знішчыла дыктатара і стала вольным і закрыла страну купалам. Толькі за гэта яе забароніць. Але кніга цікавая, яна дорыць надзею, яна зусім не змрочная і чытаецца на адным подыху. Аўтар, дарэчы, беларус, які жыве зараз у Іспаніі, тут не паспеў, я нешта спрабаваў, бо ў кніжкі ёсць яшчэ і верш яго аўтарства, але вось па-рускі запісаны ёсць, а па-беларускі ён толькі вот мне паведамленне прыслаў, кажа, 30 раз спрабаваў запісаць, нешта не магу, можа к Варшаве адбудзецца, але паслухайце, думаю, чуваць будзе. Моя борьба умрет со мной. Не раньше и не позже. Она готова, рвется в бой, но вырваться не может. Она от тех отделена стеной непонимания, кто ставит во главу угла отсутствие желания. Желание что-то изменить, улучшить мироздание, создать, построить, научить, убрать с земли страдания. И вроде лидер, офис, штаб, и вроде шум и шорох. Не продается дохлый краб, да и подмогу ж порох. Не делают вреда, и их не хочется порочить. Ведь тут-то вроде как туда, а вроде как не очень. Я знаю как, и я готов. Борьба вот-вот прорвется, но, к сожалению, план таков. Скорее всего, придется так и остаться за стеной. Но все-таки, похоже, моя борьба умрет со мной. Не раньше и не позже.
Аўтар, дарэчы, вядомы беларускі доктар, працуе зараз у Гішпаніі, хірург, траўматолог, і ён прыедзе на варшаўскую імпрэзу прадмовы, і з ім можна будзе паразмаўляць асабіста, і ўжо да Варшавы будзе надрукаваны таксама і беларускамоўны наклад кніжкі. Таксама, можа, не звыклы, можа, ўжо звыклы жанр, гэта жорсткі сатырычны гумар, як я называю, перададзены ў фармаце п'есы. П'еса абсалютна ўжо гатовая да тэатральнай пастановы. Тутака ўзгадваюцца і такія сабраныя вобразы герояў, і можна згадаць кагосьці асабіста з беларускіх дзеячаў. Тут гаворыцца пра горад Талачын, пра вертыкаль улады і пра тое, як робяць зараз свой кар'ерны рост, як можна рабіць свой кар'ерны рост у беларускай рэчаіснасці. Кніга напісаная з вельмі цікавым гумарам, вельмі лёгкай падачай ад аўтара. Аўтар дастаткова вядомы некалі беларускі журналіст, які працаваў у музычнай газеце. Зараз ён эмігрант, жыве ў США, але працягвае быць часткай музычнай супольнасці. Вось, і, дарэчы, 15-го праз тыдзень будзе прэзентацыя там у Амерыцы кнігі на канцэрце НРМ, наколькі я ведаю. Вось, чытаецца, я не ведаю, ну не, я за дзень не прачытаеш, бо трэба рабіць перапынкі, каб спыняць прыступы хохату. Яшчэ адна кніжка, яна таксама ёсць, на рускай мове ўжо ёсць, беларускі наклад друкуецца. Другая тема, гэта кніга «Каб парэфлексаваць». Я эміграцыя, такое нескладаная назва, нескладаны тытул, але тут усе мы тут знаходзімся, не ведаю, ці ёсць тут госці, хутчэй за ўсё, усе мы тут уже эмігранты. Эмігрант кожны праходзіць па коле, праз свае траўмы, праз свае крызісы, там колькі месяцаў, колькі наступных месяцаў, колькі год, і ўсё гэта дастаткова падобнае адно ў аднаго. І калі чытаеш гэту кнігу, ну, я яшчэ не свядомы эмігрант, бо я менш за год толькі як у эміграцыі, так сказаць. Таму я толькі ў пачатку кнігу свае флешбекі атрымаў, але разумею, што ў будучым ўсё лепей і лепей, ўсё лягчэй і лягчэй праходзіць гэтыя крызы. Аўтарка, эмігрантка маладая, ёй усяго 25 гадоў, але яна ўжо 7 гадоў у эміграцыі ад сваёй паўналетнасці, і яна з'яўляецца выпускніком філалагічнага факультэту, дарэчы, акадэміі, дзе мы знаходзімся, універсітэта, тачней УАМ, і это для яе родныя сцены, альма-матэр. Таму яна валодае добра мовай і перадае ўсё праз простыя даступныя словы. Кніга вельмі цікавая, доўга распавядаць не буду. У 14:10 яна сама у зале Б на прэзентацыі гэтай кнігі пра яе раскажа. Вось. Так, ось можете яе пазнаць па фатаграфіі. Што ў нас плануецца? 6 кніг гатова. Зараз у працы такі вялікі цікавы праект. Таксама кніга пра турму. Это, я яшчэ так не казаў, але для сябе ўжо разважаю. Это калі ўзяць, спалучыць адначасова нашу раз, два, тры, 4, 2 і крыптаствалы, здавалася б, зусім розныя жанры, то атрымаецца, як я правёў гэта лета. Кніга напісаная Антонам Беляевым, таксама, можа, хтось ведае гэтага дзеяча, ён быў праграмным дырэктарам, прадзюсарам беларускага радыё, таксама ў 22 годзе загрымеў, прычым па наіўнасці двойчы, ў 22 і ў 23 у турму па артыкуле 3.4.2, адседзеў там, але тое, як ён апісвае свой досвед, гэта сапраўды цікава. Калі я чытаў гэты рукапіс, я дважды яго перачытаў, каб зразумець, няўжо гэта такая выдатная рэч можа атрымацца. Это спалучэнне такого стылю Ільфа, Петрова, Зошчанкі, з такім гумарам ён апісвае сваё прабыванне ў цюрэмных засценках, што нават ёсць задавальненне ад чытання, якое пранікае ў цябе разам з жахам ад таго, што там атрымліваецца.
Спадзяюся, што напрыканцы года ці ўжо на пачатку 26-го яна выйдзе і будзе вельмі цікава яе чытаць. Вось такія планы. Дзе набыць нашы кнігі, зразумела, праз сайт. Электронны і print-on-demand даступныя праз усе міравыя агрэгатары, і Apple Book, і Amazon, і гэтак далей. І некаторыя з друкаваных выданняў ужо ёсць, напрыклад, у кнігаўкі, самай вядомай краме, можа, у Варшаве, у Андрэя Янушкевіча. Ну і зразумела, тут на фестывалю зараз все есть. Важны аспект, пра які трэба сказаць, таму што мы працуем са складанымі тэмамі, таму бяспека з'яўляецца мэтай номер 1. Так, некаторыя аўтары выдаюцца пад псеўданімам, некаторыя пад уласнымі імямі, хто ўжо не баіцца. І калі хтосьці хоча даслаць рукапіс, ёсць Telegram, ёсць шыфраваная почта ProtonMail, таму, па-першае, мы блюдзем бяспеку. Чытачоў также блюдзем, замаўляючы нашы кніжкі, ніколі там не відаць, што нейкі плацёж пашоў на Розумедзіо. Гэта звыклыя міравыя платформы, дзе вы невядома, што заказывалі, ці там на Allegro, ці дзе яшчэ. Таму гэта бяспечна, але ў Беларусі я б іх усё ж не вёз. Ну і заклік да ўсіх, таму што я лічу, што ў кожным чалавеке жыве і вызравае як мінімум адна кніга, і калі вы гэта адчуваеце, выпускаеце яе на волю, таму што яшчэ адна асаблівасць нашага выдавецтва, мы гатовы патраціць шмат часу, каб апрацаваць нават дастаткова сыры тэкст, таму што калі вы заўважылі, то няма вядомых імёнаў, усе нашы аўтары, яны па-свойму дэбютанты, не гледзячы на тое, што имеюць свой жыццёвы досвед і нейкі да гэтага там значны. Прытым это ў ўсіх першая кніжка, таму ну, это наша такая, громка скажу, місія адчыняць дзверы для новых аўтараў у свет беларускай літаратуры. Все, на гэтым усё. Дзякуй. Падзякуем спадару Павлу. І, канешне, ваши пытанні. Ці мае хтосьці пытанні? Вы правильно сказали, што ўжо выдавецтва вельмі шмат, і апошнім часам, можа быць, іх менш стала з'яўляцца, але ўсё роўно, як сказали, з'яўляецца. Як вы ідэнтыфікавалі тое, што ёсць прагал, ну, скажем, на беларускім кніжным рынку у эміграцыі? Окей, можа быць, тут рынок занадта, іншае слово. Ну, вот, як вы ідэнтыфікавалі прагал, як вы вызначаеце сваё выдавецтва у параўнанні з іншымі тады? Ну, я на самой справе стаў шукаць, што ж пачытаць, да? І на самой справе, ну, я таксама маю уласны не самы прыемны досвед, скажем так, не просто так я эміграваў, і не просто так мне прыйшлося чакаць там некалькі гадоў магчымасці выехаць. І акрамя, напрыклад, Дэкамерона Максіма Знака, да, і таго, што, напрыклад, ну, людзі чытаюць у турме, там Віктара Франкла, там, зразумела, і так далей, а няма такой літаратуры, да? І няма, і пра гэта не пішуць, а гэта патрэбна. Таму што калі я стаў, пераехаўшы сюда, чуць ад людзей, якія тут ужо 3, 4, хтосьці 5 гадоў, а я яшчэ такі свежы прыехаў, і яны такі кажуць, ну, уже трэба ўжо расслабіцца, жыць сваё жыццё уже, я тут строю дом, а я там бізнес запусціў, а ты які бізнес будзеш запускаць? Я говорю, какой бізнес? Да? Я не хочу нават пасля ўсяго гэта думаць ні пра які бізнес. Да? Што значыць жыць сваё жыццё? Я кажу, а там што? А там людзі засталіся, хтосьці не можа выехаць, да? Хтосьці баіцца. І мы зараз перагарнулі старонку, атрымліваецца, што тыя, хто ўехаў, взялі, перагарнулі старонку, да? А тыя, хто астаўся там на той старонкі і жывуць. Да? І я думаю, што ну, гэта справа там такая, каб не забываць і каб не паўтараць. Да? Таму першыя кніжкі пашлі менавіта пра тое. Да? І таму што ну, з некаторымі на гэтых старонках я некаторых людзей ведаю асабіста, хто там, да? Некаторых добра ведаю, з некаторымі потым ужо тут сустрэўся. І пра гэта трэба казаць. Нават калі яны думаюць, што усе хочуць забыць гэты досвед, гэта зразумела, але для тых нават, хто там не быў, яго нельга забываць. Таму ну, я лічу, на гэтыя складаныя тэмы трэба
размаўляць і даносіць гэту мысль. Дзякуй. Яшчэ пытанні? Слухайте, ну выдатнае беларускае слово на самой справе. І спачатку, сапраўды скажу, спачатку было розум паблішер, была такая ідзея, ну, красіва, паблішер, але потым, калі я зарэгістраваў доменнае імя розум медіа, мне паказалася, што так прыемней, не трэба нешта шукаць, і я змяніў на медіа. А розум выдатнае беларускае слова, у якім спалучана адразу шмат сэнсаў. Так, для прыгажосці. Не ва ўсім трэба шукаць сэнс. Дзякуй вялікі. Ну і першая кніга была ў Манскага. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Павал. І не разыходзьцеся, зараз яшчэ адно беларускае выдавецтва пра сябе будзе расказваць. Дзякуй, запрашаем на стэнд. Запрашаю да стэндаў набываць новыя кніжкі. Дзякуй вялікі. І зараз пашукаем нашых новых выступоўцаў. Калі ласка. Зараз вашай увазе прэзентацыя яшчэ аднаго выдавецтва. Мяне няма. І Павел Антіпаў і Цімур Кудзеліч якраз распавядуць пра тыя кніжкі, якія найбольш, напэўна, карыстаюцца попытам. І чаму гэта так, калі ласка? Працуе? Так. Вітаю, паважаныя сябры. Давай я пачну, напэўна. Да, я на правах модератора. Так. Вось, мы заявіліся з такой дзесьці правакатыўнай тэматыкай, бестселерамі няма, што такое бестселеры ўвогуле беларускай літаратуры, можа, не да канца зразумела, але мы захацелі паразважаць, чаму некаторыя кнігі карыстаюцца большым попытам, як мы гэтым карыстаемся, ну і чаму гэта важна. Да. Вось. Так. Ну, мы просто, у нас ёсць лічбы па гэтых кніжках, і мы можам вам на аснове этого штосьці нейкія высновы зрабіць. Так. І кніга, якая ўвогуле дала пачатак нашаму выдавецтву, мяне няма, адразу стала нашым бестселерам, таму што, зрэшты, не было з чым параўноўваць. Але яна прадалася лепш, чым мы чакалі. То бок нават давялося адразу павялічваць наклад. Гэта цікавая з'ява, як на мяне, што перавыданне кнігі праз 25 гадоў пасля першага выдання адразу так добра разыходзіцца яшчэ ад невядомага выдавецтва, неіснуючага. Ну, мы насамрэч нават не ведалі, чаго чакаць ад гэтай кніжкі, і мы рабілі проста гэтае выдавецтва і думалі, ну, 100 экземпляраў гэта будзе наш паталок, гэта будзе вельмі класна. Але адразу на перадзамовах ужо было 200 экземпляраў. І калі вось я з Андрэем Янушкевічам размаўляў, ён сказаў, 200 гэта добра. І я тады поняў, што гэта, напэўна, гэта пачынае тут пахнуць бестселерам. Вось. І, ну, увогуле пра лічбы, што можна сказаць, што, ў прынцыпе, для нашага выдавецтва, я не знаю, як для іншых выдавецтваў, але для нашага выдавецтва 1000 прададзеных асобнікаў, гэта, ў прынцыпе, ўжо бестселер. І у нас ужо некалькі кніжак набліжаецца да гэтай лічбы. Ну, і адна ёсць, але пра яе трошки попазней размаўляем. Вось, мне і ў справе Акудовіча цікава тое, што мы падводзім вынікі, напрыклад, месяцаў, што ў нас лепш прадаецца, і Акудовіч трымаецца ў топах дагэтуль. Напрыклад, у кастрычніку ён увайшоў топ продажаў, то бок гэта доўгагуляючая кніга, і яна ўвайшла, пэўна ж, ужо ў класіку беларускай літаратуры і думкі, але не губляе сваёй актуальнасці. Цікава, як так сталася, вось як ты, Паша, думаеш, філасофія эсэ, чаму ўсё яшчэ карыстаецца попытам?
Ну вось чаму менавіта гэта кніжка, ну тут напэўна шмат фактараў сышлося, так. Па-першае, ну гэтую кніжку даўно не перавыдавалі, па-другое, Валянціна Кудовіча ведаюць усе, і канцэпт мяне няма, гэта даволі папулярны канцэпт. Нават зараз мы гарталі адну з кніжак, якая выйшла там у 2004 годзе, там ужо быў жарт на тэму таго, што нейкая татуха, мяне няма, хтосьці там сябе гэтую татуху выбіў. Вось, і ну, у сэнсе гэты канцэпт, ён, ну, ёсць такія рэчы, да, якія ўваходзяць у ідэнтычнасць, да, там, ну, не ведаю, там, народа, нацыі, там вельмі гучныя словы, але вось, ну, у беларусаў гэтыя рэчы, яны вось, у прынцыпе, іх не шмат, і новых з'яўляецца не так шмат. Вось, і вось мяне няма, мне падаецца, гэта, ну, такі кандыдат на нешта, што звязанае з беларускай ідэнтычнасцю. Вось, і нават, я не ведаю, можа шмат людзей купляе гэтую кніжку, не ведаючы, што там унутры, просто, ну, там, штосьці чуўшы пра Кудовіча і пра яго гэты канцэпт. Так, добра. Ну, тут яшчэ цікава, што так, яна даўно не перавыдавалася. З аднаго боку хтосьці, напэўна, чакаў, а з іншага боку 25 гадоў пра яе не так шмат размаўлялі. Вось, таму таксама цікава, як тут можна заляцець. Пра канцэпт размаўлялі заўсёды. Гэта быў заўсёды жарт паўсюль, дзе я быў. Вось, але, ну, можна пашыраць гэта, ну, распавядаць пра канцэпт, але я не ведаю, мы тут больш пра кніжкі гаворым, таму давай, напэўна, проста, да, пойдзем далей. Але, ну, мне падаецца, Кудовіч гэта заўсёды хіт. Так, направду, але гэты хіт перабіў Сергей Краўченка, прынамсі па продажах. Адразу ж. І зараз гэта самая топавая наша па продажах кніга, ўжо больш за 1000 асобнікаў прадалося. Ну тут, мне здаецца, з'ява такая, што сапраўды доўга людзі чакалі таксама кнігу ад спадара Краўчанкі. У яго ёсць ягоная фан-база, вельмі актыўная. І гэтая кніга, магчыма, зараз ўжо трошкі горш ідзе па продажах, але ўсё яшчэ няблага. Вось тут мы намацваем нейкую, мне здаецца, сцягу. Гэта аўтафікшн, паэтычны аўтафікшн. Як ты думаеш, гэта таксама паўплывала на добрыя продажы? Ну, вось тут вельмі цяжка казаць, што менавіта паўплывала, ну, бо большасць нашых кніжак гэта так званы аўтафікшн, пра што зараз кажуць, ну, гэты стыль так называюць. Вось, і, ну, у сэнсе, сярод гэтых, тое, што мы выдаем аўтафікшн, ну, і тут тады не дзіўна, што бестселлеры сярод гэтага аўтафікшна з'яўляюцца. Вось, то бок мы, у прынцыпе, ну не тое, што мы спецыялізуемся на аўтафікшане, але аўтафікшн гэта тая мова, якой зараз размаўляе час, нам так падаецца, і гэта тая мова, якая, ну, зараз штосьці нам кажа пра, ну, пра сучаснасць. Вось, і таму і шмат кніжак у нас, у прынцыпе, можна маркіраваць як аўтафікшн. І ці то тое, што гэта вельмі адлюстроўвае зараз час, робіць гэтыя кніжкі папулярнымі, ці то проста у нас такое папулярнае выдавецтва і нашыя кніжкі папулярныя. Тут уже не ведаеш, што сказаць. Але я думаю, што, ну, што цікаўнасць да жанра аўтафікшн менавіта ў тым, што гэты жанр зараз адлюстроўвае час. Ну, вось у дачыненні да кніжкі Краўчанкі «Забыць в электрычке». Нават цікава, ці адлюстроўвае ён цяперашні час, можа, больш мінулы час. Як ты думаеш, все ж такі гэта зацемкі розных гадоў нейкай папярэдняй эпохі? Ты кажаш, што гэта до 20-го. Ну, мне падаецца, што эпоха так хутка не сыходзіць. Вось. І все ж такі гэтыя зацемкі, яны все ж такі крыху пра наш час, да, ўсё ж такі, ну, людзі, калі будуць казаць пра 10-й, 20-й, пасля, там, ужо, там, не ведаю, 30-й, 40-й, для іх гэта будзе адзін час. Ясна, ну, мы ведаем слом, мы ведаем, як ён пачынаўся для нас 20-го, для свету ён там з 22-го пачынаўся, да, ну, у сэнсе, ён пачынаўся задоўга да таго, вось, і ў сэнсе
тое, калі гэтыя кніжкі былі, ну, калі яны пісаліся, ну, пра які час яны пісаліся, гэта ўжо быў пачатак гэтага злому. Вось, таму мне падаецца, што ўсё ж такі тут пра сучаснасць гэта ўсё яшчэ вядзецца. Добра, дзякую. Окей, мы зараз такім галоўным чынам размаўлялі пра сутнасць кніг, чаму людзям яны цікавы, нашым чытачам, і менш размаўлялі пра тое, як мы іх падаем і прадаем у тым ліку. І вось наступны кейс, дзе, можа, не так удала спрацавалі, але потым выправіліся, гэта запуск 3 кніг адразу, і тады мы прэзентавалі гіброідаў, Чорны лес і Варшаву, і выбуха не здарылася, як мне здаецца. То бок тут ёсць таксама і вымярэнне таго, як мы прадаем гэтыя кнігі, праўда? Так, гэта такая больш тэхнічная частка, напэўна, выдаўцам гэта цікавей будзе пачуць, чым чытачам, але чытачам, магчыма, таксама. Рэч у тым, што кніжку не проста трэба выдаць, да? Пра яе трэба расказаць, яе трэба прадставіць. І, у прынцыпе, мы заўважылі гэта на сваім досведзе, што тыя кніжкі, якія мы спачатку кажам, вось яны ў нас рыхтуюцца, рабіце перадзамовы, гэтыя кніжкі пра гэта. Потым мы думаем, да якіх СМІ можна пайсці. Гэта, у прынцыпе, ну, мы можам сабе такі падыход дазволіць, бо мы невялічкае выдавецтва, мы пакуль што не жывем з таго, што мы зарабляем толькі на кніжках. Вось, і мы, у прынцыпе, можам засяродзіцца на адной нейкай кніжцы падчас нейкага перыяду, там, месяц ці 2. Вось, і мы, звычайна, проста мы бачым, што калі мы даўжэй распавядаем пра кніжку, гэта лепш для кніжкі, і яна тады лепш прадаецца. Вось, і вось, ну, вельмі важны гэты момант перадзамовы, таму што мы бачым цікаўнасць людзей да гэтай кніжкі, і можам пралічыць прыкладна першы тыраж. Вось, і, ну, увогуле, карацей, вось гэта ўся размова пра кніжку на працягу там месяца-2, гэта вельмі добра адбіваецца на першым накладзе і на пазнавальнасці кніжкі. Гэта мы бачым, вось, ну, проста у нас ёсць прыклады. Слухай, окей, у дачыненні да гэтага можам з табой абмеркаваць. Ці можна ўсё ж такі сказаць, што падыход да распаўсюду ў кожнай кнігі мусіць быць унікальным, ці ён проста мусіць быць асобным? Вось як ты думаеш, мы прасоўваем кнігі унікальна на розныя аўдыторыі, праз розныя медыа? Ну, я думаю, што мы прасоўваем на розныя аўдыторыі, таму што мы, ну, па-першае, напрыклад, кнігі людзей, якія там, напрыклад, жывуць у Беларусі, іх нельга прасоўваць у некаторых медыа. Гэта зразумела. Да. Па-другое, ну, ўсё ж такі мы таксама выбіраем, якое медыа можа быць зацікаўленым у той ці іншай кніжцы. Вось, таму, ну, в прынцыпе, такі розны падыход. Вось. Ну, але, ну, неяк спрацоўвае. Ну, з гэтага бандла, калі мы выдавалі 3 кнігі адразу, выбілася добра ў продажу, і таксама можна назваць бестселерам, ці кніга, якая падыходзіць да гэтага статусу. Гэта кніга «Чорны лес» Тоні Лажден. Мне здаецца, што яна акурат вывезла на вялікай медыа прэзентацыі, скажу так. Яна асвятлялася ў медыа, была вялікая падтрымка, электронная кніга ў тым ліку. То бок, ўсё ж такі, трэба, напэўна, асобна іх выдаваць, так? Да, конечно, трэба асобна выдаваць. Я не ведаю, можа, мы там пра лічбы нейкія пагаворым, калі каб было зразумела, што мы лічым бестселерам. Ну, давай, мы так трошкі прайшліся, то бок для нас галоўны бестселер — гэта Краўченка, які перакрочыў 1000 асобнікаў. Для нашага невялікага выдавецтва яшчэ это ўвогуле вялікія лічбы. Ёсць некалькі асобнікаў, некалькі кнігаў, якія падбіраюцца да гэтых лічбаў. Уласна, Тацяна Заміроўская. Ёсць нейкія кнігі, якія перакрочылі 500 прададзеных асобнікаў. Мы іх таксама лічым бестселерамі.
своеасаблівымі. Вось. Неяк так, давай адразу да еўрыдыкі, напэўна, перайдзем. Таму што гэта такі вельмі паспяховы кейс, і тут мне здаецца, напрыклад, вельмі шмат у чым нам дапамагло тое, што мы вярнулі беларускую аўтарку ў беларускае выдавецтва. Яна прыцягнула шмат сваёй аўдыторыі, шмат увагі, і класна, што гэта адбылося менавіта у беларускім выдавецтве, а не ў нейкім іншым. Вось еўрыдыка зрабіла выбух на першым этапе. У нас 70 папярэдніх замоваў за сотні. Яна сабрала так агулам 200, то бок это вялікія лічбы. Дзякую і кнігарням, якія нас падтрымалі, адразу паверылі ў гэты тайтл. То бок мне здаецца, што тут згуляла прозвішча у тым ліку, і, магчыма, тэматыка, зноўку эсэ, аўтафікшн, штосьці на памежжа. Неяк так? Тут таксама, мне падаецца, шмат фактараў сышлося, так? Бо, ну, па-першае, адна з задач выдавецтва «Мяне няма» — гэта вяртаць тых літаратараў беларускіх, якіх вымывае ў іншыя літаратуры. То бок Заміроўская ўжо адной нагой была у прынцыпе, там нават практычна двума нагамі была ўжо ў расійскім кніжным полі. У яе там выходзілі кніжкі, там была папулярнасць. Ясна, што і беларусы куплялі гэтыя кніжкі, але ўсё ж такі гэта былі расійскія выдавецтвы. І гэта такая штука, што мы лічым, што не трэба раскідвацца нашымі аўтарамі, не так у нас іх шмат. І трэба іх вяртаць, вось як мы Владзіміра Казлова таксама перад еўрыдыкай выдалі. Вось, таксама мы вырашылі выдаць Заміроўскую. І гэта, то бок, «Мяне няма», Заміроўскай не было ў беларускім кнігавыдавецтве, а зараз яна ёсць. Плюс гэтай бы кніжкі не было ўвогуле, калі б мы не прапанавалі менавіта гэтую кніжку выдаць, таму што яна, Тацяна, не хацела, раней не выдавала сваю эсеістыку і ўвогуле не лічыла, што гэта варта выдавецтва. І таму тут такое дабл «Мяне няма», што не было ў кнігавыдавецтве, у літаратуры беларускай, не было, в прынцыпе, ідэі ў яе гэта выдаць, яна не верыла ў поспех гэтага. Плюс, напэўна, можа, адыграла ролю тое, што даўно ў яе не выходзілі кніжкі, і яе публіка чакала, што кніжка выйдзе. І вось калі яна выйшла, гэта было добра, таму што таксама планавалася яе кніжка ў расійскім выдавецтве, але яна тады там яны яе доўга рыхтавалі. Вось, і таму гэта была, в сэнсе, тут бінга ўсё сышлося. І было шмат замоваў, і ў сэнсе людзям вельмі закаціла гэтая тэматыка, і Таня зараз таксама думае, і перакладацца і на беларускую, і піша апавяданне, стала пісаць на беларускай, хаця яна і раней пісала. Але такое вяртанне ў беларускую літаратуру адбываецца таксама праз гэтую кніжку. Таму што яна бачыць, што гэта папулярна, і што тут таксама можна штосьці рабіць. Так, што я прачытаюсь. Тут. Добра, і наступны тайтл у нас добра пайшоў. Там пытанне ёсць. О, так. Ёсць яе класны роман «Смерти нет», который вышел по-русски, который снимается часто уже в русской литературе. Ці ёсць нейкая магчымасць яго пераўлашчыць беларускаму кантэксту, не ведаю, перакласці, выдаць у беларускім выдавецтве, забраць яго назад? Пытанне я просто паўтаруся для трансляцыі, пра роман «Смерти нет» Тацяны Заміроўскай, ці можна яго перацягнуць у беларускі кантэкст. Мне падаецца, што ў прынцыпе тут ёсць праблема, відавочная праблема правоў, таму што я думаю, што правы прададзены на некалькі год ужо на гэты роман на расійскі рынок, і трэба яго там перакупляць будзе. Вось. Па-другое, у прынцыпе,
мне падаецца, калі так побач гэтыя кніжкі ідуць рускі пераклад і ну, руская версія, дакладней, і беларуская версія, гэта ну, не на карысць будзе для накладу беларускага. Таму лепш, каб яна адразу напісала штосьці яшчэ менавіта на беларускі рынок, на беларускай ці там, на рускай, ці там перакласці потым. Вось, таму што ну, Тацяна звярталася таксама до нас, яна хацела зрабіць зборнік апавяданняў у нашым выдавецтве, але ён бы дубляваў зборнік апавяданняў, які плануецца ў расійскім выдавецтве. І нам падаецца, што ну, неяк так і там выдавацца, гэта не вельмі добрая ідэя, гэта не, ну, баімся, што гэта не будзе бестселерам у такім выпадку, таму гэта важна. Ну так, мне здаецца, што роман «Смерці нет», ён прадстаўлены у беларускай літаратуры, так ці іначай. Ён існуе дзесь у нашым поле. То бок было б прыемна, калі б гэта яшчэ і было беларускае выдавецтва, але тут няма такога наўпроставага запыту, насамрэч вялікага, так ці іначай. Ну, беларускі чытач можа купіць гэтую кнігу і прачытаць у тым фармаце, у якім яна ўжо ёсць. Я бы тут лепей адказваў на попыт на будучыя кнігі. Я думаю, што гэта мусіць лепш спрацаваць, так. Добра, давай да Сулімы пойдзем. Таксама класная кніжка пайшла, прычым адразу, яшчэ да ўсіх гэтых скандалаў. Добра сабралі папярэднія замовы. Думаю, што такі фармат вельмі блізкі, яшчэ і з фотаздымкамі, ён вабіць. Ён, напэўна, ты хочаш раздзяліць свой досвед з гэтым чалавекам, які не кепска піша яшчэ. Да таго ж, таксама гэта першая кніжка Колі, яе доўга чакалі, то бок Коля аўтар ужо са сваёй чытацкай аўдыторыі, можна зірнуць на ягоны Facebook. І таксама мы яго вяртаем у беларускі кантэкст, бо ён раней быў калумністам для гэтых усіх хіпстарскіх рускіх медыа, там тыпу «Нож», штосьці яшчэ. Вось. І таму ну, нават у стылі нават заўважалася, як ён там працуе на расійскую аўдыторыю больш, чым на беларускую. Вось. І ён нават хацеў выдаць збор тых калонак, ну, але ж мы все ж таки вырашылі, каб гэта быў збор больш навейшы, пра яго пераезд у Берлін, эміграцыю, там, каб все ж таки гэта быў больш беларускі матэрыял. Ну, вось акурат такое хуткае пытанне. Просто цікава, як ты думаеш, атрымалася веласіпедная вуліца больш беларускай ці больш для беларусаў? Ці яна проста не для кагосьці іншага, што ты тут думаеш? Ці ёсць там... Я думаю, што веласіпедную вуліцу могуць чытаць таксама, канешне, і не беларусы, у прынцыпе. Вось, і можа быць нават на берлінскі нейкі кніжны рынок мы зможам выйти, калі нам пашчасціць з гэтым. Вось, але, ну, у сэнсе, калі беларус гэтую кніжку чытае, ён бачыць, што гэта беларуская кніжка. Да. Можа там не так гэта вельмі так заўважна, як там, не ведаю, там у Тані, ці яшчэ ў кагось, ці у Сергея Краўчынкі, вось менавіта там просто гэтай беларускасці праз край. Вось, але ну, у Колі таксама гэта ёсць. Добра, я думаю, што зараз самае цікавае, Павел, тому што наступны наш бестселлер — гэта твоя кніга, твой роман «Куда-нибудь приезжать, что-нибудь делать и уезжать». Выдатны роман, як на мяне, дзякуй. Добра таксама прадалася. Мне здаецца, што бум гэтай кнігі здарыўся, ну, на папярэдніх замовах яна не кепска пайшла, але галоўны росквіт трошкі пазней. Ён нейка дабіраў чытачоў праз асабістыя парады. Ну, я, напрыклад, табе паддаў мінімум 3-4 са сваіх знаёмых. Вось. Як ты думаеш, ну, давай, напэўна, адразу, без там всякіх фармальнасцяў. Як пісьменнік, чаму яна так добра пайшла? Слухай, ну, тут зараз у мяне ёсць адказ на гэтае пытанне, таму я магу параўноўваць са сваімі папярэднімі кніжкамі, якія выходзілі таксама у розных выдавецтвах.
І тады якраз выдавецтвы не займаліся прамоцыяй гэтых кніжак, просто выходзіць твоя кніжка і рабі з ёй все, што хочаш. Сам рабі прэзентацыі, сам рабі ўсе гэтыя штукі. То бок выдавецтва, ў прынцыпе, ну, не вельмі займалася продажам маіх кніжак. А так, як я маю дачыненне да выдавецтва, мяне няма. В прынцыпе, я адзін з тых людзей, які наладзіў гэты працэс і прамоцыі, і друку, і працэсу вось гэтага стварэння кніжкі. Да? Гэтая кніжка, яна таму і для маіх кніжак яна выстраліла, таму што яна папала ўжо ў гэты літаратурны працэс, яна папала ў гэтую калію, і спадзяюся, што за сваіх літаратурных якасцяў таксама, але людзям яна спадабалася, бо людзі яе пабачылі, і яны пачалі пра яе казаць, яны пачалі яе фоткаць, яна там рэцэнзіі пісаць, яна трапляла ў наш інстаграм, там рэцэнзіі на яе былі, там і на нашай ніве, там яшчэ дзе толькі не былі. Вось, і ў прынцыпе, то бок, і мая кніжка была не першая ў нашым выдавецтве, да, то бок, калі першыя кніжкі яны, можна сказаць, прозвішча аўтара цягнула іх продаж, да, у нейкай ступені, да, то потым ужо выдавецкая гэта інфраструктура, яна ўжо пачынае цягнуць кніжкі нейкія, якія, можа, прозвішча аўтараў не такое вядомае, як вось нашыя там першыя бестселлеры. Вось я думаю, што так. Ну, я думаю, што тут яшчэ цікава, гэта раман на 375 сторонок, як тэлефонны код Беларусі, дарэчы. Ну, яна хоць і добра так і хутка чытаецца, гэтая кніга, але ўсё ж такі вялікая, і мне здаецца, не кожны адужае прыняць гэтае вырашэнне, купіць яе наўпрост. І тут мне здаецца, што працуе адзін з прынцыпаў нашага выдавецтва ў рэкламаванні і расповедзі пра нашу дзейнасць. Пад гэта падпадае і наша сённяшняя імпрэза, сябры. А менавіта сторытэлінг, мы досыць адкрытыя і хочам гэтыя тайтлы разглядаць не ў асобнасці, а як нейкі рух кудысьці, расказваць пра гэтыя кнігі шчыра, мы іх, зразумела, чыталі. Вось. І мне здаецца, так адкрываюцца гэтыя дзверы да чытачоў, якія бяруць гэтую кнігу не проста як цаглянку з 375 старонкамі, а як ужо нейкую аповед пра штосьці. Ну да, ну в сэнсе нашай кніжкі бяруць не толькі таму, што гэта кніжка, але і таму, што гэта кніжкі нашага выдавецтва. І ўжо існуе нейкі давер да яго. Ну, у сэнсе мы сторытэлінг тут не толькі ён жа такі вербальны, а ідзе сторытэлінг і візуальны. Да? Там у нас у выдавецтве 2 дызайнеры. Вось, і яны... Давай назовем іх адразу. Ігор Юхневіч і Александр Пажытак. Так. Да, і гэтыя людзі, яны дбаюць пра тое, каб нейкі сэнс кніжкі перадаць візуальна. То бок, не ведаю, як у іх гэта атрымліваецца, да? Але яны могуць неяк запакаваць у візуальны образ, выбраць там такі метад друку, выбраць там паперу, яшчэ штосьці, каб гэта ўсё ў комплексе нешта казала таксама пра кніжку, каб ты бачыў яе і з нечым яна ў цябе асацыявалася. І гэта важна таксама. І з нашым выдавецтвам у тым ліку. Пры тым, што кнігі, у кожнай кнігі унікальны дызайн, яны вытрыманыя ў адной серыі, а падрабязней пра дызайн нашага выдавецтва вы можете паслухаць трансляцыі, якая засталася пасля праскай прадмовы, дзе мы з Ігорам размаўлялі акурат пра дызайн, альбо паслухаць ягоны падкаст на Літрадыо. Я вам вельмі раю, гэта вельмі цікавая тэма і куды глыбейшая, чым можа падацца, калі вы не знаёмыя з дызайнам наўпрост. Добра. Так, я згодны, што дызайн тут вельмі шмат у чым вырашае, але ёсць яшчэ і пасты ў Фейсбуку, напрыклад, ты ледзьве не пра кожную кнігу расказваеш такія вялікія допісы, то бок гэта не кідкі і загалоўкі, а твае шчырыя эмоцыі. Ты думаеш, гэта працуе лепей, чым кідкі і загаловак? Там кніга эмігранта? Як ты думаеш?
Ну, не, ну, конечно, так, ну, выдавецтва гэта наша асабістая справа, і таму мы стараемся пісаць пра кожную кніжку, ну, калі хапае на гэта сіл. Да, конечно, в ідэале хацелася б, каб ну, гэты лід-працэс працаваў так, каб ты выдаеш гэтую кніжку, яе падхоплівалі крытыкі, там, рэцэнзенты, яшчэ штосьці, але ну, у нас такое все хіленькае ў гэтым пляне, таму трэба дадаваць чагосьці асабістага. Да? І вось я раблю пасты пра нашыя кніжкі, распавядаю, чаму іх варта купляць, таму што, ну, у прынцыпе, мая аўдыторыя, яна давярае мне так падаецца. Ігар таксама са свайго дызайна, Ігар Юхневіч робіць, ну, в прынцыпе, усе мы робім гэтыя пасты і распавядаем, чым нам спадабалася там гэтая кніжка, чым нам яна падаецца каштоўнай. Вось. Прыходзяць у каментарыі, пішуць, што купілі кнігу адтуль. Што думаеш, ёсць такія адчуванні? Ты ж бачыш, прыходзяць замовы пасля допіса? Да, прыходзяць, ну, не вельмі шмат, ну, у сэнсе, ну, але якая аўдыторыя, да. Ну, але, конечно, прыходзяць. Пару кніжачак магу прадаць. Звяртайцеся. Так. Можа, ёсць нейкія пытанні зараз у аўдыторыі, ці мы пойдзем далей? Можа, ёсць нейкія рэакцыі на... Можа, рэакцыі, так. Так, я выбачаюся за гэты англіцызм. Маецца на ўвазе кніга. Тытул, так. Гэта наша лексіка нашых дызайнераў, яны больш абазнаныя ў гэтым. Геаграфія у нас самая абшырная, якая можа быць. Ну, у сэнсе, насамрэч, канешне, Польшча шмат кніжак уходзіць, Еўропа, Беларусь было шмат, зараз неяк менш, але, ну, нам падабаецца адказ, по-моему, я ў кнігах прачытаў, што людзі прыязджаюць, проста самі купляюць гэтыя кніжкі ў Польшы і адвозяць у Беларусь. У Злучаныя Штаты даволі шмат было замоваў, зараз там цяжкасці з дастаўкай. Ну, гэта трэба падлічыць, я зараз магу толькі так эўрыстычна, да? Але, ну, больш за ўсё гэта Польша і Еўропа, да? Ну, я думаю, што нейкія падобныя лічбы, да, это сам. Ну, раней яно займала там, напрыклад, ну, там, можа быць, 3-е месца, да? Ну, гэта вось, калі мы толькі пачыналі, калі быў самы Краўч, ну, мяне няма і Краўчанка, бо, ну, пакупнікі Краўчанкі, яны вот у Беларусі іх вельмі шмат, да. Паштовая дастаўка. Да, паштовая дастаўка. Ну, з Краўчанкай я потым магу расказаць, як там было. Так, гэта не для ўсіх інфармацыя, да. Вось. А якія каналы? Ну, в сэнсе, да, ну. Мне здаецца, большасць все ж таки самы актыўны наш канал гэта сайт нашай кнігарні. Мы тут адкрыты для дастаўкі па ўсім свеце, і мне здаецца, што гэта працуе, то бок я часам бачу замовы, якія прыходзяць з краінаў, у якіх я, ну, не ведаю ніводнага беларуса, і разумею, што гэта чалавек, які прыйшоў праз наш сайт з вялікай верагоднасцю. Карацей, да, мы бачым, і сайт трэба развіваць, там яго трэба крышачку настроіць яшчэ лепш. Але другі канал распаўсюду гэта кнігарні па ўсім свеце, да, і гэта і беларускія кнігарні, дзякуй за тое, што яны дапамагаюць нам распаўсюджваць, але таксама і не толькі беларускія кнігарні, гэта, ну, так званыя славянскія кнігарні, ну, якія прадаюць там украінскую, там рускамоўную літаратуру, яшчэ штосьці, да. І гэтыя кнігарні яны і ў Берліне, ў Вені, ў Партугаліі, і, ну, ясна, у Вільні, то бок і ў Ізраілі ёсць, у Амерыцы, у Злучаных Штатах некалькі кнігарняў. То бок кнігарні гэта, ну, напэўна, другі наш канал, і, ну, вельмі, ну, трэба яго таксама, думаю, распаўсюджваць. Так. Ну што, я думаю, пойдзем далей. Наступныя нашы тайтлы, гэта ўсё ж такі ўжо
тайтлы кнігі. Это ўсё ж такі кнігі, якія не так даўно выйшлі, але сярод іх можна вызначыць некаторыя, якія вельмі добрым тэмпам прадаюцца. Напрыклад, беспрацоўнае дрэва, Свет і Бень, Ваўка Владзіміра Сцяпана, і тут акурат будзе дарэчным расказаць пра методы распаўсюду, тому што гэтая кніга не вельмі актыўна збірала на папярэдніх замовах. Ваўка даволі незвычайна, таму што публіка Владзіміра Сцяпана, напэўна, не вельмі любіць купляць кніжкі ў інтэрнэце, але затое, калі кніжка выйшла, у яе былі, ну і зараз ёсць вельмі добрыя продажы, мы зараз будзем рабіць дадрук, вось, хаця яшчэ не прайшло і паўгады. Ну так, яна вось лепей офлайн ідзе, як мне здаецца. Это такі унікальны для нашых выдавецтваў. Офлайн і ў Беларусь, насамрэч. Так. А ў Беларусь цяжка штосьці завесці, але будзем неяк пытацца. Вось, і кніга свежая Юліі Шатун, якая толькі выйшла учора, прыехала да нас у выдавецтва з тыпаграфіі. Мне здаецца, па папярэдніх замовах яна таксама імкнецца ў бестселеры. Што думаеш? Да, па папярэдніх замовах это таксама даволі паспяховая для нас кніжка, таму што каля сотні кніжак было замоўлена на папярэдніх замовах. І ўвогуле вельмі вялікі дзякуй людзям, якія замаўляюць папярэдніх. Это дазваляе нам планаваць наклады і дазваляе нам неяк не пазычаць грошы і свае не закладаць, таму што гэта такая вось наша свядомая акцыя. Вось, і я думаю, што гэта кніжка па папярэдніх замовах, гэтая кніжка мае ўсе шансы хутка стаць бестселерам, то бок набраць 500 асобнікаў, а потым і цягнуцца до 1000. Давай на ёй трошкі засяродзімся, пакуль ёсць яшчэ трошкі часу. Як ты думаеш, чаму яна так выбіваецца? Гэта імя аўтаркі Юліі Шатун, рэжысэркі, ці гэта фармат цікавы? Гэта кніга паэтычная кніга, а мне здаецца, што людзі з кніжнага бізнесу ведаюць, што гэтыя кнігі зазвычай горш ідуць. Так, што думаеш тут? Мне падаецца, што тут таксама шмат фактараў сышлося, таму што Юля, яна такі візуальны чалавек, і ў той жа час яна піша такія тэксты, у якіх шмат візуальнага. Гэта не да канца, я б сказаў, паэзія, у сэнсе гэта паэзія, але гэта паэзія з вельмі лёгкім узроўнем доступу да тэкста, то бок тут няма гэтых рыфмаў, няма нейкіх складаных штук, гэта напісана вельмі простымі словамі, нават можа падацца, што гэта табе распавядае штосьці сябар ці сяброўка, ці ты проста штосьці, проста яна так у свядомасць трапляе, што не трэба нейкіх высілкаў рабіць для гэтага, як туды пагрузіцца. Але тут таксама у гэтай кніжцы ёсць фотаздымкі, якія рабіла аўтарка, і гэтыя фотаздымкі, гэтую кнігу вельмі проста рэкламаваць, у сэнсе распавядаць пра яе. Табе нічога не трэба пра яе казаць, ты проста яе разгортваеш, і яна сама пра сябе кажа. Гэта вельмі цікавая штука. Таму я думаю, яна папулярнасць мае таксама, таму што ў інтэрнэце людзі глядзяць гэтыя карцінкі, і яны кажуць: о, нам трэба купіць гэтую кніжку. Ну, што ж, сябры, купляйце і вы. Мы прывезлі вельмі шмат гэтых асобнікаў сюды ў Познань паказаць вам гэтую навінку. Таму заахвочваем, падыходзьце да нашага стэнду. Пытанне? Так. Калі для людзей маюць значэнне нейкія асабістыя сувязі, то Юля праз некалькі год жыла ў Познані, і тут таксама, спадзяемся, натхнялася для сваіх тэкстаў, і вось, можа, гэта будзе таксама такім фактам для таго, каб купіць гэтую кніжку. Дзякуй. Дзякуй. Так,
Так, ну што, як я разумею, нам варта ўжо скончваць. Так, хуценька падведу. Мне здаецца, што кожны бестселлер наш стаў бестселлерам сваім уласным шляхам. Ёсць некаторыя падабенствы паміж імі, але ўсё ж такі на пытанне, чаму вы гэта купляеце, напэўна, у кожнага чытача свой адказ, так? Да. Пацвярджаю. Дзякую. Ну, арганізатары фестываля толькі жадаюць, каб гэтая тэма, чаму вы гэта купляеце, працягвалася практычна, таму на стэндзе выдавецтва мяне няма. Спадзяюся, ёсць яшчэ кніжкі, якія можна купіць. І не толькі згаданыя тут бестселлеры, але і таксама іншыя выданні. Ну, а тут літаральна праз некалькі хвілін пачнецца наступная імпрэза, таму, калі ласка, таксама майце на ўвазе, што хутка сюды прыйдзе адзін з найбольш вядомых беларускіх аўтараў, Уладзімір Някляеў, з прэзентацыяй сваіх кніг. І я думаю, шчырая размова з аўтарам гэта заўсёды той момант, які не хочацца прапусціць, дзе можна даведацца штосьці асабістае і цікавае. Таму, калі ласка, праз пару хвілін пачынаецца наступная імпрэза. Будзем патрохі пачынаць, тым больш ужо аўтар прыйшоў на сваё рабочае месца, таму яшчэ раз з гонарам абвяшчаю, што зараз пачынаецца прэзентацыя і размова з аўтарам. Уладзімір Пракоф'евіч Някляеў раскажа, як пра перавыданне сваёй ужо можна лічыць культавыя кніжкі пра аўтамат з газіроўкай ці без, адной з першых, якая выйграла прэмію Гідройца у Беларусі. Цяпер у перавыданні выдавецтва Гутенберг. А таксама зусім новая, зусім свежая таксама кніжка «Адзінота», якая выйшла ў выдавецтве Кеф і пра якую таксама сёння будзе гаворка, ну і таксама пра іншыя выданні, якія так ці інакш мелі месца бліжэйшым часам. То перадаю тады слова спадару Уладзіміру. Кайл. Скуцяць, можа так чуваць будзе? А, трэба, ўсё зразумеў, да, добра. Добрага дня ўсім, хто не паленаваўся прыйсці. Я прыехаў у Познань на прадмову гэтую з 3 кніжкамі. Адна з іх гэта вось перавыданне рамана «Аўтамат з газіроўкай, сіропам і без». Такая книжка
пра Мінск 60-х гадоў, калі я быў яшчэ нават не дзецюком, а юнаком, вучыўся ў тэхнікуме сувязі. І тады быў такі андэграундскі рух «Стылягі» называўся. Ну, такі выклік як бы шэрасці савецкай. Я быў у этой тусоўцы. Мы вылжаліся тым на вуліцах, што ў нас былі стракатыя кашулькі, малпы там, папугі, пальмы і дудачкі, ну, штаны, якія насягваліся з мылам. Інакш не было. Нас лавілі на вуліцах, там всякія прыпеўкі придумывали под стылягу, я не лягу. І ось і быў у Мінску тады Кім Хадзеяў. Гэта адзіны бадай, ну такі сапраўдны. Рэволюцыянер нават можна да яго такія эпіты прыкласці, бо яго пасадзілі ў турму за тое, што ён на камсамольскім сходзе яшчэ пры жывым Сталіне в 52-м годзе сказаў, што Сталін гэта ненажэрны звер. Пачуць такое ў тым часе было немагчыма, таму яго у турму, у псіхушку, не ў турму як бы, а ў псіхушку там вызашалі. І калі выйшла эта кніжка, вот пра гэты час, пра гэтых людзей, якія вакол Кіма Хадзеява атабарыліся, і напісана гэтая кніга. Яна пачалася скандальна, там, калі палякі яе выдалі, польская як бы прэмія была, і палякі на стэндзе на кірмашы кніжным у Мінску яе выставілі, там прыбегла міністэрка інфармацыі, пачала парушаць гэты стэнд польскі, што-то такое, вы тут дазваляеце. А пасля яшчэ горшае пачалося. Персанажы гэтай кнігі пачалі аспрэчваць праўдзівасць гэтай кнігі. Ну, это літаратура, гэта не дакумент, але вот і там не так было, і гэта ён не тое сказаў, і не той там быў. Я тады зрабіў такі, асабліва такі быў Семён, ну, светлай памяці ўжо, ён цікавы чалавек быў, Семён Букчин, дык ён проста 3 рэцэнзіі напісаў, адна значыць, ой, жах просто там. Одна называлася «Жыццё як прыкол». Я не жыву, а прыколваюся. Тады я зрабіў які эксперымент. Ну, раз не так, я з кожным пагаварыў пад запіс, як ён. Вот узяў адзін эпізод, кажу, ну, вот як, ты раскажы мне, вот я там пісаў. Ён пачынае расказваць. І у тым ліку Сеня Букчин. 5 чалавек, я ўсіх запісаў, ўсіх сабраў і ўключыў. Ну, хоть бы один с неким совпали. Все абсолютно розныя гісторыі про гэта. Я говорю, так возьмите, напишите вот так, як вы, ну, на тым, як бы паціху скончылася, да. Вось гэты роман, яго выдавецтва выдало, значит, недавно вышла книга «Без айчыны». Это книга, ну, тут поэмы и верши. Давайте я вам один верш. Я не люблю долго говорить, что рассказать, я люблю записывать верши, якія дыктуюцца, люблю их читать. Верш называется, тут есть поэма, якая называется «Каляды», и як бы у контрапункт з ёй вось написаны гэты верш, які называется «Айчына». «І любоў, і надзея, і вера прамінаюць, а лёс не мяне. Зноў я ў пастцы, нібыта на звера час паставіў. Яе на мяне пастка ляснула ўсімі замкамі, жорсткай сілай жалеза ўсяго, як я жылы не рву, я ў капкане, мне не вырвацца з болю майго, я адгрыз перабітую лапу, але боль не адгрыз, ён злавіў мяне там, дзе ад болю я плакаў, там злавіў, дзе ад болю я выў, не знаходзіў збавення нідзея, і парваў, калі жылы напрух ланцугі і любві, і надзеі, ды застаўся айчыны ланцуг. Я атрываў з ім усе мае болі, гэтак звыкся, так зжыўся я з ім, быццам быў ён не знакам няволі, а святым аббярэгам маім. Да крыві націраючы шыю, ён цягнуўся за мною праз лёс, і я чуў толькі тое, што выю. І туманіўся зрок мой
от слез, где б не бег я. Звенел у тумане, амулет мой, ланцуг оберег, от себе не утечешь ты у капкане, лапа у пастцы, куды б ты не бег. Где б не быў ты крывёю ты дома, на зямлі, прад якою даўгу, і хімеры, айчыны, фантомы пульсавалі ў маім ланцугу. Як я верыў, фантонам, хімерам, хоць крычалі ўсе болі, не вер, звер тады называецца зверам, калі ён не прыручаны звер, калі ён не служыў, не належаў нікому за грошы ці так. І ў трызненнях, у снах і відзежах я ўгрызаўся айчыне ў гарляк. У пастелі занучак удзелей, у дзіцячай калысцы маёй мы ў абдымку, смяротна хрыпелі ў абдымку, сцякалі крывёй. І кідаліся ўсе яе суддзі, каты ўсе на мяне аднаго, а яна раздзірала мне грудзі, прыпадала да сэрца майго. Мы сябе ўжо зжахаліся самі, двух звярух з адным сэрцам на двух, але сны заставаліся с намі, ланцугом заставаўся ланцуг. І наважаны ім на ўспаміны, на калыскі, магілы, руіны, на фантомы, хімеры любві. Ланцуговы сабака айчыны, я лізаў яе рукі ў крыві. Увогуле, я думаю, не толькі вам не адным, шмат у кого перайшло, сталася. Давайте у канцы ўсё складзеце і тады выдажу. Склалася так, што перасэнсаванне таго, што ёсць, што нам называлі айчынай, так казалася, што это яны самі сябе называлі айчынай, і нас змушалі верыць, што вось яны там седзячы ў Крымлях, ці тут там недзе ў Мінску, да, і ёсць айчына. Хоць насамрэч гэта была проста дзяржава. І тое, што нас змушалі дзеля яго рабіць, скажам, мяне паслалі пасля сканчэння тэхніка з групай маёй там на такую працу, пасля якой гэта было на поўначы за Нарыльскам, за палярным кругам, пасля якой трое памерла, пухліны там, хто нехта, калі там хлопцы былі, нехта не змог рабіць дзяцей, нехта ўвогуле не змог быць мужчынам. І я тады задумаўся ўпершыню, а што ж такая за айчына такая, ну калі б вайна, правда, ну калі б вот завтра война, ці сёння война, і тады кідалі на амбразуру. Вот это. І з таго пачало ў мяне нешта там не звязвацца з гэтым словам і рэальнасцю, у якой мы тады жылі ўсе разам. Ну, і самая маленькая, яна толькі што выйшла, вот мне перадалі, але самая моя любимая кніжка, бо я напісаў яе вот литерально идеально одну. И, может быть, давайте я вам... Тут две невеликие поэмы. Одна называется «Книга лёсаў», як и книжечка это называется, а другая называется «Одинота». Вот поменялась назва у этой книжки. Давайте я вам... Только тут совсем маленький шрифт я возьму. Я возьму паперы. Минут на 10 видать, правильно. Не тому, что над осенью листьем кружляя самота, не тому, что кружляя самота над лесом моим, не тому, что седая каханка моя одинота на колени мое, і маўчыць невядома аб чым, не таму, што ў яе невыносна тужлівыя вочы, у якіх бы ў асенніх нябёсах лятуць жураўлі, і што ціха яна, каб не чуў, сёння плакала ўночы, і што болем пакусаны ў кроў яе вусны былі, не таму, што яна моўчкі рэчы на ранку збірае, аглядае пакой, ці забылася нешта, ці не таму, што сама адзіноты ўжо больш не трывае, і што нават яна ў адзіноце кідае мяне, не таму. А чаму? Запытаў я знямела, спрабуючы ўспомніць, чаму. І ўспамінам знямелым праз краты праплыў у турму, у няволю яе, у палон яе душнага цела. Як яна спакушала, як прагла яна, як хацела, каб я з ёю застаўся, каб я закахаўся ў яе. Ды пакуль яна ў лёхах турэмных са мной вар'яцела, як у яйку змяя,
у каханні ненавість саспела, і упустив я ненависть у темные лёгкие мои. А теперь за одинотой моей и ненависти мне не стає. Я кахаю тебе, мне ненависть юрливо шептала, и тебе научу ненавидеть мацней, чем кахать, и она протекала по жилах, собой наталяла так, як только ненависть умея собой наталять. Ти сестра ее, помста. Яна мне послана як мука. Так скажи, як з ёй жить? Я з ненавистью Богу кричав. Але, Боже ты мой, як же легко давалася тая навука, як я хутка ўсіх тых зненавидел, кого я кахаў. Не вярэдзіла сэрца ненавість, душу не паліла і вучыла, калі любіць, дык сябе аднаго, а каханне забіць. Я не змог, а ненависть забіла. Проживеш без падманаў ягоных да скону свайго. З адзінотай лунаў я і ў далях пустэльных і ў высях, а з нянавісцю мкнуў у прадонні, у прорвы жыцця, калі ж снілася мне адзінота і слёзна прасіла: «Вярніся!» Дык нянавісць будзіла: «Прачніся, твой сон з небыцця!» І збліжаліся мы, і ў нянавісці ўрэшце зліліся. І з ненависти нашей народилася наша дитя. Ненавісно глядели бы ў прорву дачкі нашай вочы. Да якім бы дзіця не было, гэта Богом засвенчаны дар. Я люляў яе, песціў, лікаваў яе хворыя ночы, я яе цалаваў, а яна адварочвала твар. А ты, Богу, мог бы яе? Запыталася ў час, калі гушкаў я дачушку. І ў ноч адчыніла в акно. Выкінь. Не, я сама. Але уткнулася ў грудзі дачушка, і з смочак ненавісці стала смактаць малако. У інстынкт мацярынства, яго неадольная сіла, што парваць павуцінку жыцця не дае ад пачатку вякоў, ускарміла дачушку ненавісць і так полюбіла, як могла полюбіць яе толькі сляпая любоў. І любові вучыць пачала, заклінаючы Бога, пасяліў ёй любоў, на каленях малю і прашу. Але кроў – гэта кроў. З ёй атрутнай не зробіш нічога, калі нават яе пераліць у святую душу. І ваўчыцай узвыла ненавісць, так страшна, што свет скаланула, і працяў яе сэрца жалезам распалены боль, калі першыя словы дачкі сваёй крэўнай пачула: «Ненавіджу весь свет, ад сябе ненавіду найбольш». Заметала снегами гады, заливала дождем. Молодая ненависть бацькоўскі пакінула дом, падалася па свеце да Рыма, Нью-Йорка, Парыжа. Яна стала поп-зоркай, і стала сусветным хітом яе першая песня: «Я маці найбольш ненавіджу». Не спяваў гэтых песень ніхто і не чуў на вяку. І любоў сваю жорнамі болю ненавісць змалола ў муку, і вярнулася ў сэрца яе ненавісная сіла. «Ты чаму не забіў? Чаму я не забіла? Ненавіджу!» Стагнала ненавісць, пачуўшы дачку. І яе, і таго, ад каго я яе нарадзіла. Праклінаю любоў. І паўстала сястры яе постаць, і ўвайшла ў мою кроў, і ўва мне запалілася помста. Асляпіла мяне, не давала нічога мне помніць, апроч крыўдаў, абразаў, знявагаў, падманаў і здрад, і ўсё тое, чым помсціў, яна мне вяртала назад, і я жыў толькі ёй, толькі помсціў, і помсціў, і помсціў. Захлынаўся я ў ёй, быццам самазабойца крывёй, нібы д'ябал душой, што была ўжо душой не маёй, а душой маёй помсты, якая пякла бліскавіцай, у апёках якой не хацеў і не мог я спыніцца, і пракляў адзіноту. І пачуў яе голас з мальбой: «Супыніся, ты помсціш не мне,
а тому, хто раней быў табой. Роўна ў свеце ўсяго, а нічога ні многа, ні мала. Адзінота паперадзе помсты, як здань паўставала, і казала, я ў часопісе «Фізік» чытала пра тое, што пустое ў сусвеце зусім не пустое, што сусвет нас бясконцы, бо ўвесь ён з адной пустаты, дык не бойся яе, не палохайся да нематы. Мы былі вочы ў вочы, сусветная цемра між намі плыла. У пару, калі з намі нянавісць яшчэ не жыла, адзінота была не каханкай, каханай маёй, і нікога, нічога не было паміж мною і ёй. Я кахаю цябе. Ты кахаеш мяне? Гэта тэма для паэмы. О не, што ж шкада, я любіла паэмы твае. Усё тое, што ты, гэта вершы твае і паэмы. Яшчэ ты і ненавісць ты напішаш пасля пра яе. Ты раўнуеш? Раўную цябе да ненавісці, што ты? Чым жывеш ты? Што маеш у свеце апроч адзіноты? Ты сапраўдны са мною, не кніжны, жывы, не паперны. І таму, з кім і дзе б ты не быў, застанешся мне верны. Тады тое, што ёсць паміж намі, таксама жывое. Што жывое між намі? Каханне. О, слово якое пышнагрудае. Што? Сонца згаслае. Хай, але грэюць апошнія промлі, далятаюць іскрынкі святла. Ты іскрынкою быў, кім ты стаў? Ты хоць ведаеш, хто ты? Ты помніш, хто з табой? Не, не помню. Не ведаю, з кім я. Забыў. З цёмных лёхаў вязніц, з адзіноты глухіх сутарэнняў, быў нізіны туман, наплывала на памяць зацьмення, забывалася ўсё, што чаго многа было, чаго мала, а што будзе са мной, як жывое каханне спытала, быццам дзесьці блукала, не на тую звярнуўшы дарогу, за туманам яно паўставала, гукалася ў слёзнай мальбе, і я ўспомніў, як дзякаваў я за яго всемагутнаму Богу, і сказаў: я не помню, што будзе са мной без цябе. Я быў адзін з маёю адзінотай, яна была і сцюжай, і спякотай, каханнем, і ненавісцю была празрыстая, як рыбіна са шкла ва ўсе бакі. Яна ва мне плыла і ўверх, і ўніз, дзе я не бачыў дна. Я быў адзін, яна была адна, на ўсе часы, на ўвесь працяг зямны, і ад пачатку з даўняй даўніны мы мелі ўсё, што ў адзіноце трэба, нідзе нічога. І былі адны, зямля над намі, і над намі неба, пакуль не адабрала іх турма. Цяпер ні неба, ні зямлі няма. Можна некалі выйсці з турмы, з адзіноты не выйсці ніколі. На пачатку была яна прывідам волі, а пасля пажыццёвай вязніцай маёй, у якую паўзала нянавісць змяёй. А нішто ў гэтым свеце не трымала мяне, як яна. Я баюся. Чаго ты баішся? Застацца адна. А калі знемагала, паслабляла абдымкі свае, адпускала, ідзі. Дык вяртаўся я сам да яе. Ты шукаеш дарогу ці выйсце? Замкнёнае кола, і адно, і другое. Яна мне казала, калі вырываўся з абдымкам яе, бег да краю зямлі, а за ім адзінота, неабсяжнасць, дзе пуста і гола. Я замкнёны ў ёй быў. У замежжах і дома яна рознай бывала, але дома люцей, быццам лютасць айчыны ўбірала, якая сваіх ненавідзіць дзяцей. А чаму? Невядома. Дарогу невядомая вяла, а дрэвы ўздоўж дарогі амяла, абсыпала і сокі з іх смактала. Падобна да жыцця твайго, сказала мне адзінота, і ненавісць ёй адразу падпяяла. Твой і мой ён выпіў сок, зусім як волай стала. Адно каханне на дарозе той, дзе амяла квітнела, прамаўчала. Яно тебя боится, нараспев сказала помства. Помнишь, як хотел забить его,
О не, усё, што меў і маю, яно адно. Пачуў я, як спяваю. І адзінота мовіла: спявай. Напевы пра каханне цешаць Бога. Дарога даганяла небакрай, і ўрэшце прывяла мяне дарога. Ад усяго, што меў я, да нічога. У цягніку, амаль пустым, начным, які ўжо дыхаў стомай, я на дарозе невядомай сустрэўся невядома з кім. І гэты невядома хто, стамлёны спадарожнік гэты сядзеў у чорным паліто і ў цемрадзі чытаў газету. І, паглядзеўшы на мяне, здзіўленне ўбачыўшы на твары, паляпаў ён па каптане, дастаў з кішэні акуляры, надзеў, але чытаць не стаў. У вочы мне зірнуў бяздонна, і ў гул, які ўсё нарастаў, на ўсім хаду сышоў з вагона. Я выйшаў следам. Не было ніякай станцыі. Мігцелі у небе зоркі, і святло плыло наперадзе ў тунэлі. Не таму, што ў лясах восень лішця апошняя паліць, не таму, што ўжо неба сівее і вее зімой, не таму, што з усіх галасоў дарагіх толькі голасам здрадніцы памяць размаўляе са мной, не таму, што не помню таго, што яна ўспамінае, што сама забывае, было яно ці не было, і што лодка ўспамінаў, якая ў туман вечаровы сплывае, у віры закруцілася, недзе згубіўшы вясло, не таму, што нясуць яе хвалі туды, дзе вытокі, дзе пялюшкі ў калысцы, і дзе на магілах граніт, на якім напісана, што кожны ў жыцці адзінокі, як прыходзіць з нябыту адзін, так сыходзіць адзін у нябыт, не таму, што ўжо з лодкі ў раку не закідваць мне сеці, і са срэбных віроў залатых не выцягваць вугроў, не таму, што вясло маёй лодкі ўжо там, у рацэ на тым свеце, дзе няма ні вугроў залатых і ні срэбных віроў, не таму, што каханне ад болю пакусвала губы, што ў ягоных вачах жураўлі праляталі ў асенняй журбе, што шаптала яно, як ты жыць без мяне будзеш любы, што адказваў, не помню, што будзе са мной без цябе, не таму, што ў люстэрку двайнік у судзейскім убранні углядаюцца ў твар мой з нянавісцю ўсёй, той, якая ўзышла з адзіноты, забіла каханне, той, якая і жонкай была і дачкою маёй, не таму нават што. На сыходзе, на схіле, на сконе не магу разглядзець, бо на вокнах апошнім дажджом затуманіла шкло у маім, у жыцці ўсім маім, у амаль апусцелай, што дыхае стомай вагоне, быў хто-небудзь са мной, ці нікога са мной не было, не таму. А чаму? Это ўсё. Што ў нас там з часам? Мам или... Так, табе наступно выступаць, выскокваеш і сцягваеш мяне. Ну, я яшчэ одну паэму чытаць не буду, відаць. Тады я не ведаю... Не, досыць. Тут две паэмы і один вершик такая. Дык што тады рабіць будзем? Гаварыць ці яшчэ што-небудзь пачытаць? Ці няма пытанняў? Як хочаце, магу яшчэ нейкі вершы пачытаць з якой-небудзь кніжкі, а магу пагаварыць. Хоць это самае... Што не гаварыў сёння тое па сутнасці, бо кожны чалавек это іншае, чым... Я чаму не люблю, вот нехто там любіць вяшчаць, ну, амаль як там, які прарок ці месія гавораць, а людзям гэта без бары-беры, яны зусім пра іншае думаюць, а ён так
забирае іх час. Увогуле, конечно, вот я зараз прайшоўся по вестыбюлі, колькі кніжак, боже мой, пишуть, асабліва перакладных. То пераклады пайшлі, калі штучны інтэлект з'явіўся, значит, перакладчыкам, толькі ніхто не піша, што то разам з ім зроблена. Але бяда не ў тым, бяда ў тым, што зараз, вот я вычытаў, што ўжо 20% усяго контенту, які мы зараз скарыстоўваем з вами з поля інфармацыі, это контент, які ўжо ствараецца штучным інтэлектам. А МАС кажа, што праз 5-10 гадоў мы будзем цалкам сядзець усе ў штучным інтэлекце, не ведаючы гэта, і гэты штучны інтэлект будзе і кампазітарам, і паэтам, і мы будзем спажываць ягоную прадукцыю. Так вот, я думаў, што, значит, удар под самае сэрца нанясуць, значит, там нейкія Лукашэнкі з Пуцінамі, да, якія там Беларусь нашу знішчаць, а тут зусім з другого боку ляціць. Яны, разумееш, з імі неяк можна змагацца, а з гэтым падобна, што не выпадае. Такая вот істотная розніца, Андрей. Да хороших ім, конечно. З іншого боку, вот калі знікнуць такія, а на замену прыйдзе штучны інтэлект, але ж не толькі такія, але і гэтакія. Ну ладно, гэта яшчэ перспектыва, але не такая ўжо далёкая. Я, да рэчы, напісаў пра гэта ўжо роман вот з гэтым сюжэтам пра падмену. Просто пра падмену сапраўднага копіямі, падробкамі. Ну, роман там пра тое, як укралі там эту цуд гэты в мастацтве. Ну, Джаконду падмянілі яе, і все доходзяць там, і все одно, это Джаконда, это один чорт, да? Вот, а там по сюжете просто не могли дитя подзялить, деду покинули реального, там мать покинули, послухмяного подробно. Так, щиро сказать, и я вот думаю, что это все, про что я ну, турбуюсь, будет заминать, мне писать, и всем остальным, так не заминая, наоборот, так бы штурхая. А коли вы так, да, так мы его гэтак. Ну. А хто мне вчора підбіг і сказав, що ви? Так от вам треба зорку героя по героїні повісити, бо 600 сторонок по сьогоднішньому часі прочитати. Да? Ну, у меня столько зорок у меня нема, що мне, до речі, у мене був вельми хороший сябр, вот он Новожилов, який придумав, до речі, економічну програму ще в 92-му году, ми там жили, це було суд, а не країна. Так от його син застався і попросив у мене книжку этого Бенгеном. Я йому дав, він позвонив про 3 дні, каже, Володимир Прокопьевич, Копяно мені не пилилось, вот заберите, дайте кому-нибудь, кто прочитає. Я кажу, чому? Я не можу, каже, я вот прочитаю 5-6 сторонок, я вже не пам'ятаю, що на першій. Я кажу, як ти думаєш, чому? Тому що кліпи. Вот так он мне кажет, забита голова клипами, это вот повинно должится не больше там за минуту, а у вас там не все життя читать. Это само. И это сапраўды, это уплыв, вот, значит, этой просторы, где все тук-тук новая вина, это так само. Так что, правда, да. Так что вы хотели спытаться? Я люблю Купалу, тому і написав цей роман, а про любов до Купали я полюбив цей роман. Там і мої рефлексії, там не тільки Купали, ну, як би йде.
Там вот калі на крыжы, на адным крыжы вісіць з аднаго боку Сталіна, з другого боку Купала, то там мог вісець не тут не Купала, а я. Таму што як Купала гуляўся ну, са сваімі меркаваннямі, конечно, як і я, з уладамі, так і я паспрабаваў у гэтай гульні пагуляць. І значыць, хочам мы ці не хочам, мы аднолькую нясем адказнасць за тое, што адбываецца, што адбывалася тады і за тое, што адбываецца зараз. Тут не тут дасопяцца, тут чыстенькі стаюць. Калі ты ў гэтым часе жыў і згаджаўся з тым жыццём, як яны прапанавалі, з умовамі, з той гульнёй, значыць, ты так ці інакш павінен за гэта адказваць. Ну, можа, не на крыжы, ну, але сур'ёзна адказваць. Мне просто, мне не хапала таго Купалы, якого прапаноўвалі мне яшчэ са школы. Ну і пасля. Вот этим помнікам, які пустоту нейкую глядзіць, каменны. Ніхто успамінаў не напісаў, успаміны таксама каменныя. Вот які ён быў там. Живого не было, а ён прожив цікаве життя, жив уже і не тільки у Мінську, да, і у Пітері, і у Москві, і за межою, у Празі, там, і були у його ніякі жарсті, були ніякі сябри, ніякі коханки. Де це все, як це все було? Ну і от я тоді так, ну, конечно, це мітозований Купала, але я лічу, що створення мітів про лёс людей, яких ты любишь, про любимой державы, это зовсім не кепская справа. Все ствараюць, по сути, вся гісторыя — это міты. Гісторыя — это не тое, что было, а тое, что про яе написано. Описали, як у России, там, яна паўсюль перамагала, да, хоть на самом рэч ни чарта там не. Значит, ну, все. Вот французы з эпізода сваёй гісторыі рэвалюцыю вялікую зрабілі французскую, і гэтак далей. І я гэтай тэндэнцыі падтрымліваюся і лічу, што чым больш мы падымаем тых людзей, якіх варта падымаць вышэй, тым бліжэй мы усе разам да неба, да зорак і да сонца. Ну, коли у моей книзе, так, видать, моя, я... Не, это не народное, это я придумал, у меня шмат песенники, я написал, и они спеваются там разными гуртами. Ну, стилизацию такую робил под народную. Не, это... До речі, я в Турции это написал, засумовал по белорусской мове, написал в Турцию казку про белорусскую мову. Ну, то что? Калі ласка, значит, вот тут, ну, вот такие есть, это романы, это две книжечки. Там на коммуникате, у Ярослава тут нема, там еще есть книжка сам. Гей Бенгеном там есть, так само. И пера выбранная. Да, еще и пера выбранная. Да, Карасей пишем. Мы пишем, час стираем. Такая есть, як бы, письменнику поголоска. Ну, але нечто, что застаецца. По завтости, литература, как не было литераторов литературы, не было, может, не было по сённяшняй Беларуси, потому что идея сама стварэння державности Беларуси была агучана как раз с уполка литераторов у Петербурга. Так, и она пошла развиваться, и ихними высилками за это яны амаль усе ну, поплатились жыццём, каторгами и так далее, и так далее. И замест удячности литературы, литератора мы вот маем тое, что маем. Ганенні. Ну, да зрэшты, во всякім працэсе ёсць така дадатныя і адмоўныя рэчы. Беларусы не маларухомая нацыя. Вот калі я у першай міграцыі жыў у Варшаве, я жыў непадалёк ад амбасады амерыканскай. И выходишь там до Лошадского, Королевского, Лошадского парка, и тебя глядел на шаргу, на колейку, великие колейки вот у амбассады стояли. Кто там только не стоял, ну, русских навалом, украинцев, узбеки, казахи.
калі са 100 чалавек у нейкі дзень там у калекцыі знойдзецца беларусства, это ўжо дзіва. Сядзелі на тых балотах і не рухаліся. Дык вот змусіла сітуацыя, змусіў час парухацца. З аднаго боку страшна. Конечно, калі мне сёння дзе не приеду на какую международную, значит, тусовку, ну вот у вас с интеллектом фигня дело, ребята, там вот у вас нема невеликих, значит, таких, невеликих всяких. Слухайте, першая ёсціка, просто вы не ведаеце, бо вы не глядзіце на Беларусь по той простой прычыне, як трэба глядзець, бо вы лічыце як краінай малой культуры. Ну, ёсць, да, такая вот, значит, классификация. По-другое, глядзіце, верш вашу 20, каб у вас столькі яшчэ з гэтых першых паўстанняў, да? 63-го года и так далее, лепших за чубы, на каторгу, у Сибирь, ці в земельку родную. Далей пошло-поехало уже там, значит, этой революции две, что? Иммиграция после революции первой, после другой, после повоенная иммиграция. И все ж ты, кто писал, кто думал, кто был белорусом, вы ж вынішчаўся методами каравана интеллект. І зараз самая страшная праблема менавіта палягае ў гэтым. Вось. Але цяпер паўсюль нашы. І мы тут. Што б ні казалі, ні плялі, мы не ў зямлі, а на зямлі. Так і так. Шчыра дзякую спадару Владимиру. Я хочу падкрэсліць, што вось тут прямо побач будзе стаяць столик, дзе можна будзе ўзяць у аўтара аўтографы, конечно, пад тымі кніжкамі, якія ёсць на фестывалі. Як бачыце, гэта не толькі тыя, пра якія зараз распавядалі. Гэта і ранейшыя выдання, і іх можна набываць як у самога аўтара, так і на стэндах беларускіх выдаўцоў. Шмат творчай спадчыны спадара Владимира захоўваецца. Літаральна праз пару хвілін пачнецца наступная імпрэза, таму таксама асабліва не разыходзьцеся. Адзінае тут прабачэнне падпісаць кніжку. Будзе прэзентацыя ў серыі імёны свабоды, кнігі другога вядомага беларускага пісьменніка Владимира Орлова. Таму таксама заставайцеся з намі ў гэтай праграме.
Так, мы працягваем наш фестываль і прамую трансляцыю гэтага фестываля. Гэта з'ядае імпрэзу. Яны, я думаю, чуюць, што імпрэза пачалася, і частку інфармацыі яны пачуюць, прынамсі пачатак гэтай інфармацыі. Таму перадусім рады вітаць наступных нашых удзельнікаў. Нагадваю, што наступная кніга будзе адбывацца таксама ў межах акцыі 25годдзя інтэрнэт-бібліятэцы «Камунікат», якая адмовілася ад свайго лозунгу «Не рубіць дрэвы», бо вырашыла больш шанаваць беларускую культуру, дзеля гэтага ўжо і дрэвы давялося пасекчы трохі. Вось. І кнігі нашага вядомага беларускага пісьменніка, аўтара Владзіміра Арлова, выходзяць ужо шмат выйшла менавіта ў межах выдавецтва «Камунікат», якое іх тут выдае. Ну і вось адна з гэтых кніг «Імёны свабоды» пра Беларусь, вельмі інтэнсіўна пра Беларусь. І будзе і тэмай сённяшняй якраз размовы. Таму перадаю словы выдаўцу і аўтару. Добрый день, Сябры, дзякуй, што вы прыйшлі на нашу прэзентацыю. Так як спадар Павел згадаў, «Камунікату» у гэтым годзе спаўняецца 25 гадоў. На дзіва, а можа не на дзіва, якраз да юбілею такі падарунак нам зрабіў рэжым Лукашэнкі. «Камунікат» і нашыя соцсеткі на Фейсбуку, Твіттеры і ў Тэлеграме былі абвешчаныя экстрэмісцкімі. На папярэдняй сустрэчы Севярын Квяткоўскі аспрэчыў, бо я гаварыў, што гэта можна было б трактаваць як нейкую фражку, калі б не было гэта жахліва. Ну, Севярын гаворыць, што гэта такое прызнанне, знак якасці, так, для «Камуніката», што мы займаемся добрай справай і, як нехта сказаў, «Камунікат» спрабуе фармаваць сапраўдную беларускую нацыю, і таму быў абвешчаны экстрэмісцкімі матэрыяламі праз рэжым, таму што рэжыму не залежыць на тым, каб узнікла гэтая беларуская нацыя, а зусім іншая нацыя. Сапраўды, мы доўгі час працавалі пад лозунгам «Беражы лес», чытай кнігі на камунікат.org, палічыўшы, што лепш загружаць кнігі з інтэрнэту, з нашага інтэрнэт-сайту, чым выдаваць іх папяровым чынам. Але з другога боку, на той час, першыя, скажам, гэтыя 20 гадоў, гэта фактычна у Беластоку, можна сказаць, не было каму выдаваць папяровых кніг. Таму што нацыянальная меншасць беларуская, яна ўвесь час яе колькасць завужаецца, там праграмная рада тыднёвіка «Ніва» выдавала такія кнігі мясцовых аўтараў, надалей зрэшты выдае. Адзін з гэтых аўтараў, Ганна Кандрачук, была узнагароджана нават прэміяй Ежы Гедройца ў 23 годзе. Але прыйшоў 20 год. Дзесяткі, сотні тысячаў беларусаў з'ехалі за мяжу, і мы пачалі таксама выдаваць кнігі папяровыя, таму што такая была патрэба. Пачалі з кнігі ранейша тут госця Владзіміра Няклаева, з кнігі «Гэй Бен Гіном», якой тады ніхто ў Беларусі не хацеў выдаць. І за гэтыя 4 ўжо гады нашай выдавецкай дзейнасці мы выдалі 70 кніг, 70 найменняў беларускіх кніг, сярод якіх 13 гэта кнігі аўтарства нашага сённяшняга госця Владзіміра Арлова. Пачалі мы з кнігі «Ордэн белай мышы», пазней перавыдалі шэраг інных кніг, але выдалі таксама і новыя кнігі. У тым ліку перавыдалі кнігу «Танцы над горадам», за якую Владзімір Арлоў атрымаў прэмію Гедройца ў свой час. Перавыдалі таксама вершы, якія ўвайшлі ў кнігу «Паром праз Ла-Манш», перакладзеную на польскую мову, за якую Владзімір Арлоў атрымаў званне «Еўрапейскі паэта вольнасці» таксама. Новая кніга – гэта другая частка «Айчыны». Гэта па храналогіі другая частка гэтай кнігі, якую рэжым прызнаў экстрэмісцкай.
І таксама адна з гэтых кніг, пра якую сёння крыху пагаворым са спадаром Владзімірам Арловым, гэта «Імёны свабоды», кніга, якая выходзіла раней 4 выданні ў бібліятэцы свабоды. У камунікаце гэтая кніга выйшла пашыраная на 40 новых партрэтаў беларускіх змагароў, якія змагаліся ў розным вымярэнні за свабоду Беларусі. І я лічу, што гэта вельмі, вельмі важная кніга ў сітуацыі, калі дэфармуецца беларуская гісторыя, калі шмат якія героі выкідваюцца з праграмы, пра іх менавіта, пра тых, пра якія нельга пачытаць у падручніках беларускіх, можна пачытаць менавіта тут, у кнізе «Імёны свабоды». Спадар Владзімір працуе цяпер над другой часткай гэтай кнігі, і паколькі ўжо тут ёсць бадай 440 герояў беларусаў, якія змагаліся за свабоду, што вас натхніла да таго, каб распачаць працу над новай кнігай, дзе будуць зусім новыя героі? Мотивація для працы над другой часткай, як будзе яна называцца «Імёны свабоды», частка другая, па сутнасці была тая самая, толькі яна, напэўна, яшчэ больш узмацнілася цяпер, бо мы бачым брутальнае руйнаванне гістарычнай свядомасці. Мы недавно прочитали огляд подручника «Гісторыя Беларусі» у контексте сусветнай гісторыі, дзе 46 разоў згадваецца імя Александр Лукашенко, і, напрыклад, ніводнага разу Уладзімір Караткевіч не згадваецца, хоць гаворка ідзе пра якраз і пра культуру 20-го стагоддзя. Ну і, скажем, мы недавно даведаліся пра той спіс афіцыйнага этого пантэона, чьи выявы будут на фасаде Национального гістарычнага музея. Ну, там есть люди, якія просто руйнавалі Беларусь, и там нема, скажем, Каліновскага, там нема братоў Луцкевічаў, дзякуючы якім паўстала Беларусь, там нема таго з Караткевіча, там практычна нема жанчын. Карацей, я вырашыў у такой сітуацыі працягнуць працу над імёнамі свабоды, тым больш я бачыў, што ёсць дастаткова шмат герояў, значных для мяне асабіста, для нашай гісторыі, ну, якія проста не патрапілі ў гэтую кнігу па розных прычынах. І таму вот ужо больш за год я вот в атачэнні гэтых герояў, яны мае суразмоўцы, яны героі маіх сноў, яны дыскутуюць са мной, пагаджаюцца альбо не пагаджаюцца, яны нават мае рэдактары. І у другой частцы таксама 3 раздзелы, як і ў першай. Я вот просто зараз гляджу на першую частку, ну, эпіграфам да яе взятыя такія словы: «Мы толькі нечая памяць пра нас». Ну, сапраўды, гэта так і ў дачыненні да асобы, і ў дачыненні да дзяржавы, да айчыны, калі знішчаецца памяць, знішчаецца і айчына, знікае яе перспектыва. У кнізе 3 раздзелы: «Да Беларусі» 1772-1918, ну і там у храналогіі, конечно, вы разумееце, якія там даты фігуруюць, 25 сакавіка, калі это 18 год. І эпіграф да этой часткі: «Межы айчыны пазначым крывёю», таму што гэта былі змагарныя гады паўстанняў, бо храналогія з часоў Касцюшкі. А другая частка «Дзеля Беларусі» 1918-1991, до 25 жніўня 91 года, калі на палітычнай мапе свету зноў з'явілася
наша краіна незалежная. Ну і у гэтай самы дзень я нарадзіўся. Я думаю, што калі-небудзь это будзе дзяржаўнае свята, дзень майго нараджэння. Вось, эпіграф да этой частцы гучыць так: зорку волі в сутонні абралі яны. І трэцяя частка гэта у Беларусі, 91-22 год. А вось, дзень пры дні множу знакі свабоды, эпіграф да гэтай часткі. Ну і у працэсе працы кожная з гэтых частак атрымала новых герояў. І меркавалася, што іх будзе 365, каб гэтую кнігу можна было чытаць па 2 старонкі, адведзеных на аднаго героя. Ну вот кожны дзень, так пачынаючы з 1 студзеня, але выхад кнігі затрымаўся крыху, і таму герояў ужо больш. Ну і таму я яшчэ вот у іх атачэнні, і яны як бы мне вот дапамагаюць жыць і працаваць далей. Ну, хто трапіў мяне на першы раздзел? Ну, скажем, гэта героі паўстанняў, якіх не было раней. Ну, паўстанне 1794 года, скажем, это генералы Румальд Гідройц і Габрыэль Агінскі, так, паплечнікі Тадеуша Касцюскі, Якуба Яхінска, які камандаваў паўстаннем на землях былога Вялікага княства. Ну, тады яшчэ не былога, бо яшчэ год заставаўся да трэцяга падзелу. Скажем, ну, я не уяўляў другую частку без віленскіх прафесароў Ігната Даніловіча, Міхала Баброўскага. Гэта, можна сказаць, дзяды нашай нацыянальнай ідэі, стаялі левытокаў нашага адраджэння. Безумоўна, дапоўніў шэраг я паўстанцаў 1831 года. У першай кнізе там, безумоўна, Эмілія Плятар была, Міхал Валовіч, але цяпер там Францішак Міцкевіч, старэйшы брат Адама Міцкевіча, Станіслаў Шумскі, аўтар тых бліскучых успамінаў. Вось, палітвязень, палітвысланец, палітэмігрант Станіслав Шумскі. Ну і калі казаць пра паўстанне 1863 года, увогуле пра 60-е гады пазамінулага стагоддзя, то тут сярод герояў і брат Кастуся Віктар Каліновскі, які вялікі ўплыў на яго меў, но не дажыў да паўстання. Гэта, скажем, Лявон Плятар, які кіраваў такім аддзелам паўстанскім, які найбольш паспяхова дзейнічаў у роднай мне Віцебскай губерніі. Ну, это там Александр Ленкевич, які камандаваў злучанымі сіламі паўстанцаў у самай вялікай бітве тады 1863 года, бітве пад Мелавідамі, дзе паўстанцы выйшлі пераможцамі. Гэта, скажем, Отан Грабніцкі, які камандаваў паўстанскім аддзелам, база якога знаходзілася за 30 кіламетраў ад майго роднага Полацка. Калі я быў студэнтам гістарычнага факультэта, прафесар Абацадарскі, загадчык катедры гісторыі Беларусі, фальсіфікатар, там кансультант ЦК КПБ, ён нам тлуміў мозги. Ну, это там восстание польское, оно там было на западе, на крайнем, там Беларусь. Вот вам крайний заход, 30 километров от Полоцка была паўстанская база у вёсцы Бікульнічі. І сярод вот моих герояў святары, якія былі пакараныя смерцю расійскімі карнікамі, это Раймонд Зімацкі, Станіслав Ішора, яны былі пахаваныя разам з Каліновскім і з Сераковскім там на Замкавай гары у Вільні. Ну і у мяне практычна не было, за адным выключэннем, пра якое я потым скажу, нарадавольцаў, беларусаў, тых, хто працягваў гэту ідэю, панёс далей ідэю незалежнасці, зрабіўшы яе незнішчальнай пасля Каліновскага, наша першая нацыянальная палітыка. Вот. І тут такія імёны, якія, ну, на жаль, вот, адсутнічаюць па сутнасці ў нашай памяці. Вот, напрыклад, Язэп Лукашевіч, які стварыў турэмны універсітэт в сельсельбургскіх гэтых казематах. Вось. Тут, скажем, Геся Дельфман, нарадаволка, мазыранка, закатаваная
закатаваныя у шліссельбургскіх гэтых таксама камерах. Ну і ўжо як бы развітваючы з першым аддзелам, хочу сказаць, што папоўніўся як бы пантэон тых, хто ствараў Беларускую народную рэспубліку. Скажем, тут цяпер першы старшыня рады БНР, ён жа быў і старшынёй першага ўсебеларускага кангрэса, это Янка Серада, і старшыня БНР Вінцэнт Жук-Грышкевіч. І што таксама вельмі важна для мяне, тут генералы Константин Алексеевскі, Іосиф Пажарскі, палкоўнік Гасан Канапацкі, беларускі татарын, тыя, хто імкнуліся стварыць збройныя сілы Беларускай народнай рэспублікі. Ну і у другім раздзеле дзеля Беларусі новыя героі, гэта выдатныя дзеячы перыяду беларусізацыі, якія сталі потым ахвярамі расправы, ахвярамі это малоха страшна сталінскага тоталітарызму. І ведаеце, вот я тут звярну увагу на такую рэч. Цудоўна, ну не цудоўна, это страшна, конечно, у календарах увогуле дні толькі, но ў нашым беларускім календары ёсць і застанецца у незалежнай Беларусі вольнай і ноч расстраляных паэтаў. Вельмі добра, што мы памятаем, мы вярнулі гэтыя імёны, і некаторыя з іх таксама тых, каго не было ў першай кнізе, загучаць са сваімі вершамі, сваімі галасамі са старонак другой часткі. Але мы павінны памятаць, што гэта была адна целой череды страшных ночей. Это была не самая крывавая ночь. Вот 20 снежня 1937 года было забито больше за 200 представников белорусской элиты. Там 132, так само в Устюжно, а тут больше за 200. Скажем, историк Василь Друшчиц, академик, и, ну, знаковые имена, директор Института мовознавства Степан Некрашевич, мовознавца таксама академик Михайло Петухович, там были наркамы, педагоги, журналисты, больше за 200, это еще одна ночь наших расстрелянных. Я не ведаю, як мы ее будем отзначать, но вот я про это пишу так само, что памятаем тую ночь, але ведаем и будем памятать и про наступные такие страшные ночи, бо террор протягивался. Ну и сярод моих героев вот не только это палітвязні ГУЛАГу, але і ўдзельнікі лагерных паўстанняў. Напрыклад, наркам асветы Владимир Пивоваров, ну уже не наркам, конечно, а вязень, он кіраваў Усть-Усінскім паўстаннем лагерным. Это першае паўстанне у гісторыі лагерных паўстанняў. Это 42 год яшчэ. Дастаткова паспяховае паўстанне, вы прачытаеце пра гэта. Ну и коли казать про третий раздел, то, конечно, тут у нас будут депутаты незалежности, ну, жыццёвы шлях якіх уже скончыўся, тому что герои моих книг это тыя, хто служыў ідэі свабоды в розных іпастасях, але чый, значит, шлях вот набыў свою завершанасць. Ну и там, конечно, сярод апошніх герояў гэта тыя, хто загінулі в турмах: Олесь Пушкин, Вітольд Ашурак, Ігор Леднік, тыя, хто загінуў, як Мірослав Лазовскі, баронячы Украіну. Ну і я жыву цяпер на Падляшшы, і таму такі даволі значны шэраг гэта людзі з Падляшша, беларусы, гэта героі вот партыі этой селянскай, паўстанскай такой, ваярскай, зелёный дуб, якія вялі ўзброеную барацьбу. І такая моя героиня Вера Масловская, белорусская мурашка, ну она просто створила эту сетку подпольную БНР там во всех поветах Городенщины и Белосточчины в свой час. Ну и, ну вот, напевно, я не буду захапляться. Адзінае, что я скажу, что яшчэ, чым это другая частка будзе адрознівацца, тут у мяне будуць яшчэ шэраг вядомых беларусістаў, перакладчыкаў, тых, хто нёс нашу
як бы культуру, літаратуру народам Европы і свету. Гэта Норберт Рандаў, Вера Річ, цудоўная перакладчыца, скажем, Франциска Соколова, чешка, это Гайде Пікарда. Вось. Ну і вот на гэтым я, напэўна, з такой часткай прадстаўлення сваіх новых герояў так вот спынюся. Кнігу чакайце ў наступным годзе. Яе вydаўцом будзе камунікаты і цэнтр беларускай культуры ў Беластоку. Ад часу, як my pierwszy raz ze Spadorem Władimiram susтрeli się już u Polszczy, тому что znajomi byli raniej, od czasu wydania tej kniги Orden Białej Myszy, jaka wyszła na dzień narodzin u Spadora Władimira na 25 żniwnia 2022 roku, my переехали amal усю Europę ze Spadorem Władimiram na różne susтречи. I przybałtyckie krainy, i byli u Skandynawii, byli tak samo u niemieckomównych krainach. No, gdzie my nie byli? No nie byli na przykład u Paryży, nie byli u Madrycie, czekałem zaproszenia, tak samo pojedziemy. Ale podczas tych naszych podróżów my tak samo sustrzekali się z Białorusami, jakie rozpowiadali nam pro ludzi, jakie tak samo uwojduć u гэтую новую книгу imiony Swobody Czastka Drugaja. Ja wielmi hanarusia, że dziękując wось гэтym podróżom, jaki ja ładził komunikat, гэтая kniha poszerzyca tak samo na гэтыя nowe imiony. Rozpowiedzicie krychu про ich. Ну, сапраўды, гэтае падарожжа, это была не толькі раскоша чалавечых стасункаў, не толькі прыемныя аўтограф-сесіі, гэта сапраўды было адкрыццё новых герояў і для кнігі. Скажем, у Бельгіі мы наведалі магілу Міколы Равенскага, ну, аўтара, вы ведаеце, музыкі да гімна «Магутны Божа». Адтуль нашы гаспадары гасцінныя, сярод якіх быў легендарны Мірон, памятаеце, які вывешваў сцягі всюды. Вот, и они завезли нас на іншую белорусскую могилу Янки Жучки. Мы чули такое имя, але мы в Бельгии только доведались, что это белорус, инженер-конструктор с такой сусветной славой. И дякуючи яму створенная была в Антверпене белорусская церква, где там каля сотни прихаджанов. Мы трапили как раз на день памяти Юзефата Кунцевича, сапраўднае свята было. Вось. И, ну, скажем, по дороге с Вены в Мюнхен, в Альпах, мы заехали на помник слуцким повстанцам, усталяванный нашими политэмігрантами в 1948 году в горах, там снежная вершиня, вот, и там побач войсковая база, ну и там теперь нібыта нам рассказали, что звярнули увагу на этой помнік, і часам там такія салюты нават адбываліся ў годар нашых паўстанцаў. Прыходзілі это жаўнеры з афіцэрам і стралялі там, і гільзы потым лежалі. Нашы прыязджалі беларусы, бачылі это гільзы. Ну і ну вот сидзім у Стокгольме за гасцінным сталом з метра Вассермана, ну, прозвішча гаворыць само за сябе, віцебскі габрэй, такі, ну, цудоўная беларуская мова, там земляк мой, ведая, что Двина – это Рубон, старожитная назва, там выпиваем, кажем, Рубон, рассказываем показки, вот у тым ліку улюбёная вот показка спадара Ярослава, говорит, Мойша, вы счастливы, говорит, а что делать, говорит, да? Ну, и Вассерман кажет, слухай, Владимир, ты повинен обовязково написать про Мойша Гутмана в твою книгу. Я чуў, что я уже пишу. І сапраўды, Мойша Гутман, ну, у мяне на ўскрайку свядомасці круцілася гэта імя Мойша Гутмана. А гэта ж дзеяч БНР. У яго дома складалася, з удзелам Мойша Гутмана, складалася першая і другая ўставныя граматы БНР. Вот. І он там быў не толькі гаспадаром, але і рэдактарам. Ну і адтуль мы прывезлі новага героя, таксама габрэя, якія ўдзельнічалі ў стварэнні БНР, Ісака Лур'е, які быў консулам у Капенгагене БНР, стварыў в Скандынавіі прэс-бюро вот, Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну вот это толькі некалькі прыкладаў.
Я таксама падчас гэтых падарожжаў знаходзіў такое пацверджанне, што камунікат патрэбны. Людзі мне распавядалі пра тое, як карысталіся, пішучы свае навуковыя працы менавіта тым, што зараз знаходзіцца на сайце камунікату. Спадар Владзімір, вы распавядалі некалі пра тое, што падчас пісання некаторых кніг, у тым ліку імёнаў свабоды і ордэну белай мышы, калі у вас дома паявіліся белыя мышкі, з'яўляліся, здараліся нейкія такія містычныя сітуацыі. Ці была таксама такая містыка падчас стварэння гэтай другой часткі імёнаў свабоды? Ну, вы ведаеце, так, была, і вот, глядзіце, вот тут хтосьці ўжо набыў, я бачу сёння, імёны я уже подписывал. Ярослав кажа, что уже лічаныя засталіся асобнікі першага. Вот, приехала, тут уже засталося колькі? 3-4? 3-4 засталося, так что, может быть, хтосьці з вас паспее. Тут была такая містыка, вот на сторонцы 31-й, тут у першай частцы, героі паўстання 31 года, Міхал Валовіч і яго сябар Артур Завіша, абодва былі пакараныя смерцю расійскімі карнікамі, яны трымаюцца за рукі. І калі мы працавалі над этой часткай, сидзім перад маніторам з дызайнерам кнігі, і ён раптам кажа: слухай, Владзя, глядзі, як пяшчотна хлопцы трымаюцца за рукі. Ну, неабдумана, ён сказаў, таму што ўвесь набор 100 файлаў пра 50 герояў, значыць, 100 сторонак, рассыпаліся, жучкі і павучкі пабеглі па экрану, потым мы файлік за файлікам зноў складалі. Ну, гэта вот такая гісторыя, калі пра першую частку казаць, ну і тут з працягам. Я атрымаў, першая выйшла, атрымліваю ліст ад італьянскага пісьменніка Клаўдзіо Фаттінелі. Ён піша: Владзімір, я вот, ну там яго сакратарка дакладней піша, я вырашыў напісаць пра нарадавольцаў беларускіх, значыць, ну, увогуле пра нарадавольцаў, я знайшоў гэтага героя ў тваёй кнізе, дзякуючы сакратарцы сваёй беларусцы. Гэта Мікалай Судзілоўскі, ну, сусветна вядомая асоба, ён быў прэзідэнтам Сенату Гавайскіх выспаў, калі яшчэ былі Гаваі незалежныя ад ЗША, ну і потым шмат чым ён займаўся. І ён кажа: ты не будзеш супраць, калі я для сваёй кнігі возьму з тваёй кнігі эпітафію. А эпітафія такая: лімпатіус вагабундус, гэта вандроўны жабрак. Ён сам прыдумаў, Судзілоўскі, это тут ляжыць вандроўны жабрак. І это выйшла кніжка, ну, ён працаваў над ёй, Клаўдыя, і піша: Владзімір, напішы мне прадмову. Гэта ўжо падзеі 20-го года, як бы аналогіі. Я пагадзіўся, вот у мяне в руках эта кніга, яна выйшла, но я на развітанне вот з ёй хочу сказаць, што калі я пісаў гэтую прадмову пра аналогіі тых часоў пры рэпрэсіі, да майго кабінета ў менскай кватэры прылецеў і павіс за вакном дрон, які сканаваў вот этой вот маё працоўнае месца. Ну, а тут увогуле была яшчэ больш містычная гісторыя. Я пишу імёны свабоды. І мне прыходзіць ліст, жанчына, жыхарка Флориды, американка Кэрол Типтон, піша мне, что я прочитала вашу книгу «This country called Беларусь», это краіна Беларусь, перакладзена на англійскую мову. Я паходжу з Беларусі, мне, ну, вельмі цікава, парайце мне яшчэ свае кнігі па-ангельску, таму што з беларускай мяне не вельмі, ну, я ёй параіў Беларусь. Вот она там, по-моему, продается. Это айчина, перекладенная на ангельскую мову Джимом Дынгли, беларусістам вядомым брытанскім. Потом параіў ёй Великое княжство по-ангельску, так само в перекладе Дынгли. И вот мы так з ёй лістуемся. И раптам яна мне піша: вы ведаеце, я вам удзячна яшчэ за тое, што вы імя майго, кнігу майго бацькі згадалі. Калісьці, давно в нейкай сваёй кнізе мне пра гэта перадалі. Вот, мае там сябры. Я кажу, слухайце, а як кніга называлася? «Хмары над бацькаўшчынай».
у мяне заварушыліся валасы на галаве, таму што я ў тыя самыя дні пісаў пра аўтара гэтай кнігі Міколу Цэліша, нашага пісьменніка-эмігранта. Ну, у яго такі лёс, што в 76-м годзе Мікола Цэліш выйшаў з дому і не прыйшоў, знік бесследна. А это была такая асоба, яна трохі трымалася ў баку ад эміграцыі, хоць яго друкавалі эміграцыйныя выданні, але ён ліставаўся з Максімом Танкам, Максім Танка яго клікаў Беларусь, той яму адказваў, што калі Беларусь будзе вольная, але дзякуючы гэтаму ліставанню, пачалі там прыходзіць, гэта я забегаю наперад. І вот, значыць, я пішу, Кэрол, гэта ваш бацька, аўтар гэтай кнігі, я пра яго цяпер пішу. У яго такая гісторыя, як абарвалася яго жыццё. Можа быць, вы што-небудзь ведаеце? І тут увогуле містыка. Мне Кэрол піша, Влатына прасіла, каб я дазволю ёй так мяне назваць. Влад кажа, зусім недавно з паліцыі я атрымала паведамленне, што парэшткі майго таты, знойдзеныя на дне сажалкі, давно былі знойдзеныя у штаце Нью-Йорк, яшчэ ў 91-м годзе, але яны былі неапазнаныя. А цяпер праз нейкія аналізы высветлілі, што гэта мой бацька. І гэтыя парэшткі былі з валізкай поўнай рукапісаў. І цяпер я рыхтую пахаванне майго таты. Так вот, это і нам мне ўжо напісала. Вы бачыце, я звярнуўся да яе. Ці ведаеце вы што-небудзь? І раптам такі адказ. Вот это супала, вот это вот, разумееце, у мяне на кампутары яшчэ не скончаны гэты тэкст, яшчэ там пару. І тут такія прыходзяць звесткі. І 24 кастрычніка адбылося пахаванне парэшткаў Міколы Цэліша, светлай памяці, і на беларускіх могілках, там пры царкве Жыровіцкай Божай Маці, з Брансвіку, у Нью-Джерсі. Яна там была, і па маёй просьбе яна пагаварыла з дэтэктывамі. Дэтэктывы сказалі, што расследаванне працягваецца і разглядаецца версія наўмыснага забойства. Вот, разумееце, в 76-м годзе чалавек з валізкай поўнай сваіх рукапісаў выйшаў з дому, і вот цяпер яго толькі пахавалі, беларускага пісьменніка Міколы Цэліша, таленавітага пісьменніка. Вот прыклад такой вот містыкі. Паўстагоддзя. Паўстагоддзя, фактычна. Спадар Владимир, час нашай сустрэчы, на жаль, набліжаецца да заканчэння. Я ведаю таксама, бо мы паколькі жывем у адным горадзе і праехалі з сабой ужо тысячы кіламетраў, а можа дзесяткі тысячаў кіламетраў. Выдзяліліся са мной таксама такой інфармацыяй, што вось праца над гэтай кнігай, другой часткай імёнаў свабоды натхніла вас на яшчэ адну кнігу. На якую? Ну вот, я вам, бабуля моя шлюк ведьмарки, бабуля не раіла асабліва дзяліцца, але паколькі ўжо тут шмат што зроблена, і спісы складзеныя, напісана ўжо значная частка, я адкрыю вам гэтыя карты. Я, працуючы над другой часткай, яшчэ больш пераканаўся, што у нашай беларускай гісторыі існуе феномен. Феномен вельмі значнай, часам лёсавызначальнай ролі жанчын у гэтай гісторыі. З першых стагоддзяў Рагнеда ўратавала дынастыю Рагвалодавічаў. Што было б, калі б не захавалася полацкае княства незалежным там ад Кіева тады? Мы не ведаем, дзе б мы жылі, в якой краіне. Вось, ці была б эта краіна ўвогуле. Потым Ефрахіння, так, там яе сёстры. Вось, потым Сафія Слуцкая, там Анастасія Слуцкая, адна там мецэнатка і такая абаронца рэлігійных правоў сваіх падданых, другая ваярка, і потым са стагоддзя ў стагоддзя там і Францішка Урсуля Радзівіл, і Саламея Русецкая не толькі была авантурніцай, но заможнай, на за гэтыя грошы выкупіла больш за 50 хрысціян з палону, за тое, што яна як лекарка як бы зарабляла. І потым жанчыны удзельніцы паўстанняў 1863 года. Это такая белая пляма. Я і артыкулаў некалькі пра это напісаў. Мяне будзе і ў другой частцы, і яшчэ больш будзе в этой кнізе. Яны
ну, напэўна, існаваў такі загад, пісаны ці не пісаны, са зброяй в руках, не змагацца, в адрозненне ад 1831 года. Але яны былі сувязнымі, выведніцамі, яны стваралі жаночыя камітэты, вольныя хоры, таксама аналогіі з сучаснасцю. Вот, скажем, Эліза Жешка была паўстанскай сувязной, Рабуальда Траўгута ўратавала. Людвіка Яман стварала жаночы камітэт салідарнасці ў Вільні і штрафавалі яе за вольны хор. Сестра родная, значыць, Марія Яман, наречёнай Каліноўскага. Пляменніца Наполеона Орды, таксама мастачка Елена Скірмунд была сувязной, паўстанскай. Ева Філінская, это яшчэ 40-е, 30-е, 40-е гады 19 стагоддзя. Яна была першай палітвысланкай, таксама таемным таварыствам, жаночае таварыства ўзначальвала. І вот я падлічыў, ведаеце, таксама вот этой лічбы не называліся. 12 000 было палітвысланцаў пасля паўстання 1863 года. І з іх, значыць, больш за 1000, кожная 9-я, значыць, была жанчына. Разумееце, апроч таго, жанчыны ехалі там, сёстры, дочкі, жонкі, наречёныя, ехалі туды, на катаргу. І да высылку чакалі там сваіх вот дарагіх людзей. Таксама такая амаль малавядомая, амаль невядомая старонка, там пра жонак дзекабрыстаў там нам забілі ў галаву так надзейна. Да нашых больш было такіх жонак, нашмат больш. І ў 60-е гады мінулага стагоддзя, і ў 30-е гады 20-го стагоддзя я пра іх таксама пішу, і пішу таксама пра тых беларусак, якія, як бы паколькі не было сваёй дзяржавы, там і мова была пад забаронай, якія здзейсніліся в іншых культурах, засведчыўшы велізарныя такія, ну, стваральныя магчымасці сваёй паняволенай нацыі, калі б яна вызваліла. Скажем, Соф'я Кавалевская, да, з роду Корвін-Круковскіх, альбо Соф'я Федарович, адна са стваральніц англі-брытанскага балета. Ну і вот уже час сапраўды сканчваецца, і я вам хочу сказаць, што цяпер у маім атачэнні вось жанчыны, гераіні маёй кнігі, якую я назваў «Прекрасныя жанчыны у гісторыі Беларусі», дзе я буду казаць вот пра гэты наш феномен. Дзякуй. Будзем спадзявацца, што з гэтай кнігай прыедзем ужо праз год на прадмову. Дзякую сардэчна ўсім вам, хто прыйшоў на гэтую сустрэчу, а паколькі сёння было шмат такіх параўнанняў гісторыі з сучаснасцю, я вас хачу яшчэ запрасіць на заўтрашнюю сустрэчу, якая адбудзецца таксама ў рамках адзначання юбілею 25-годдзя бібліятэкі камунікацыя з Дмітром Бартосікам, дзе будуць прэзентавацца две ягоныя кнігі «Забыць у Палмінзага» і «Быў у пана Верабейка Гаварушчы». А чаму я гавару пра аналогіі да сучаснасці? Таму што, прачытаўшы кнігу «Забіць у Палмінзага», дзе распавядаецца пра калектывізацыю маладзечанскай вобласці і рэпрэсіі ў адносінах да беларусаў, я зразумеў, што параўнанне рэпрэсіяў 20-го году з рэпрэсіямі савецкімі абсалютна адэкватнае. Памяніліся толькі тэхналогіі, тады за так званую фашысцкую літаратуру, значыць беларускую альбо рэлігійную, высылалі ў гулах, цяпер за каментары ў Фейсбуку саджаюць у турмы. Так што сардэчна вас запрашаю на заўтрашнюю гэтую прэзентацыю. Будзе не толькі сумна, таму што гэта кнігі адна і другая такія трагікамічныя, як гаворыць Дмітр Бартосік, а сёння запрашаю таксама на стэнд камунікату набыць хаця адну з кніг Уладзіміра Арлова або іншых. Дзякую вам сардэчна. Дзе спадар Уладзімір зможа падпісаць набытыя свежыя кнігі аўтара Уладзіміра Арлова. Таму не саромцеся, можна не толькі адну, можна і некалькі кніг купляць і падпісваць.
Ну а літаральна праз пару хвілін пачнецца наступная імпрэза. Яе не будуць паказваць у жывой трансляцыі. Не таму, што яна 18+, хаця тэма сапраўды будзе закранацца та самая, лібіда. Тым не менш, я заклікаю вас, тых, хто застаецца тут у Познані, таксама прыходзяць і сустракаць нашага наступнага аўтара. Так што літаральна праз хвілінку будзем пачынаць наступную імпрэзу.
Что мы тут пераходзім ад літаратуры да філасофіі, таму відавочна, што мы не можам спадзявацца на вялікія аўдыторыі, але затое мы можам спадзявацца на вельмі зацікаўленых слухачоў. Калі вы ўжо прыйшлі на філасофскія імпрэзы, то значыць у вас есть нейкая амбіцыя па жыцці. Добра. Тады сам нас і прадстаўлю як сябар камітэта. Сёння у нас прэзентацыя новай кніжкі, якая выйшла ў гэтым годзе. Гэта вынік фактычна 2,5-гадовага праекта, які мы вялі разам з маім калегам, прафесарам Анджэем Гнездовскім, прафесарам Інстытута філасофіі і сацыялогіі Польскай акадэміі навук, і які уласна тычыўся такой тэмы падзею Беларусі ці рэвалюцыю Беларусі, як мы гэта вывелі ў нашай кнігі, і таго відавочнага на першы погляд параўнання, якое ўзнікае, гэта падзеі польскай салідарнасці 80-х гадоў, калі фактычна мы назіралі тады дынаміку, якая трохі нагадвае цяперашнюю беларускую. Вось спачатку такі вялікі ўздым, хваля, мільёны людзей у той салідарнасці, здаецца, яшчэ хвіліна і гэты камуністычны рэжым проста здасца і адбудзецца нейкі пералом, і потым такое рэзкае пахаладанне, ваенны стан, хто в эміграцыі, хто ў падполлі, здаецца, ад той салідарнасці застаюцца лічаныя там тысячы людзей, і потым раптам ці не раптам, але ў змененых абставінах 89 год СССР спыняе свой кантроль над усходняй Еўропай, і Польша фактычна прыходзіць да таго, да чаго, напэўна, дзеячы салідарнасці не мелі магчымасці нават марыць дзесьці там 81 годзе. Дык вось, наша кніжка гэта вось вынік такога эксперымента, разважання на тэму, наколькі блізкія ці далёкія гэтыя вось два вопыты, і уласна вакол гэтага мы сёння будзем весці нашу размову. У нас таксама такі ўжо тыповы, хаця можа быць не класічны фармат для польска-беларускіх імпрэз. Мы вядзем іх на двух мовах. То есть у нас білінгвальныя сустрэчы. Я буду казаць па-беларуску, Анджэй, мой калега, будзе казаць па-польску, і спадзяюся, большасць беларусаў, прынамсі тых, што жывуць у Польшы, не будуць мець з гэтым клопатаў. Ну і палякі, ў прынцыпе, таксама ўжо прывыкаюць к таму, што беларускую мову можна зразумець. Можна зразумець, і, в прынцыпе, мы вельмі блізкія не толькі гістарычна, але і моўна народы. Вось, таму, напэўна, я так буду хутчэй у пазіцыі такога мадэратара. Мы можам проста задаваць адзін аднаму пытання, і я думаю, гэта будзе найлепшым варыянтам развіцця гэтай сустрэчы. Тады я і пачну. Анджэй, ты большую частку жыцця займаешся фенаменалогіяй. Твой любімы аўтар Макс Шэлер, які больш піша пра чалавека, пра антрапалогію, пра фенаменалогію хутчэй індывіда, чым гэтых сацыяльных нейкіх масы працэсаў. Хаця апошнім часам твае даследчыя інтарэсы пераходзяць якраз у бок вывучэння карпаратыўных дзяржаў, напрыклад, як той жа кітайскі вопыт. Тым не менш, большая частка тваіх інтарэсаў менавіта фенаменалогія. І вось скажы, як табе было ўвайсці ў гэту тэму, і наколькі фенаменалогія была для цябе способом якраз працаваць з гэтай тэмай? No rzeczywiście, to jest dosyć trudne pytanie, bo z jednej strony byłoby,
jest to trudne. Fenomenologia nie jest jakby takim sposobem filozofowania, który się zajmuje polityką, a tym bardziej właśnie rewolucją. Natomiast no, ułatwiło mi to wejście w tę tematykę, że no, od początku właściwie się interesowałem takim politycznym, możliwością politycznego zastosowania fenomenologii. Wspomniałeś o Maxie Schellerze, teraz akurat tłumaczę, znaczy dla mnie Scheller sam nigdy nie był, znaczy oczywiście no, interesowały mnie jako właśnie myśliciel etyczny, właśnie teoretyk kwestii solidarności, wspólnoty, wszystkie te kategorie w jakiś sposób odnoszą się do doświadczenia rewolucji białoruskiej i pozwalają w jakiś sposób konceptualizować to doświadczenie. Dla mnie w tym momencie Scheller jest też ciekawy z takich względów może bardziej geopolitycznych, bo tłumaczę teraz jego pisma wojenne, czyli te teksty, które pisał podczas I wojny światowej, które są jakby no, wyrazem jego solidarności własnej z celami niemieckimi podczas I wojny światowej. W tych tekstach też analizuje świadomość polityczną no, świata rosyjskiego, jakbyśmy dzisiaj to powiedzieli. Nawet używa tego słowa, rosyjski świat. No, pojęcie świata jest w ogóle pojęciem fenomenologicznym i no, to jest też ciekawe właśnie, że pojęcie tego no, ruski mir, który właśnie uzasadnia politykę Putina, właśnie geopolityczne ambicje odtworzenia imperium, no właśnie też jest ujmowane w tych kategoriach, więc no oczywiście no fenomenologia była jakimś tutaj punktem wyjścia, natomiast no dla mnie najbardziej fascynujące podczas przygotowywania tych fragmentów książki, bo podzieliliśmy pracę między sobą, 2 rozdziały napisałem ja, 2 rozdziały napisał Paweł. Paweł pomógł mi właśnie tutaj jakoś wejść w ten temat, ponieważ spotkaliśmy się i najpierw zastanowiliśmy się właśnie, jak ta książka ma wyglądać. No, głównie to była tutaj koncepcja całości przygotowana przez Pawła i Paweł sformułował szereg pytań, które z jego perspektywy były ciekawe, ciekawe było z jego perspektywy, jaką odpowiedź na to pytanie da ktoś piszący o rewolucji białoruskiej z perspektywy polskiej. No i oczywiście dla mnie tutaj takim naturalnym punktem odniesienia, punktem wyjścia właśnie było doświadczenie rewolucji Solidarności. I ja traktowałem pisanie tej książki przede wszystkim też jako w dużym stopniu taką przygodę intelektualną, która polegała na takiej autorefleksji, bo refleksja nad rewolucją białoruską w kategoriach, w których opisywana była rewolucja Solidarności, no też kazała mi się jakby ex post z perspektywy już tej właśnie no, zakończonej sukcesem rewolucji polskiej, zastanowić się nad tą specyfiką samej Solidarności. No i tutaj rzeczywiście takim najbardziej uderzającym punktem wspólnym stała się piosenka Mury, której właśnie taką fenomenologiczną interpretację spróbowałem właśnie przedstawić, bo też no, pamiętam tę piosenkę, ja byłem wtedy Sweet 16, czyli miałem 16 lat, kiedy właśnie wybuchła rewolucja Solidarności. Sam nie umiałem grać murów, ale moi koledzy grali. Dziewczyny na imprezach się właśnie domagały, żeby ktoś zagrał. Śpiewaliśmy tę piosenkę. Potem tę piosenkę śpiewaliśmy, kiedy no, ja akurat po wyborach 2015 roku w Polsce, kiedy PiS doszedł do władzy, no,
brałem udział w tych protestach tego KOD-u właśnie, przeciwko właśnie PiS-owi. Też ta piosenka była wtedy śpiewana. No i co było ciekawe, właśnie to doświadczenie 2015 roku, kiedy pierwszą zwrotkę śpiewano właśnie Te mury runą właśnie w sposób taki bardzo energiczny i właśnie z takim właśnie rewolucyjnym nastawieniem, no ta ostatnia zwrotka właśnie o tym, że śpiewak właśnie był zawsze sam, która właściwie mówi trochę o to, że może w ogóle lepiej nie robić tej rewolucji, bo ona się w końcu zwróci też przeciwko jednostce, że właśnie pożera własne dzieci. No właśnie była tak już tak trochę nucona, no trzeba było dośpiewać tę piosenkę do końca, ale już właściwie nie robiła takiego. No i właśnie no, próba interpretacji tej piosenki właśnie do tego paradoksu wpisanego w tę piosenkę. No my tutaj rozmawialiśmy, że akurat przypadkowo tak się stało, że bo jakby sama ta piosenka jest napisana przez hiszpańskiego barda, natomiast słowa do niej napisał Jacek Kaczmarski polskie i te same słowa były również podstawą piosenki białoruskiej, czyli jakby rozumiem też no to doświadczenie takie dwuznaczne również w kontekście białoruskim było jakoś wpisane właśnie w tę piosenkę, więc no tak, no może tak bym zaczął właśnie. Так, дзякую. Я ад сабе такі дадам, што сапраўды чаму мы ў выніку вырашылі вынесці ў загаловак вось гэтае страшнае слово фенаменалогія. Вось узгадваю, што на імпрэзе, калі мы прадстаўлялі нашу кніжку ў Кракаве, там побач з намі прадстаўляла сваю беларускую версію кнігі пра украінскую рэвалюцыю, пра Майдан Марсі Шор, амерыканская даследчыца, яна казала, я таксама вельмі хацела, каб моя кніжка мела ў загалоўку слова фенаменалогія. Але мой рэдактар, дакладней, мой выдавец сказаў, ні ў якім разе, калі там будзе слово фенаменалогія, я не прадам ніводнага экземпляра, таму назовем там Ukrainian Night, і тады гэта все будзе нармальна. Ну, над нами не было такого страшного редактора, принаймні якраз пані Катарина, дякуючи якой гэта кніга побачила свет, галоўная редакторска выдавецтва «Ігеспан» нам таких умоў не ставила, але мы маглі быць больш шчырымі і показаць, а што тут уласна філасофскага, да, вось можа быць у разуменні гэтай непростай сацыяльнай з'явы, да, вось гэтых беларускіх пратэстаў 20-го года, які мы упарта называем рэвалюцыяй. І мы вырашылі, што уласна той падыход, які мы і дэманструем, ён ёсць тая самая фенаменалогія, бо фенаменалогія насамрэч аказаўся вельмі прадуктыўны філасофскі метад пачатку 20-го стагоддзя. Вы побачыце, калі пагартаеце нават індэксы кніг на ангельскай мове, там ангельскай, нямецкай, вы побачыце, што фенаменалогію дастасуюць да ўсяго. Ёсць фенаменалогія музыкі, фенаменалогія тэатру, фенаменалогія, не ведаю, карціны той ці іншай, нават фенаменалогію секса пішуць. То есть фактычна па ўсіх пытаннях можна слова фенаменалогія ужываць, але што это значыць на практыке, да? Ну вось гэта такі новы быў падыход, які заклаў вядомы нямецкі філосаф Эдмунд Гусарль, і гэты падыход быў вельмі цікавы. Ён спрабаваў паглядзець на рэчы такімі, якімі яны ёсць самі па сабе. Да, вось, філосафы вельмі часта пакутуюць на то, што яны любяць ствараць такія вялікія філасофскія канструкцыі, да, вось, прыдумаць сабе рэальнасць, з якой пасля уласна і працаваць. І на пачатак 20-го стагоддзя шмат хто з філосафаў вось існаваў у такіх нейкіх паветраных замках, у гэтых лапутах свядомасці,
у якіх яны там знаходзілі свае цікавыя рэчы ці там спрачаліся паміж сабой, чый замак вышэйшы ці больш велічны. А Гусарль у гэты момант прыходзіць і кажа, што паслухайце, но давайте перадусім падыходзіць да свету больш прадметна і больш, можа быць, нават візуальна. То есть так, як мы бачым рэчы пад рознымі вугламі. Мы гэтаму рэдка аддаем там перавагу, калі думаем, да, што вось вы бачыце гэтую кніжку, вы бачыце не кніжку, вы бачыце яе фронт, да, франтальны тытул. А кніжка ж яна розная, у сярэдзіне адна, да, вось, па бакам іншая, ззаду вокладка таксама іншая. То бок, і калі мы хочам зрабіць уяўленне пра гэтую кніжку, мы што? Павінны яе як найменей пагартаць в руках. Да? Вось, лепш, конечно, прачытаць, але як найменей памацаць з усіх бакоў. Тады у нас атрымліваецца вось такі комплексны візуальны вобраз прадмета. І тое ж самае з рознымі іншымі з'явамі. То есть можно, конечно, было бы стварыць зараз нейкую метафізіку беларускай рэвалюцыі, там прыдумаць нейкі яскравы вобраз і з яго пасля рабіць міф, да, такі філасофска-нацыянальны міф рэвалюцыі. Мы вырашылі, што гэта не той шлях, і для нас было важна менавіта задаваць можа дзесьці нязручнае пытанне і самім сабе і нашаму тэксту. І перадусім у цэнтр самога даследавання мы паклалі такі вельмі важны для нас вопыт. Гэта вопыт дыскусіі, размоў з дзеячамі польскай салідарнасці. Бо калі мы ўжо сапраўды зыходзім з гэтай гіпотэзы, што ёсць нейкае падабенства, ці ёсць нейкая магчымая аналогія паміж падзеямі ў Беларусі і падзеямі ў Польшы, то варта звярнуцца да тых, хто мае непасрэднае дачыненне да гэтых падзей. І вось нам удалося, дзякуючы таму, што паднялі розныя сувязі, удалося зрабіць две дыскусіі. Адну ў Варшавы, другую ў Гданьске, на радзіме салідарнасці. Фактычна з дзеячамі, які шмат у чым вызначалі тады саму салідарнасць, і былі той салідарнасцю. Там і Богдан Барусевич, і Александр Галь, і адпаведна на Варшаве у нас быў Януш Онышкевич, Збігнєв Януш. То бок тыя асобы, імёны якіх там ведалі ў Польшы вельмі добра ў 90-е гады, то есть 80-е гады. Але і пасля яны там шмат яшчэ былі ў палітыцы. І мы рабілі такія размовы з гэтымі дзеячамі у прысутнасці беларускіх там палітыкаў, беларускіх палітычных дзеячоў розных часоў, розных эпох. Там ад Александра Міленкевіча, напрыклад, ці Александра Дабравольскага і да сучасных палітыкаў таксама. І разважалі, што гэта быў за вопыт, чаму гэта падзеі у нечым падобныя, а ў нечым не падобныя на тое, што адбываецца ў Беларусі. І гэта дала для нас шанс таксама такога шмат аспектнага, з розных ракурсаў погляду на тыя падзеі, якія адбываліся. І таму мне як найбольш падабаюцца часткі, напісаныя маім калегам, не ведаю, як яму, але, напрыклад, тое, што я намагаўся зрабіць у гэтым тэксце, гэта выбудаваць нейкія тэарэтычна рэчы, якія, як на мой погляд, калі не справакавалі гэтыя падзеі, то прынамсі былі іх важнай складовай часткай, тымі
элементамі, блокамі, з якіх гэта вся рэвалюцыя, вся гэтая падзея стварылася. І было важна паказаць не толькі вось той момант падзей 20-го года, нам было важна пазнейшая рэфлексія, а што гэта, да чаго гэта вядзе далей? Да, чаму гэта стала выклікам і урокам, напрыклад, для Еўропы? Чаму гэта стала вось гэтае паўстанне дэмакратыі на маргінезе Еўропы, там, дзе яе ніхто не чакаў, там, дзе яе і не спадзяваліся ўбачыць гэты выбух? Чаму гэта стала вось адказам на пэўныя выклікі, якія аказаліся не нашы там местачковыя, да, не нашы рэгіянальныя, гэта выклікі глобальныя. Выклікі, з якімі сустракаецца, якія яшчэ расхлёбвае весь свет і да сённяшняга дня. Тое, што мы бачым у навіновых стужках, гэта таксама адказ на гэтыя выклікі, але проста іншымі шляхамі. І было важна, каб вось беларуская сітуацыя трапіла ў гэты такі больш глобальны кантэкст, а не толькі заставалася нейкім нашым маленечкім і прыватным фактам. То гэта быў мой каментар. Можа быць, у цябе, Анджэй, таксама ёсць пытанні, якія б ты хацеў задаць мне ці так рытарычна в аўдыторыю? Znaczy, może rzeczywiście takim z mojej perspektywy, ja myślę też z polskiej perspektywy, takim najważniejszym pytaniem, no właśnie skierowanym w stronę przyszłości, no to jest właśnie pytanie, no też stawiane w książce naszej wspólnej koleżanki Tatiany Szycowej, która napisała właśnie książkę, no również jakby w jakiś sposób odnosząc się do doświadczenia polskiej Solidarności, Solidarność Wstrząśniętych. I Tatiana w swojej książce właśnie próbuje zrekonstruować właśnie mechanizm tworzenia się białoruskiego my, tego podmiotu rewolucji. I myślę, że z polskiej perspektywy, z mojej perspektywy jest właśnie ciekawe, może jeszcze tak właśnie obudowując to pytanie jeszcze zanim padnie, właśnie pojęcie Solidarności Wstrząśniętych, ono jeszcze odwołuje się też do fenomenologa, to akurat, znaczy właśnie ta fenomenologia tutaj cały czas się pojawia, ponieważ myślę, że, znaczy nieprzypadkowo, bo my z Pawłem znamy się jeszcze dużo wcześniej, zanim rewolucja wybuchła, ale z kontaktów akademickich. My się po prostu zajmowaliśmy fenomenologią. Tatiana Szycowa też się zajmowała fenomenologią. Olga Szparaga, która napisała książkę, też zajmowała się fenomenologią. My się znamy z konferencji fenomenologicznych. Jakby ta perspektywa fenomenologiczna jakoś tak no, przyszła trochę jakby naturalnie. Ale właśnie w tej książce Tatiany Szycowej Solidarność Wstrząśniętych, ona się odwołuje do czeskiego filozofa Jana Patoczki, który właśnie zatytułował w ten sposób swój tekst poświęcony właśnie tak rekonstrukcji doświadczenia właśnie wojennego, I wojny światowej jeszcze, bo to był, ale Jan Patoczka napisał również tekst, on był też rewolucjonistą czeskim, jakby sygnatariuszem karty 76 i no w ogóle zmarł po przesłuchaniu przez służby bezpieczeństwa czeskie. No i on również w tym czasie, w latach, już nie pamiętam, czy ten tekst akurat pochodzi z lat 60., 70., napisał taki tekst Kim są Czesi? Zadał to pytanie, kim są Czesi, próbował odpowiedzieć na to pytanie. No i tak właśnie z polskiej perspektywy właśnie dotyczące, znaczy właśnie pytania o ten podmiot rewolucji, no właśnie pytanie jest, kim są Białorusini, w jaki sposób Białorusini się odbiera, znaczy definiują jako Białorusini, jako właśnie podmiot tej rewolucji. I to pytanie jakby z perspektywy polskiej jest o tyle istotne, że jakby no doświadczenie właśnie, znaczy na ile po prostu Białorusini definiują się w kategoriach narodowych już, żeby jakby tak wprost to
to pytanie zadać. Kiedy czytałem o rewolucji, znaczy nie o rewolucji białoruskiej, ale o kształtowaniu się państwowości białoruskiej po 90 roku, to znaczy oczywiście ja pamiętam to też z doniesień prasowych, bo wtedy to też wszyscy przeżywaliśmy, natomiast no, odtwarzając to potem właśnie historycznie, no po prostu jakoś kibicowałem instynktownie Białoruskiemu Frontowi Ludowemu. Wydawało mi się, że on jakby definiuje jakby ten podmiot rewolucyjny białoruski no, w takich kategoriach bliskich jakby polskiemu doświadczeniu, właśnie w takich kategoriach narodowych. No i właśnie no, podczas naszej rozmowy w Wilnie, jeżeli dobrze zrozumiałem, Tatiana powiedziała, że właśnie definiowanie podmiotu rewolucyjnego białoruskiego w kategoriach narodowych i oczekiwanie, że on będzie w ten sposób zdefiniowanym, jest pewną pułapką myślową. Czy się z tym zgadzasz i jak byś rzeczywiście tę kwestię narodową właśnie tutaj lokował? Дякую, Анджей. Пытанне сапраўды непростае. І фактычна весь першы раздзел вось гэтай кніжкі ён пасвечаны вось гэтаму пытанню пошуку вось гэтай беларускай ідэнтычнасці. Вось хто гэтыя мы, па сутнасці, якія вось зараз прэтэндуюць на ну, грамадскія змены, на тое, што мы павінны жыць у іншай краіне, ці мы павінны быць іншым грамадствам. Хто гэтыя мы? І вось адказваючы на гэтае пытанне, яно непростае, яно пачынаецца вось з таго феномена, які шмат у каго для каго прыцягнуў увагу ў 2020 годзе, гэта вось канструяванне гарызантальных супольнасцяў. Тыя самыя дваравыя супольнасці, якія, здавалася, цалкам паўсталі з нуля, бо беларусы, якія сышлі са сваёй там вясковай культуры такіх малых суполак, але вельмі інтэграваных суполак, прыехалі ў гарады і аказаліся атамізаванымі вось гэтымі кавкіянскімі людзьмі, якія не могуць жыць у адным доме і нават не ведаць імёны суседзяў, да, там не ведаць, хто яшчэ ў гэтым доме жыве. Раптам у 2020 годзе вынаходзіць вось гэтую гарызантальную еднасць. Раптам яны знаходзяць, што яны могуць быць адзін аднаму цікавы, яны збіраюцца, арганізуюць там нейкія імпрэзы, дваравыя гэтыя чаяванні, вось гэтыя супольныя акцыі, культурніцкія, асветніцкія. І гэта вось такі быў спосаб канструявання ідэнтычнасці мы па-над вось гэтым звыклым атамарным існаваннем чалавека ў горадзе. Існаваннем, дзе мы стараемся адзін аднаго не заўважаць. Потым гэта ідэнтычнасць, якая пачынае ўключаць сабе паступова вось гэтыя гендерныя аспекты. То есть нездарма сапраўды кніжка Вольгі Шпарагі называлась «Беларуская рэвалюцыя мае жаночы твар», бо магчыма, упершыню ў нашай гісторыі жанчыны так відавочна выйшлі наперад у гэтых падзеях, сталі ў нейкай ступені драйверам многіх працэсаў. Я там не буду казаць там пра ролю там Ціхановскай ці яшчэ кагосьці, але агулам вось колькасць тых жанчын у белым, жанчын, якія гулялі там з гэтымі парасонамі, да, бел-чырвона-белымі, спявалі ў вольным хоры, гэтак далей. Гэта як бы быў пэўны такі гендерны прарыў, да, і гэта таксама ўвайшло ў гэту ідэнтычнасць. Пытанне нацыянальнае, якое, здавалася, у 2020 годзе не мела такога вялікага значэння, да, і мы там спрачаліся, мы все дзесятыя і нулявыя спрачаліся, ёсць беларусы нацыі ці няма беларусаў як нацыі, мы завершаная нацыя ці незавершаная там, і гэтак далей. І раптам вось адказам на гэтае пытанне таксама сталася у нейкай ступені насуперак там сумневам часткі інтэлектуалаў сталася вось зноў-такі гэты выбух
зноў-такі спантанны выбух вось гэтага бел-чырвона-белага, які мы назіраем там з 2020 года. Ну і яшчэ адзін такі моцны трыгер, які звычайна пра нашу ідэнтычнасць, да, яшчэ часоў Абдзіраловіча Канчэўскага, дзе мы там з Польшай ці з Расіі, да, мы вось на захад ці мы на ўсход. Гэтая вечна невызначаная нацыя. І вось я паспрабаваў не на лозунгах, да, не на пальцах, а ўзяўшы самую звычайную сацыялагічную інфармацыю, да, вот там яшчэ і ранейшую, але найбольш вот там за апошнія 5 гадоў прааналізаваць і паказаць, а наколькі сапраўды вось існуе ці не існуе гэты там выбар, да, беларускі. І як паказвае вось гэтае назіранне над дадзенымі, няма вось гэтай прадвызначанасці, да, няма вось гэтай прадвызначанасці, што беларусы яны з Масквой і толькі туды. Як, канешне, няма прадвызначанасці, што мы з Еўропай, але тое, што шмат якія рэчы беларусаў з Еўропай аб'ядноўваюць, яны таксама ўжо відавочныя. І вось гэтая комплексная ідэнтычнасць, да, вось гэтае мы, якое збіраецца праз вось гэтыя розныя практыкі, якое набывае сваё зараз культурнае вымярэнне шмат у чым праз эмігранцкія праекты, да, вось фактычна ўсё беларускае кнігавыданне цяпер можна лічыць амаль эміграцыйная, але вось гэтая новая ідэнтычнасць, яна збіраецца праз гэтыя ўсе розныя кропкі. І гэта сапраўды ідэнтычнасць людзей, якія перажылі пэўны разлом, пэўную такую гістарычную падзею, разбачыць, якую яны не могуць, дыстанцыявацца ад якой яны не могуць і якую яны могуць толькі далей перажываць і трансфармаваць у нейкі свой новы вобраз сябе, новы вобраз нацыі, новы вобраз таго, што такое Беларусі, куды яна можа далей ісці. І вось зараз мы засталіся ў гэтым падважаным стане, у стане, калі ідзе змаганне імперыі, калі вось расійская імперыя вырашыла ўзяць рэванш і уцягнула ў гэта свайго беларускага васала. Але, тым не менш, гэта момант, калі беларусы маюць ўсё ж такі гэтую акно мажлівасцей парэфлексаваць, азірнуцца на саміх сябе і падумаць, а хто мы ёсць насамрэч. І у якую Беларусь мы хочам жыць. І вось, ну, напэўна, гэта такое самае важнае, пры тым, што такого канчатковага адназначнага адказу, конечно, хто гэтыя мы, у гэтай кнізе не будзе. Гэта все адно пытанне, якое заўсёды знаходзіцца ў пабудове, у канструяванні, скажем так. І мы зараз, седзячы тут, размаўляючы з вами, мы таксама частка гэтай канструкцыі, якую беларусы робяць саміх сабе. Мы думаем, хто мы такія, куды мы рухаемся. Магчыма, тут ўжо хацела бы і зала падключыцца. Я не ведаю, калі ёсць пытанні, нейкія ці каментары, то, канешне, калі ласка. Moje pytanie do pana Andrzy. Pan mówił, że o tym podmiocie budowania my i takie pytanie, czy są jakieś szczegóły podobne w Polsce i w Białorusi w budowaniu tego my? Czy może coś różnego, takiego, co bardzo różne u Polaków i Białorusinów? No właśnie to dla mnie jest właśnie bardzo ciekawe pytanie. Ja bym właśnie tutaj
no właśnie sam chętnie widział właśnie, jak właśnie tutaj na to pytanie można odpowiadać z perspektywy właśnie białoruskiej, bo no ze strony polskiej, znaczy to też, ze strony polskiej wydaje się, że jakby ta tożsamość ta podmiotowość jest rzeczywiście czymś oczywistym, że nawet ma jakby kilka wariantów. Natomiast to również może być w dużym stopniu iluzją, bo rzeczywiście w okresie komunizmu, realnego socjalizmu do 1989 roku, no powszechne było właśnie raczej mówienie oni, komuniści, rząd, znaczy oni byli jakoś oczywiści, co jakby sugerowało, że no, analogicznie są jacyś my, którzy się tym onym przeciwstawiają. Jest książka Torańskiej właśnie oni, szereg wywiadów właśnie z przedstawicielami tych onych, ale jeżeli tak przyjrzeć się i szczególnie właśnie po 1989 roku zastanowić się nad tym my, to nagle te wybory polityczne, znaczy owszem, w 1989 roku społeczeństwo jakby dało czerwoną kartkę postkomunistom ówczesnym i 100% mandatów do Senatu w wolnych wyborach poszło jakby w stronę opozycji. Natomiast już 3 lata później, ku wielkiemu zdumieniu, postkomuniści wrócili do władzy. Potem Aleksander Kwaśniewski wrócił do władzy i nagle, ja pamiętam sam ten moment, wsiadam do tramwaju i wiem, że wśród tych osób, którzy tam siedzą, no z 60% właśnie widzę, ktoś czyta nie Urbana, znaczy taką postkomunistyczną już bardzo gazetę. Znaczy, że to my polskie też nie jest takie oczywiste. Natomiast no rzeczywiście no są te takie kategorie, no być może też mitologiczne, w ramach których się w Polsce jakby to definiuje, no ta tożsamość taka, powiedzmy Polak, katolik zawsze jeszcze ze znakiem równania, więc to jest jakby ten katolicyzm. No i rzeczywiście kwestia, no tutaj taką no tezą książki na przykład Tatiany jest to, że właśnie o ile no w większości przypadków na ogół jest tak, no i w Polsce też tak było, że raczej naród poprzedza rewolucję, o tyle w przypadku białoruskim trochę właśnie, to jest teza Tatiany, rewolucja stworzyła naród, jakby, że po prostu się wszyscy właśnie rozpoznali. No właśnie to stwierdzenie Białorusin, Białorusinowi, Białorusinem. To mówiłeś chyba ty podczas jednej z tych debat, ale to właśnie też tutaj Tatiana przywołuje w swojej książce. Więc no trudno mi rzeczywiście odpowiedzieć na to pytanie. Ну, ведаеце, мы не стараліся менавіта правесці аналогію паміж вось гэтымі двумя спосабамі самаідэнтыфікацыі палякаў там і беларусаў. Для нас важней было сапраўды прасачыць вось гэты вопыт рэвалюцыі, вопыт спантаннага паўстання гэтага калектыўнага мы, вопыт таго, як гэта мы сабе пачынае рэалізоўваць публічнай прасторы. І калі мы задавалі вось падобнае пытанне дзеячам польскай там салідарнасці, да, а тут, дарэчы, важная частка кнігі гэта вот стэнаграмы гэтых вось сустрэч з прадстаўнікамі польскай салідарнасці. Таму гэта нават для гісторыкаў можа быць цікава, таму што гэта жывыя сведчанні як бы сведкаў гісторыі. Мы задавалі гэтае пытанне, напрыклад, ці бачыце вы там, напрыклад, нейкае падабенства ці розніцу паміж тым, што адбывалася ў Польшы
у часы салідарнасці ў Беларусі. І што мне заўсёды здзіўляла, звычайна суразмоўцы пачыналі з таго, што ніякіх падабенстваў насамрэч няма. Вось, каб недзе пад канец сваёй прамовы сказаць, ну, канешне, все вельмі падобна, але все трэба разумець трошкі іначай. Вось, і што такое асноўнае падабенства можа быць у тым, што як палякі ў 80-х, пачатку 80-х, так і беларусы ў 2020-м, яны і мы, па сутнасці, не мелі вось такой, можа быць, моцнай ідэнтычнасці ці моцнай ідэнтыфікацыі, як мы, якія хто, да? Вот, як хто мы. Была хутчэй вось гэты феномен салідарнасці, які яднае і палякаў, да, у 80-х і беларусаў у 20-х, салідарнасці як вось гэтага разумення, што мы нешта робім разам. Мы зараз разам змагаемся за нашы правы. Мы разам змагаемся за тое, напрыклад, каб было больш палітычных свабод. Ці мы разам змагаемся за тое, каб галасы на выбарах нарэшце там падлічылі. І вось з гэтага разам, з гэтага сумеснага раблення чагосьці выбудоўваўся тот суб'ект, які пачынаў перарабляць гісторыю. Але відавочна, што моцы гэтага суб'екта ніколі не было дастаткова, каб зруйнаваць гэтую сістэму адразу. І, магчыма, гэта таму, што і ў выпадку Польшы, і ў выпадку Беларусі мы вядзем гаворку пра так званыя мірныя рэвалюцыі. Гэта вельмі такі непросты спосаб, да, рабіць рэвалюцыі. Прасцей, як Ленін там казаў, да, вось пошта, тэлефон, тэлеграф, узброеныя матросы займаюць і як бы пасля гэтага перахопліваюцца дзяржаўныя гэтыя службы і як бы на чале дзяржавы новы ўрад. Да, і все зразумела. Куды цяжэй гэта рабіць вось такім мірным шляхам, калі у цябе ёсць відавочны маральны аўтарытэт, неаспрэчны маральны аўтарытэт, дзякуючы якому, што пра Польшу, там вось Польшу 80-х казалі ва ўсім свеце, да, і ставілі ў прыклад, вось, глядзіце на палякаў, што яны сабе могуць дазволіць у гэтым савецкім страшным камуністычным блоку. Да, вось яны ідуць супраць сістэмы, і пры гэтым вось ідуць не праз нейкі гвалт, не праз гэтыя бутэлькі коктейлі Молотава, да, а яны спрабуюць гэта рабіць праз сваю салідарнасць. І гэтаксама ж і беларусы ў 20-м годзе, ну, за выключэннем некаторых эпізодаў, гэта была выключна фармат мірнага пратэсту. І ён надаў вялікую маральную сілу людзям, сілу вось такога кшталту, як, можа, Гандзі там прапаведаваў, вось сілу бяззбройных, але маральна моцных людзей. І гэта нашмат больш мяняе свядомасць, ну, такую народную свядомасць, чым калі гэта адбываецца гвалтоўным чынам, але заўсёды ёсць магчымасць сказаць, ну, это яны там проста сілай перамаглі, а насамрэч нікога за імі там няма зусім. І вось падабенства, да, у тым, што вось гэтыя моманты, момант такой спантаннай салідарнасці, мы разам нешта робім, мы робім гэта мірна, маральна, і мы атрымліваем наш вынік, ну, гэта ўжо ў выпадку салідарнасці, пра Беларусь мы пакуль яшчэ нічога такога не можам сказаць, але мы атрымліваем перамогу, калі змяняецца галоўная геапалітычная ўмова. Да, вось, калі Савецкі Саюз аслабеў, палякі атрымалі сваю дзяржаву і сваю дэмакратыю, за якую яны вось змагаліся ўвесь гэты перыяд. І ў гэтым як бы вось і падабенства, і розніца. Тое, што нас лучыць, відавочна, гэта вось феномен салідарнасці,
гэта феномен мірнай рэвалюцыі, але, канешне, шмат што унікальнага і адрознага там у беларускай, напрыклад, сітуацыі той жа рэлігійны фактар адыгрываў нашмат меншую ролю, хаця і былі шмат якія пацярпелі нават і дасюль церпяць прадстаўнікі розных канфесій у Беларусі за тое, што яны па сутнасці выбралі свой маральны, зрабілі свой маральны выбар і не сталі у межах той адзяржаўленай рэлігіі, якая зараз ёсць у Беларусі, падпарадкоўвацца, скажем так, правілам гульні. Вось, але, канешне, такога проста, як у Польшы, не магло быць, таму што ў Беларусі ад пачатку рэлігія не магла мець вось таго месца ў грамадстве, якое яно мела ў Польшы. Вось, таму ёсць і адрозненні, і падабенства. Так, 5 хвілін у нас застаецца, бо ў размовах звычайна час ляціць вельмі хутка. Таму, можа быць, такія фінальныя нейкія нашы рэфлексіі. Тады, Анджэй, хто бы што яшчэ хацеў сказаць? Што можа быць для цябе самае цікавае, ці самае тое, што застаецца ў памяці пра гэту кнігу? Можа быць, такім кароткім назіраннем падзеліся. Што ў гэтай кнізе цябе самога здзіўляе ці натхняе? No to dzięki tobie ja sięgnąłem do dorobku paryskiej kultury. Paweł, stawiając mi właśnie te pytania, które pomogły mi jakby uporządkować te rozdziały, które miałem do napisania, zapytał właśnie, żeby spróbować opracować to, jak wyglądała źródłowo doktryna polityczna kultury paryskiej, łączona z nazwiskiem Jerzego Giedroycia, urodzonego w Mińsku, czyli też jakby postać naszej wspólnej historii, i jak ta doktryna, jak jest zrozumiana dzisiaj, czy ona jest wciąż aktualna, czy są jakieś właśnie alternatywne pomysły na kształtowanie polskiej polityki wschodniej. Znaczy, rzeczywiście, próbując odpowiedzieć na to pytanie, po prostu sięgnąłem do jeszcze właśnie obecnych w internecie, albo też i w bibliotekach, dawnych numerów po prostu kultury. Zacząłem czytać te takie pożółkłe strony i po prostu to było dla mnie olbrzymie doświadczenie, jak aktualne i jak po prostu sprawcze historycznie może być takie intelektualne przedsięwzięcie gdzieś pod Paryżem kilku osób w sumie, które podjęły się właśnie takiego zadania, właśnie czysto intelektualnego, filozoficznego w gruncie rzeczy, zastanowienia się nad tym, jakie może być miejsce Polski w tym świecie podzielonym pomiędzy ZSRR a Stany Zjednoczone w zimnej wojnie, jak powinna wyglądać polityka polska po kompletnym przesunięciu granic, jak powinna wyglądać walka o niepodległą Polskę. To wszystko były pytania, które od 50, od 40, późnych lat 40. były stawiane aż do 89 roku. Czytałem teksty właśnie Juliusza Mieroszewskiego, które po prostu są profetyczne. Znaczy, i są wyrazem takiego właśnie, takiej refleksji, z jednej strony odniesionej do wartości, do wiary w to, że Polska właśnie będzie mogła swoje polityczne samookreślenie znowuż odzyskać, a z drugiej strony właśnie bez iluzji patrzące właśnie na rzeczywistość, starające się rozumieć rzeczywistość i wiele jego jakby takich sugestii, w jaki sposób ta walka powinna wyglądać, pisanych właśnie jeszcze na początku lat 70. na przykład. Dla mnie na przykład było wielkim takim
W 1975 roku jeszcze Mieroszewski pisał, że o Polakach głucho w prasie zachodniej, że w ogóle o Czechach jest tyle, że Czesi właśnie starają się to przepracować, to swoje doświadczenie komunistyczne, a Polacy nie. Że może nie mają nic do powiedzenia. No i minął rok i były właśnie strajki w Ursusie, powstanie KOR-u, a zaraz potem, 4 lata później, Solidarność, właśnie wielki ruch. I znaczy, dla mnie pisanie naszej książki właśnie było z takim doświadczeniem takiej historii, rzeczywiście takiego rodzenia się rzeczywistości w głowie. No i to też, ale właśnie nie, no to już jest koniec, to już właśnie chętnie bym zadał pytanie. Znaczy mnie z kolei bardzo jakby, znaczy nie chcę kończyć pesymistycznie, ale u Mieroszewskiego jednak było coś takiego, znaczy jest takie zdanie, że rewolucji nie robi się na emigracji, rewolucja musi wybuchnąć w kraju. Znaczy on miał bolesną świadomość, że był na emigracji i że jedyne, co może zrobić, to po prostu stworzyć te ramy intelektualne, zastanowić się. Znaczy, no i w tym sensie rola emigracji, myślę, białoruskiej jest po prostu kluczowa teraz dla przyszłości. Znaczy, to było jakieś takie doświadczenie. No a smutne jest to, że no, w wyniku represji no, tak wiele osób musiało właśnie wyjechać, którzy tworzyło te my 2020 roku. Ну, я так само параю вельмі гэты 4-й раздзел, які вось зараз сказаў Анджей, фактычна ён сапраўды там перасэнсоўвае і дактрыну Гідроіца Мярашэўскага, і тое, наколькі яна актуальна сёння для Польшы. І мы там спрабуем трошкі, ужо я са свайго боку падключыўшыся, паразважаць, а ці ёсць беларуская дактрына, вось ці ёсць нейкая шанс атрымаць беларускую версію дактрыны, а што трэба Беларусі са сваімі суседствамі рабіць. Вось, а для мяне, напэўна, гэтая кніга яшчэ была выклікам, ну, акрамя таго, што гэта быў выклік часавы, знайсці час на яе напісанне было заўсёды пытаннем, каб не там дамоклавы меч таго, што трэба справаздачыцца за гэты праект. Напэўна, гэта кніжка яшчэ доўга чакала публікацыі, але вось гэты прымус давёў да таго, што трэба было ўсё ж такі сесці і аформіць думкі ў тэкст. І для мяне гэта было такім падсумаваннем шэрагу рэфлексій. У тым ліку гэта была вялікая для мяне самога рэфлексія над тым, што адбываецца сёння з дэмакратыяй, чаму перад ёй, перад гэтай ідэяй дэмакратыі сёння так шмат выклікаў у свеце, чаму шмат хто разачароўваецца гэтай ідэяй дэмакратыі і там схіляюцца да аўтарытарызму нават, як да нейкай такой панацэі вырашэння іх праблем. І было важна паказаць, што гэта ідэя, якая можа перараджацца ў тым ліку праз вось гэты новы перасэнсаваны вопыт народаў, якія, можа, не так шмат мелі той дэмакратыі, але якія спрабуюць яе пераасэнсаваць і выйсці да яе з нейкімі новымі, скажем так, з нейкім новым такім маральным імпэтам да пабудовы гэтай дэмакратыі. Таму вось для мяне гэта такая яшчэ кніжка падсумавання, кніжка рэфлексія. Яна такая вельмі шматслойная, там можна адшукаць ад канкрэтных нейкіх рэчаў да такіх вельмі глобальных разважанняў, параўнанняў. Ну вось, на жаль, гэты наклад ужо амаль сканчваецца. Ён быў ад пачатку не вельмі вялікі, ужо тут у выдавецтве застаюцца лічаныя асобнікі, там дзесяткі кніжак, якія яшчэ можна набыць. Але вельмі спадзяемся, што у бліжэйшы час неяк атрымаецца зрабіць электронную яшчэ версію гэтай кніжкі па-беларуску, прынамсі, і тады яна зможа перакрочыць граніцы, бо ў такім, канешне, выглядзе весці яе ў Беларусі гэта прасцей абматацца дынамітам, да, і менш верагоднасці праз гэта атрымаць праблемы.
Вось таму дзякуй вялікі. Так, дзякуй вялікі за гэтую за тое, што былі на нашай прэзентацыі. Dziękuję bardzo. Ну і хто захоча набыць, кніжка ёсць на стэндзе у Янушкевіча, ну і тут яшчэ ёсць некалькі асобнічкаў.
ведаю, де моя мама? Напевно, кудись сішла. Сусід наш, професор старий, шукає своє. Окуляри? Навошта йому окуляри? Шукав би лепше ліхтари. Усе на все натикаються, усе на все спотикаються, і потім з подлоги чувати діалоги. Що це? Ноги! А это? Так само ноги. Твои? Не мои. А чьи? А чьи? Не чьи? А може ми восьминогі? А я, раз такое здарення, стягнула у бабулі варення. Дивний вельми на смак. І пахне ніяк не так. Що в слойку тим було? Хоча й би далі. Свято. Ось, добрий вечір. Рада всіх вітати, вельми рада виступати на прадмові. Ось, я захотіла почати з своєї старої книжки, яка вийшла ще у 2018 році. Книжка «Фантазюрки». Ось гэты асобнік, який я тримаю в руках, один з 4 асобніків, він такий брудний, подрапаний, тому що його чоловік, який зараз живе в Білорусі, знайшов на нейкій сметниці і передав мені ось ці 4 особники. Только их выкидывают с крам, их выкидывают отусюль теперь этой книжки. Ось, і люди знайшли, і мені їх дослали. Мені здається, вельми кранальна історія. Ось, і ось мені зустріться знову зі своєю книжкою, таким ось паперовим варіанті. Так само для мене це була така особлива подія. Ось, і тому я почати хотіла з її. Можна я ще пару віршиків отсюль озвучу? У нас дітей нема. Але правду кажуть, що, я так думаю, що насамрэч форма зміняється, а зміст застається. Той, що був, то Бог у кожного з нас живе дитя. Ось, може, форма зміняє. Нічого, що я без мікрофона, мене чутно? Лужина, лужина, древами обкружена, а по сребраной воде човник шеренький ползе. У им панок вязе паненку, и ракулец бадьянку. Лужина, лужина, древами обкружена, раптом бура зарала, лужа хвалями пошла, диня, глядячи на тоє, як сапраўдныя герои пропливають кораблі от землі і до землі. Лужина, лужина, древами обкружена, за подземною сочить свет напружено. Ну, я ще один віршик з этой книжки прочитаю. Раз які трапляться. Які трапляться. Трапляйся хутчэй. Слімак на сабе носить свой дом, бо ён не жадае быць слімаком. Ён кажа: я твердый, я моцный, я дужий, я самый великий у гэтай калюжы. Вот так я поважливо вас обыходжу. Великости вашей ничим не зашкоджу. Ну, ось такі ось фантазюрки. Треба сказати, що у мене книжки виходять рідко, бо, мабуть, рідко збираються для гэтага нагоди. І я зрозуміла, що мені важливіше писати. У мене не збиралося шмат написаного і невидаденого. Я думаю, що буде цікаво зараз почитати нечто. Я почитаю і дитяче, і не дитяче.
не дзіцячае выдадзенае, дарэчы. Вось. Просто, направду, магчыма, дзесьці калісьці выдасца дзіцячае, а можа, узнікне ідэя, можа, камусьці вершы ГТС падабаюцца. І яны дзесьці ў мяне ў Фейсбуку вельмі... Гэта былі вось некалькі вершаў, якія я напісала, калі мы рэкламавалі збор грошай на выданне фантазюрак. Гэта яшчэ на вуллі цудоўным, які, я думаю, шмат хто памятае. Вось. І пісаліся вершы кожны дзень у якасці рэкламы, такі быў чэлендж у мяне для сябе самой. Вось напішу ці не напішу я кожны дзень верш. Ну, я парочку з іх прачытаю таксама. Вось гэтыя вершы пакуль што ляжаць і чагосьці чакаюць. Ну, паглядзім, ці дачакаюцца. Чаму літары дагэтуль не разбегліся з кніг? Бо старонкавы монстр вартуе іх, бесстаронна спыняе і вяртае на месца. І бядачкам ужо не бяжыцца, не спіцца, не есца. Але часам і ў монстра здараюцца нестыкоўкі. Вось адгэтуль у кнігах памылкі і абдрукоўкі. На памежжы. Стою ля окна, трымаю мокры палец угару, каб злавіць вецер. І тонкія полцы дыму, якім патыхае паветра, нанізваюцца на яго, як на стрыжань пірамідкі. Штосьці расце і развейваецца. Ужо не лета, яшчэ зусім не зіма. Казка спынілася на парозе сусвету. І ёсць, і няма. Парадак. Думаеце, рэчы губляюцца? Не. Яны з намі гуляюцца. Яны ўцякаюць, яны хаваюцца. Лялька, што знікла раптоўна са скрыні, знайшлася праз тыдзень у пральнай машыне. А маміна парфума паспела схавацца пад фурай, маёй цацачнай. І калі шукалі, то ледзьве знайшлі. А тата згубіў якіясь дамовы. Дзе іх дамоўка цяпер? Ведаеце мовы? Тут патрэбны штурм разумовы. Не, кажа мама, тут патрэбная добрая прыборка і кропка. Павінна быць утульна, павінен быць парадак. І як нам жыць без гульняў, без хованак і загадак? Ну, апошні верш з гэтай нізкі. Тут неяк Фройда згадалі. Дзіцячы верш пад назвай «Хачу». Хочу на вуліцу, хоць дождь зрывае трубы. Хочу цукерак, хоць ад іх псуюцца зубы. Хочу кавун, які мы з'елі пазаўчора. Хочу на мора. Хочу прынцэсай быць, корону мне і прынца. Хочу паўсвета абабегчы і не змарыцца. Хочу пячору і ручнога дыназаўра. Ну хоць да заўтра. Хай кажуць мне, займіся лепей ты вучобы. Хацець не шкодна, а здзяйсняць не робіш спробы. Хай што заўгодна кажуць розныя асобы. Хочу хацець, бо мне хацення даспадобы. Ну вось, я напэўна спачатку вывалю ўсё, што принесла, добра? А потом мне можна будзе задаць пытанне. А потом будзем... Вось, ну, я просто трошки так рухаюся ў часе ад вось гэтай ранняй кніжкі, якая спачатку была там напісаная, праілюстраваная, потом мы яе выдавалі, вось вершы пісалі, каб яе прарэкламаваць. Вось, ну, потом тут адбылося шмат чаго і ў жыцці краіны, ў нашым уласным жыцці. Мы аказаліся за мяжой. Вось, таксама вось гэтая праблема новой прасторы і ўпісвання сябе ў яе, і новых правіл, і ўзаемадзеяння з імі. І вось, ведаеце, я зразумела, што я не выпадкова апранулася ў гэтую майку, на якой футболку, на якой напісана «Дежавю». Я думаю, шмат хто з аўдыторыі толькі што быў на вечарыне Юліі Тимофеевай, так? І зараз я пакажу нешта вельмі падобнае. Гэта сам выдат. У ім вершы і карцінкі.
так что я держаю. Але ж на экране показывают. Мало того, эта книга выдадена ў Нямецчине. Ну, бо просто гэта, ну, я думаю, вось гэта просто такі вялізны шэраг супадзенняў. Насамрэч кніжкі вельмі розныя, тут і задумы, і праекты вельмі розныя. І я думаю, што яны ўсё адно адна адну ніяк не выключаюць, яны просто становяцца ў нейкі, відаць, адзін шэраг. Вось, я, на жаль, не падрыхтавала прэзентацыю, але ў мяне 2 асобніка гэтай кніжачкі з сабой, і я зараз перадам, усе змогуць пагартаць. Будем таким дедовским методом дзейнічаць. У гэтай кніжкі назва па-нямецку, бо гэта рыхтавалася ўвогуле як музычны нумар для фестываля «Экла», які праходзіць штогоду, пачынаючы яшчэ з 80-х гадоў у Штутгарце. Просто так атрымалася, што мы скантактаваліся, мяне знайшлі музыкі, якія ладзяць гэты фестываль. Яны звярталіся да цэлага шэрагу паэтаў, пыталіся, ці не хочуць з розных краін, пыталіся, ці не хочуць гэтыя паэты з імі пасупрацоўнічаць. Я якраз тады, мне чагосьці такога вельмі не хапала, мне вельмі спадабалася тое відэа з музыкай, якое яны даслалі, і я гэтую гульню... Я хочу, так, гэта было яно. Вось гэта я таксама перадам. Гэта афішка, там на кожны дзень была такая буклетик афішка падзеяў, якія адбудуцца. Гэта было ў лютым 25-го года, 6 лютага. І вось тут некалькі сторонак прысвечана гэтаму нашаму праекту. Хто ў ім удзельнічаў? Каб адразу быў зразумелы кантэкст вось гэтага ўсяго твора. Значит, галоўны герой гэта мой сын Константин. Яму ўжо хутка будзе 20 гадоў, але ў яго аўтызм. І у нас у Беларусі была яшчэ праблема, як жа яму самарэалізавацца, куды яму падацца. Тут тая ж праблема, але вось мы да ад'езду вымушанага паспелі прыняць адно важнае рашэнне. Кастусь будзе маляваць. Мы там доўгая гісторыя, як мы да гэтага прыйшлі, але тут усе з гэтым пагадзіліся. Ён намаляваў, і гэта яго ідэя была. Ідэя вось гэтай кніжкі зрабіць абэтку. Кожная літара гэта эмацыйны выбух. Ён у сувязі са сваім аўтызмам вучыўся, праходзіў трэнінгі ў псіхолага, і псіхолог яго гэтым пачуццям навучаў, і нават не адзін псіхолог вельмі шчыльна. Ён ведае пра пачуцці нашмат тэарэтычна, нашмат больш за многіх звычайных людзей, просто таму, што з ім гэта спецыяльна вывучалі. Яшчэ адна доўгая тэма пра аўтызм і пачуцці. Насамрэч, не ўсё так проста, людзей шмат пачуццяў, і у кнізе гэта добра вельмі бачна па карцінках, колькі на іх менавіта эмацыйнага, пачуццёвага матэрыялу, вось тое, як ён малюе, тое, як ідуць лініі, тое, што ён малюе, каго ён малюе, гэта вялізная куча персанажаў. Вось ён праз карцінкі свае пачуцці лепш нашмат перадае, чым вонкава ці праз словы. Гэта, на жаль, амаль недаступна. Але ён рэальна стаў героем гэтай імпрэзы. Мало таго, што ён намаляваў карцінкі. Гэтыя карцінкі відэамастачка Моніка Нобер анімавала, калі гэтая імпрэза ідзе, а яна, дарэчы, праз тыдзень будзе ў Берліне. І калі хтосьці зацікавіцца, будзе магчымасць прыйсці у кагосьці, я магу даць больш дакладныя каардынаты. Вось мы паедзем з Кастусікам у Берлін. Значит, гэта анімаваныя карцінкі, і там 40-хвілінны перформанс з гэтымі карцінкамі. Там праходзіць перад гледачамі уся гэтая азбука. Правда, у рекламе написано, что 34 белорусские литеры. Я спрачалася, і ніхто так і не выправил. Я вырашила, что там будут 2 литеры от дуболки, Дж и Дз. Тем больше, что з іх у нас починается, ими заканчивается, поджгали и дякую. 34 картинки, просто все кажут, ну як ты не 34 литра, у вас же 34 картинки. Ну я за кошт гэтага. Это комментарий для тых, хто будзе читать эту рекламку, там направо 34 стоит, 34 картинки. Яны все проходят перед гледачом, и что цікава, это все довольно хаотично стваралось. Мы просто придумали, ну что можно выгукнуть на эту литеру? Что можно выгукнуть на литеру М? Смачно. Добре, пойдет. И Кастусь малявал картинки, я писала верши,
композитор писала музыку, причем у нас атрымалася, відаць так, 4 ведьмарки. Кожная у котел кидала свае нейкія спецыі. Кожная знайшла нейкія свае там валасы кажаноў, кроў цнатлівак і гэтак далей. Кожная выбрала на свой густ і ў гэты котел кинула. І вось тое, што у нас атрымалася ў выніку, 3 ведьмарки, 1 ведьмар. Тое, што у нас атрымалася ў выніку, гэта і ёсць гэты праект. Вось, ну, у такім парным варыянце, калі толькі 2 чалавека, без, на жаль, відэамастачкі і кампазітаркі, гэта атрымалася такая самавыдавецкая кніжка, яе выдалі арганізатары фестываля, каб гледачам было прасцей успрымаць гэты матэрыял, таму што слоўны матэрыял, калі словаў шмат, ён на слых успрымаецца не вельмі добра. Лепей, каб было яшчэ візуальнае суправаджэнне, і гэтыя карцінкі былі зафіксаваныя, каб вось гэтая кніжачка была надрукаваная, і я прачытаю з яе пару тэкстаў. Абсолютно цудоўная, што прачытаю абавязкова на Б. На Б? Добра. Але можна я пачну з А? Дзіўна нават. Я яшчэ хочу сказаць, што ў гэтай кнізе прадстаўлены яшчэ 1 вядзьмар, у нас 5 кампанія была. Гэта перакладчык, выдатны перакладчык, які ў гэтым годзе атрымаў прэмію за пераклад «Я з вогненнай вёскі» кнігі. Томас Вайлер, які проста шыкоўна пераклаў гэтыя вершы. Яны па-нямецку яны зайгралі як абсалютна самастойны твор. Ён таксама такі цэласны. Мне здаецца, вось без нямецкага перакладу ўжо не тое было. Я пачытаю па-беларуску. Мне приснилось озеро, полное не воды, а страху. Нават тых, хто на березе. Яно хапае за ногі і цягне ў сябе. Яно можа схапіць нават тых, хто далёка на березе. Нават не на тым березе. Але я ведаю сакрэт, які ратуе ад страху. Гэта ён дапамагае прачнуцца, або абудзіцца, або ачомацца. Ён дапамагае зрабіць першы крок да перамогі над страхам. Але другі крок робіцца ўжо з іншым крыкам. Б. Гэта адзін з улюбёных сюжэтаў Кастуся, ён у басейн вельмі любіў хадзіць. Мы і тут знайшлі басейны, на шчасце. Як справы? Бу-бу-бу-бу-бу, бліскуча. Як пачуваешся? Бу-бу-бу-бу, бадзёра. Як поплывем? Бу-бу-бу-бу-бу, брасом. И бур-бу-бу-бу-булки с нами разом. А я не хочу плавать брасом, я хочу плавать барсом. А я бананом, а я бутербродом, а я бормашиной. Хіба яна плаває? Так, бормашина пливе, як бригантина. А я, як бобри, у нору і з нору. А я, як бурные реки. А я, як аховник. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Весь перекид. Я все не буду читать, тут шмат. Г. Го-го-го! Тут таке маланка і гром. Га? Не чую, яке мачанка і ром. Ги-ги-ги! Тут гори гремотав. Море дремотав. Грррр, грррр. Грузовик разгоняется таким чином. Хрррр. Тишина, отпочинок. Є. Яно
перапраўляць інфармацыю. Што там з курсам валют? Хто з палітыкаў мае рацыю? Колькі важыла сёння раса на лудзі паміж кропкамі А, Б і С? У якой рацэ рыбу гадуюць на малацэ? Факты з лічбамі сыплюцца, як кіслотны дождж, як жахлівы сон. Дзе мой будильник? Дзе мой парасон? Ой, якая пачвара на экране. Стой, я кажу на экране. А не ў раме экрана, не ў раме на шкле экрана. Ой, толькі не упакой. Вылетае з экрана шкло, з роту зубы, з крэсла цвікі. Ай-ой, стой, сусед, не такі. Ай-ой. А вось гэты верш «Шкада без музыкі» мне вельмі падабаецца, як кампазітарка яго зрабіла. Ён такі направо, налево, нет, належи, над древом, справа, слева. Ну и так далее. Ку-ку, кто ховается у кутку, на реже, за древом, справа, слева. Чпок, чпок, где ховается путок? Ку-ку, где ты древо, кажа лежа? Ку-ку, где ты вежа, кажа древо? Где ховаться от залевы, кажа вежа? А навошта, кажа древо, гэтак свежа. Ну, яшчэ адзін, напэўна, апошні. Тут, дарэчы, ёсць адзін верш Кастуся, я яго чытаць не буду, гэта у яго выкананні, я думаю, было б цудоўна, класны тэкст, ён нават не зусім верш, гэта гутарка ў чаце, у канцы якой Ніна пакінула групу. На літру Н. Поглядзіце на яго, калі ласка. Так, а я зараз, я ведаю, што я прочитаю. Я прочитаю ціхі верш, то я все кручу. А не, я два прочитаю, можна вось гэты. Шкада, што тут дзяцей няма. Фу, Ф. Гной, бруд, адкіды ўсе дазвання збяром у велізарнай ванне. Ведьмак с кублом змею у роте, купаться будем в той бредоте. И в третьей концевой строфе мы дружно скажем Только про лаборанты не буду, тихий верш прочитаю. Ну, я думаю, что еще можно было на гэтую літеру. Тут живе ціша, тут ніхто нічого не каже, нават шептом, тільки піша. Тут для кожного гостя ёсць мяккі ложак. Приходиш і спиш. Може котик, може малыш. Не шумите, шановные, нават у садику на траве. Тут живе тиша. І хай живе. Дякую за гэтую книжку. Я покажу еще одну книжку, яна уже такая не дзіцячая. І я Дмитрию Строцеву вельмі удзячная за яе, бо гэта мой здабыток 24-го года. По-моему, вось яны абедзве, по-моему, 24-го года. Вось, але гэта такая, такі вось кніга, як мастацкі праект, уже цалкам гатовы. Яна яшчэ ў такім конвертику. Вось гэта кніга з серыі «Хокхот Менск», серыі, якая мяне вельмі цікавіла, таму што гэта быў шанс сабраць свой вопыт вось гэтага неспакойнага, такога памежнага, хісткага часу, 20-й год і далей. Спадзяванняў 20-го і таго, во што яны патроху трансфармуюцца. Вось. Я, напэўна, прачытаю кароткі верш, я, можа, на потым пакіну доўгі, самы доўгі верш, які тут ледзьве не палову кнігі складае. Кароткі верш, я думаю, ён з гісторыяй звязаны. Студэнты філфака, якраз вось верасень, пачатак заняткаў, дзяўчаткі студэнткі на ўсёй вось гэтай хвалі выбарчай напісалі на дворыку для курення,
значит, у дворику, куды ніхто, акрамя іх, не ходзіць. Студэнты і выкладчыкі. Яны на зямлі, на плітках напісалі цытаты з Купалы, Поласа, тёткі пра годнасць чалавека. Ні пра што страшнае яны не напісалі. Знайшліся людзі, якія выклікалі міліцыю, міліцыя прыехала, позабірала гэтых дзяўчат, іх павезлі, выкладчыкі вельмі перажывалі, дзе яны, што з імі будзе. А перад гэтым, дарэчы, чамусьці гэтае маляванне крэйдай на асфальце, вось нікуды я ад дзяцінства не сыду, дзіцячы занятак, так? Была яшчэ там гісторыя, мама з дзіцём намалявалі домик, і, по-моему, сцяг там такой расфарбоўкі, якая не падабалася некаторым таварышам, до гэтага доміка прырабілі, іх таксама кудысьці завезлі, і таксама там трымалі, карацей, цэлая серыя такіх была падзей, і вось у мяне неяк гэта выклікала эмацыйную рэакцыю. Вы чулі, што крэйда раз'ядае асфальт, лунае ў паветры загадны альт? Ніякіх з народзінамі і коцік прасці, бо будзе па горадзе не прайсці. Ці вось працытуеш Купалу ці тётку і просто пад корань падкосіш высотку, накрэмзаеш домик і сонца на ганку, аголіш старенькую брукаванку. Накрэсліш, набеліш пра чыста сваё і ўскрыеш безліч гістарычных слаёў. Гісторыя прарастае, зносячы гмахі. Свядомасць пашыраецца, зносячы страхі. Успучваюць шлях маладыя таполькі. І вось скейтбардысты ўжо танчаць полькі. З-пад гладкай кары прарастае жыццё, руйнуючы каштоўнае дарожнае пакрыццё. Ну вось такога плану вершы, такая рэакцыя непасрэдная на ўсе гэтыя падзеі, яны сабраныя ў гэтай кнізе. Вось. Таму яе я таксама караценька прадставіла. Я абяцала яшчэ трохі не апублікаванага, вось тое, што ў мяне збіраецца, ну, такое рукапіснае увогуле. Гэта былі такія праекты, якія не адбыліся. Вось задумвалі нешта, і нічога не атрымалася, а вершы напісаныя. Я прачытаю одну нізку, мы з мастакамі хацелі дзіцячыя кніжкі рабіць, сёння так я шмат дзіцячага падрыхтавала, і ўсё гэтае шчасце разам называецца «Разумны дом». Вось, дарэчы, так, вось гэтая вось ABC of Exclamations, яно па-англійску тут называецца, но гэта у мяне інфармацыя, калі што, пра берлінскую імпрэзу. Тут кароткія вершыкі, не палохайцеся, гэта апошняе на сёння, што я прачытаю. Фатэль. Я просто хотела, каб была кніжка-картинка з гэтай ўсёй мэбляй, і кожная мэбліна з'яўляецца, і да яе не толькі мэбліна, но і яшчэ такая слоўная такая, слоўны дадатак. Яны ўсе філасофствуюць рэчы. Фатэль. Я абдымкі на падлозе. Вы зваліліся ў нямозе на падлогу? Не, толькі на мяне. Я лагода і спакой. У твоим покое, с тобой. Люстэрка. Двойчы ўвайсці ў адзін пакой можна, калі я насупраць уваходу. Зірнуць сабе ў вочы, пагутарыць з сабой, убачыць сваю сапраўдную прыроду, ці прайсці скрозь мяне і перажыць прыгоду. Гадзіннік. Час пакідаць краіну сноў, час на урокі крочыць зноў, час прыпыніць гульню і спаць. Я буду біць, я буду граць. Бо прыйдзе так, а я дам знак, Падзея гэтая ці тая, снег растае, а птах злятае, і ўсё цячэ, і ўсё мінае. Я нагадаю. Карціна. Я увасабленне, прыгажосць. Со мною не сумуюць госці, і весялее гаспадар ад пылу чысцячы мой твар. Бо што напраўду ў свеце ёсць? Напраўду толькі прыгажосць. Лямпа. Святло касую
ладу ночі. У нас усё разумна і яскрава. Святло гасіце ў час, не псуйце вочы і не ускладняйте простых справаў. Стоп! Я падмурак для вас і фотопартрэтаў, для сямейных абедаў, і ці многа ведаў шкаляр без мяне б ты ведаў. Я, каб узняць пэўныя рэчы да неба, дакладней, да столі, роўна наколькі трэба. Не меней, не болей. Левітацыя. Кніжная шафа. Тут столькі розуму сабрана, дык гэта ведаць вам зарана. Спачатку прачытайце кніжкі з той тумбачкі з выявай мішкі, а потым з маёй крыніцы ўжо дазволена таліцца. Кранеш, штурхнеш, адсунеш шкло, і пацякло, і поплыло. Сметніца! Між быццём і нябытам тое, што адкінута, паламана, пабіта, фотаздымак скамечаны, каўнер ад паліто. Я апошні прыпынак перад рэйсам у нішто. Только конец засталася, ну гэта ўсё трэба ў нешта памясціць, так? Зараз мы гэта зробім і ўсё выдыхнем. Сцены. Мы сцены. На нас тені, за нами змены. За рог збочыш, у бездань скочыш. На спадарожнік без атмасферы. Дадому хочаш? Адчынім дзверы. Ну и самое важное – дах, как не ехал никуда. Я ветрась, а не просто дах, как ровно рухаться в годах, даховка шчытать снежных зим, антенна, каб ловить новины, лететь просковным думок дым, а на горыще успомин. Презентовала то, что існует пока что только в таким выглядзе. Теперь я готова до пытання, вельмі буду рада, калі яны з'явіліся. Дякую, вялікі, Вера. Я чытала твою вось гэту апошнюю кніжку з Хохрот Мінск, якую выдаў Дмітрий Строцаў. Мне вельмі ўразіў вось той самы даўгі верш, про які ты казала. Можа, ты яго пракаментуеш, ці, можа быць, нам это пачытаеш. Мне падаецца вельмі не падобны да таго, да іншых вершаў гэтай кнізе, але магу да тых вершаў, што ты прэзентавала цяпер. Што гэта? Ну, гэта выніковы такі верш. Вось гэтая кніга, яна паказвае, як думка складвалася. Вось першыя рэакцыі там на падзеі 20-го года, далей, там вось усе вершы, яны паказваюць нейкія такія імгненныя рэакцыі на тое, што непасрэдна побач адбывалася. А вось гэты верш, ён называецца «Фота», гэта ўжо ў Штутгарце напісаны верш, які я разумела, што вось трэба гэтаму ўсяму збору нейкі вынік зрабіць, нейкую выснову падвесці. І вось гэты верш, ён пісаўся некалькі дзён, прычым мяне ўсе гэтыя дні наведвалі, або вось я іду па вуліцы, і мяне раптам у галаву стукае нейкая фраза, і я тэрмінова беру там кудысьці яе натую. Ці мне штосьці сніцца, ці мы глядзім з дзецьмі фільм. Дзеці вельмі захацелі паглядзець фільм «Носферату» 22-го, здаецца, года, так, это экспрэсіяністкі фільм. І мяне пасярод фільма раптам прабівае карціна, якую я разумею, якімі словамі трэба апісаць. То бок гэты верш, гэта такі калаж таксама, такі калейдаскоп з тых думак, якія прыходзіць пачалі до мяне, калі я паставіла вось гэтую задачу падвесці нейкую рысу пад вось усімі тымі вельмі хаатычнымі, насамрэч вельмі такімі імгненнымі рэакцыямі, якія у мяне назбіраліся. Прачытаць? Так, прочитай. Что у нас? Ну, я думаю, я поспею. Фото. Калі хаос был занадто организованы, а мяне амаль не было, прыйшло нешта, прыйшло. Что прыйшло? Слово, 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 шкло. Слодычы і шкло. А мяне амаль не было. Што ж было? Мы блукалі па добра забытай кватэры, дзе калісьці кожны бываў хоць раз. Узгадвалі, куды вядуць дзверы, што на кухні, электрыка або газ.
і жанчыны на кухні ўжо нешта гатавалі, луналі пахі бы хвастаты змей, а пад вокнамі стаялі і махалі рукамі тыя, хто прыехаў пазней. Ноччу ў доме і за межамі спалі, хто дзе ўпаў. Што яднала нас, да чаго мы належалі, хто б знаў. Казалі сваякі, хто, каму, які. Была яшчэ адна версія землякі. Пад агульным дажджом з агульнай зямлі выпаўзлі чарвякі, спляліся ў клубкі, высохлі пад агульным сонцам. Але гэтай ночы мне блага так паліло, а мяне амаль не было. Уранку поўная кухня з акном на горад, неба ў промнях, будынкі ў смузе. Выйду ўвечары сёння, заўтра ці ўчора, вуліцы, ці захаваліся ўсе, або расстаюць, як марозіва, пад правнай вышкай бульдозера. Але пакуль рана, кожнаму абаранак. Спартоўцу, доктару, мараку, праграмісту, музыку, мастаку і яшчэ аднаму з быццам знаёмым тварам, і яму абаранак, і зэдліку кутку. Галасы гудуць, адзін немагчыма пачуць. Толькі часам магчыма, напрыклад, жаночы, калі ўжо ледзь не крычыць: «Я не ведаю, што мае дзеці маюць на мэце, але з гэтым я болей не магу жыць. Мае дзеці знаходзяць і свядома руйнуюць. Адмыслова руйнуюць усё, што ляжыць. У маім доме не ляжыць нічога, усё стаіць ці падвешана, нават дываны. Мы спім, прытуліўшыся да сцяны. Мы баімся іх, бо яны, апошнія словы, паглынае віхура добрых парадаў. Усе ведаюць, як аднавіць парадак, асабліва доктар, а яшчэ марак. Яны ведаюць як, без тлуму і крыку. Гэта не задавальняе музыку. Што парадак? Сусвет не дзясятак градак. Трускаўкі не більярдныя шары. Калі хмары сцягваюцца ў навальніцу, кроплі маюць праліцца. Але не каб радаваліся гаспадары, а таму што важкае не трымаецца ўгары. Маланкі, нядзеля, алло, алло. І гэтыя з'явы іншыя нагоды. Тое магутнае музіцыраванне прыроды, яно хоць у чымсьці, матэматыцы, дапамагло? Ад напругі у вакне лопнула шкло, а мяне амаль не было. Там быў яшчэ эколаг на роварных колах, у дадатак да моцных ног. Ён многае мог і чуў, як дыхае мох. Дрэва не можа ўцячы ад агню і абстрэлу. Адно дрэва ўцякло, яно расло і старэла, але разумела, што, магчыма, яно не дрэва, калі змагло ўцячы. Цяпер яно было невядома чым, і мы не ведалі, як яму дапамагчы. Раптоўна ўскрык. Алей папёк чыюсьці руку. Устаў чалавек з зэдліка ў кутку. Я прайшоў свет удоўж і ўпоперак. Але я не вандроўнік, шаноўныя сваякі. У мяне цяпер толькі адзін клопат. Я шукаю фота чалавека, які. Які? Што? Які запальвае маякі? Які есть буракі? Які не падасць рукі? Або падасць, але не руку. На гэта я адказаць не магу. Увечары горад сустракае ліхтарамі і гукамі. З кожнай машыны свае басы. Калі ісці старэнькімі вулкамі, вокны, як у дзяцінстве, пахнуць кожныя сваімі прысмакамі. Можна пералічыць, што гатуе кожная гаспадыня. На дзіцячай пляцоўцы драўляны дамок, у які могуць увайсці толькі дзеці. Быў. Цяпер там няма не толькі дамка, няма дзіцячай пляцоўкі. У прасторы з'явіліся дзіркі. Горад нібы залаплены месцамі з іншых гарадоў. Нібыта кожны, каму дарагі гэты горад, уставіў на месца дзірак тое мілае, невядома адкуль, што падказвала памяць. Гэтая плошча, дзе яна была насамрэч? Бетонная тэлевежа, вялізны шкляны будынак з бясконцымі крамамі. Ён перакрыў вуліцу. Прайсці далей можна хіба праз яго, але не вяртацца ж назад. Ці можна тут увогуле вярнуцца назад, ці толькі наперад? Таму наперад. Крамы, крамы, крамы. Спусцімся ніжэй. Падвалы, трубы па сценах, зачыненыя дзверы з незразумелымі знакамі. Рухаемся, емся, бо са мной яшчэ нехта, нібыта знаёмы, але невядома чаму. Заходзім у ліфт, кажа ён. Гэта адзіны шлях наперад.
лифт наверх, не вверх, не вниз. Это не рад, або не. Старый лифт за стенками сетки. Ну что, детки, у вандроўцы праз час з усёй плыні падзеяў гэты нерад вылавіў нас. Это я придумал яго нерад, які фільтруе час. Кто ты? Мне было самотно. Гучыць у адказ. А цяпер у мяне ёсць ты. Ну, ёсць, гэта неяк занадта. Глядзячы для якога занятку. Давай для пачатку зробім зарадку. Разумееш, я придумал зарадку для батареі, якая ніколі не старее. Хто ты? Добра. Я той, хто шукае фота. Чаму толькі фота? Бо не ўпэўнены, што арыгінал існуе. Я могу сказаць гэта, бо тут усе свае. Я не адчуваю в сябе сваю. Я не хочу быць тут. Я придумала дзірку ў сцяне. Зусім невысока над зямлёй. Трэба дадому. Рамзоны. З даўжэзным праходам. Між бетоннымі агароджамі, з калючым дротам наверсе. Агароджа старая, у плоце шчыліны, а за імі пустыя двары, зацэментаваныя ці заасфальтаваныя, будынкі заводаў, пераходы з пабітым шклом, на зямлі шкло, пад нагамі шкло, шкляны друз, пакрышаная прастора. Чым было шкло? Што праз яго прайшло? Шкло, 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 шкло. Так гучаць крокі. Шкло прайшло праз зямлю і стала культурным слоем. Было пяском, было мяжой, стала жылай памяці пад зямлёй. Нічыйнай памяці. Ніхто не памятае. Навошта і што? Чаму за той час засталося толькі шкло, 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 шкло? Крокі больш не гучаць. Под ногами глухая и маўклівая глеба. Справа плот, злева плот, справа, справа, злева, злева. Наперадзе паміж імі праход. Гэтую частку прасторы, відаць, рабіў нейкі лянотнік, ці нехта вельмі абмежаваны. Чым? У чым? У часе, у фантазіі, ува ўсім. І раптам замак, закінуты ў руінах. Сцены велічна ўзносяцца ў цемру, як адкрытая чаша, якую можа напоўніць неба. Дажджом, снегам, каменная кладка, дзіравае дно. А небу ўсё адно. Што далей? Які рух будзе ў кірунку дому? Разумееш, дом страчаны, доступ заблакаваны. Але нейкі кірунак можа быць трохі больш слушным, чым іншы. Трохі-трохі, невядома чаму. Мне падабаецца паўтараць слова «трохі». Цяпер так гучаць крокі. Можа, нешта ў кішэні мне дапаможа? Смартфон з разраджанай батарэяй, ці кавалак грыба, які можна кусаць з розных бакоў і трохі падсілкавацца. У кішэні шкло. Падабраны раней да дарозе кавалак шкла. Востры і кроў. Шкло і кроў. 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 Кроплями падая на подлогу, додаток до небесных дорог, дождевых кропель. Здоров, кроў, давно не бачились. На подлозе з-пад пылу вытыркаецца белый куток. То есть и был тут, ці ёсць. Поляроидны фотоздымок. А на ім нехта. Цяпер цалкам заліты крывёю. Чуеш ты, я маю тое, што ты шукаў, тое фото чалавека, які без твара и без руки. Бо паперу падобна, што пагрызлі, падобна, што пацукі. На падлозе кроў, на паперы кроў. Я сыходжу і клапачуся толькі пра тое, каб не пакінуць слядоў. Амаль не пакінуць слядоў. Зноў горад. З бібліятэкай у форме ромба куба октаэдра. З фонтанчиком, з надпісам 1900... Вибачаюся. 1903. БЦ. І потім прокоментую, що ви там. Знов стадіон військової частки, стадіон з шампіньйонами, під яблунями, приватний домок з Берліна, дом з шерої цегли, на проспекті на літеру П, дом на літері П, 5-поверховий. Тут заходня кропка, сюди треба вернутися. Вернуться нельга, треба вернуться насуперак. Думать гэта насуперак думкам пра немагчымае. Я думаю, што уздымаюся зноў па лесвіцы. Уздымаюся, уваходжу. Галоўнае, усе сумневы пакідаць у баку. Я шукаю нешта. Вось шафа з бібліятэкай прыгодаў. Не гэта. Шукаю далей і знаходжу. Зэдлік у кутку. Я кажу, глядзі, гэта мусіць быць тое фота.
тое, якое табе патрэбна. Фота чалавека які? Чалавек жа так, чалавек. Які? Дакладна які? Дакладна. Я думаю, гэта яно. Так, чую адказ. Гэта яно. Але яно тваё, маё будзе іншым. Правда? Падобна. Бо гэтага чалавека амаль няма. Бачыш, вось адказвае ён, бачыш, ты ўсё бачыш сама. Зноў на вуліцу. Мне больш не патрэбны доступ у заходную кропку. Я сыходжу ў сусвет, але тут я пакінуў сакрэт. На тым месцы, дзе калісьці раслі 3 акацыі, а пад імі ляжала памерлая кацяня. Я хадзіла туды штодня, адсочвала стадыі раскладання. Мне было 5. Ні верша, ні апавядання, не напісаць. Толькі глядзець на тое, які разнастайны свет. Тут будзе мой сакрэт. Ямка. У ямцы фотка. На фотцы шкло. І ўверсе прысыпаць глебай, як быццам так і было. Або не было. Рассунуць пальцам пясчынкі. Амаль не было. Ні прасторы, ні часу. Толькі святло. Святло, слодычы і шкло.